Ля возера Свідна. Размовы з мамай. Рэдактар і ўкладальнік Пётра Мурзёнак. Тэкст чытае Алеся Пучко. Калісьці, калі я чула, як людзі распавядаюць пра сваё ранняе дзяцінства, мяне вельмі здзіўляла адна рэч. Гэта ж трэба мець такую памяць здольнасці, каб прыпамінаць нават драбнюткія дэталі. Думалася, што гэта ўласціва толькі для невялікай колькасці людзей. Але ось нядаўна сын папрасіў мяне расказаць пра найбольш цікавыя і значныя моманты з майго жыцця. І ў прыватнасці пра само маленства і пра тое, як вырасталі і як жылі беларускія настаўнікі ў вёсках. Паступова з гэтых успамінаў і зробленых запісаў склалася гэта аповесць. Даната Генрыхаўна Мурзёнак. Частка першая. Крокі па жыцці. Маленства. Мяне хрысцілі ў касцёле Найсвяцейшай Троіцы ў Дунілавічах. Касцёл быў пабудаваны манахамі-дамініканцамі ў 1773 годзе. Можна сказаць, у самым сэрцы Вялікага княства Літоўскага. Віленскае ваяводства якога уваходзіла тады ў склад Рэчы Паспалітай. Касцёл дзейнічае сёння. У 2023 годзе яму спаўняецца 250 гадоў. Лёс гэтага касцёла, як і лёс людзей, якія жылі ў яго ваколіцах на працягу 2,5 стагоддзяў, у значнай ступені змяняўся ў адпаведнасці з тымчаснай геапалітыкай. Ужо ў 1793 годзе, у выніку падзелу Рэчы Паспалітай, касцёл апынуўся пад уладай Расійскай імперыі, якая ў 1850 годзе закрыла кляштар, які быў побач з ім, а ў 1866 годзе перарабіла і сам касцёл у царкву Маскоўскага патрыярхату. У 1919 годзе польскія ўлады вярнулі святыню католікам. З 1948 па 1991 год касцёл быў закрыты савецкімі ўладамі. Мястэчка Дунілавічы знаходзіцца на паўночным захадзе сучаснай Беларусі, у Пастаўскім раёне Віцебскай вобласці, прыблізна пасярэдзіне паміж Вільняй, да якой 146 кіламетраў, і Полацкам, да якога 117 кіламетраў. У час, калі я пачала пазнаваць навакольны свет, тратуары на галоўнай вуліцы мястэчка былі выбрукаваны пліткай, а маставая брукам. Назвы большасці вуліц адпавядалі напрамкам дарог: Віленская, Глыбоцкая, Пятроўская, Яснеўская і іншыя. У мястэчку існавала ліўневая каналізацыя і дзейнічалі 2 вадзяныя калонкі у цэнтры Дунілавіч і каля бальніцы. У той час у мястэчку Дунілавічы, як і ў многіх мястэчках заходняй Беларусі, значную колькасць жыхароў складалі габрэі. Мястэчка Дунілавічы ў пачатку 20-х гадоў мінулага стагоддзя было цэнтрам павета Навагрудскага, а пазней, з 1922 года, Віленскага ваяводства. Мой радавод недастаткова даследаваны. Па меншай меры ведаю імёны і прозвішчы сваіх дзядоў і бабуль, з іх Мажэйкі і Кліпы па лініі бацькі, Навашынскія і Шымковічы па лініі маці. З прадзедаў дайшлі мужчынскія імёны толькі па лініі бацькі: Язэп Мажэйка і Іван Кліпа. Як бацькі апынуліся ў мястэчку Дунілавічы, даволі доўгая і да канца невысветленая гісторыя. Калі коратка, то мае бацькі сустрэліся і пажаніліся ў Рызе ў 1911 годзе. Мама, Вераніка Навашынская, родам з вёскі Куркулі з-пад Свіра, цяпер Мядзельскі раён, у раннім узросце яна разам з сям'ёй пераехала ў Рыгу у самым пачатку 20-го стагоддзя, дзесьці ў 1901-1902 годах. Адукацыі ў мамы не было, і яна пачала працаваць, калі ёй было 13 гадоў, у прыватнасці на спіртзаводзе ў Рызе. У сям'і Феліцыі Шымковіч-Шымковяк і Станіслава Навашынскіх было 9 дзяцей. У мамы былі 2 браты: Янек, пахаваны ў Гданьску, Станіслаў, жыў у Аргентыне, і 6 сясцёр: Ядзя, жыла ў вёсцы Гліншына каля Дунілавіч, Эльза, жыла ў Шчэціне,
Тэафіля жыла ў Вільні, Марыя жыла ў Лодзі, і былі яшчэ дзве сястры-блізняты, якія трагічна загінулі, патанулі ў рацэ ў час разводдзя каля свіра. Пасля таго, як распачалася Першая сусветная вайна, Станіслаў Навашынскі з жонкай і малодшымі дочкамі вярнуліся з Рыгі на радзіму ў свір. Там у іх мелася свая зямля, каля 10 гектараў, і, відаць, яны разлічвалі перажыць цяжкія часы. Аднак жылі яны там вельмі бедна, і малодшыя дочкі хадзілі па вёсках і жабравалі хлеба. У хуткім часе жонка Навашынскага захварэла і памёрла, і ён застаўся адзін. Мой бацька, Генрых Мажэйка, гады жыцця 1885-1944, быў родам са Свянцян Ковенскай губерніі Расійскай імперыі, цяпер Швянчонец у Літве. Пасля таго, як у 1900 годзе трагічна загінуў яго бацька, яго маці і мая бабуля, Барбара Кліпа, якой я, на жаль, ніколі не бачыла, сабрала сваіх дзяцей і рушыла ў Рыгу. На той час многія беларусы з нашых месц, гэта заходняя частка цяперашняй Віцебскай вобласці, з'язджалі ці то ў Вільню, якая была на адлегласці прыблізна ў 150 кіложметраў ад нашых краёў, ці то ў Рыгу, крыху больш за 300 кіложметраў. У майго бацькі быў брат Франек, які прапаў у грамадзянскую вайну, і 3 сястры. Францішка, Грыгаровіч жыла ў Рызе, Тэафіля, Зімецкая і Цезарына. Гэтыя 2 сястры апынуліся падчас грамадзянскай вайны ў Харкаве ці пад Харкавам. Бацька працаваў токарам на Ріжскам чыгуналіцейным і машынастраіцельным заводзе «Фельзер і К», заснаваны ў 1874 годзе. У 1914 годзе гэты завод выпускаў па ліцэнзіі МАН дызелі для прамысловых прадпрыемстваў, электрастанцый для караблёў рачнога і марскога флоту. Як мне расказвалі, бацькі зараблялі нядрэнна, бацька каля 100 рублёў, а мама каля 25 рублёў. Як пазней мама ўспамінала. Як быў цар Мікалай Дурачок, была булачка, пятачок. Як стаў Ленін і Троцкі, не хапала мукі і на клёцкі. Бацькі здолелі за 4 гады з 1911 па 1915 сабраць каля 4000 рублёў, на якія яны планавалі купіць сабе дом у Рызе. Аднак у 1915 годзе увесь завод разам з персаналам і сем'ямі быў эвакуіраваны ў Ніжні Новгарад, які ўжо ў 1916 годзе пачаў выпуск прадукцыі на ваенныя патрэбы, і тыя планы не рэалізаваліся. Адразу па сканчэнні вайны, калі пачалася рээвакуацыя, бацькі рушылі ў свае краі. 3 месяцы жылі ў Маскве. Затым эшалону, які прайшоў з Масквы ў Вільню, не дазволілі там прыпыніцца, і яны апынуліся аж на мяжы Нямецчыны з Польшчай. Падчас рээвакуацыі па дарозе згубіўся малодшы брат майго бацькі Франек, які з імі быў у Ніжнім Новгарадзе. Каля года сям'я жыла ў гарадку Дольны Шласк у прыгарадзе Вроцлава. Жылі вельмі цяжка, бацька працаваў за невялікія грошы. Каб пражыць, мая мама выменьвала, напрыклад, залаты пярсцёнак за вядро бульбы. Як стала вядома пазней, сям'я пры пераездах страціла значную частку сваіх грашовых сродкаў. У прыватнасці гэта было звязана з абменам царскіх рублёў на нямецкія маркі. Апошнія рэзка ўпалі ў цане. Магчыма, гэта было адной з прычын таго, чаму бацькі рушылі на радзіму, а не вярнуліся назад у Рыгу. Такім чынам, сям'я вярнулася праз свір, дзе яны забралі Станіслава Навашынскага, бацьку і цесця, у вёску Гліншчына, непадалёк ад Дунілавіч, дзе жыла сястра мамы Ядзя. Гэта было прыблізна ў пачатку 20-х гадоў мінулага стагоддзя. Пакуль цэнтр павета быў у Дунілавічах, мой бацька працаваў рамізнікам, развозячы на кані начальства па розных справах. У 1926 годзе яму прапаноўвалі працу і ў паставах, якія сталі цэнтрам павета. Аднак ён не пагадзіўся, і наша сям'я перабралася ў Дунілавічы. Наша сям'я была адносна вялікая і складалася з 8 чалавек. Мама і папа,
3 сястры, Ядзя, Тэафілія і Зося, 2 браты, Гэнік і Дорык, і я, самая малодшая. Быў яшчэ адзін маленькі брацік, які нарадзіўся ў 1926 годзе, але ён захварэў і памёр у 3гадовым узросце. У Дунілавічах бацькі здымалі палову хаты у пары пажылых местачкоўцаў. У іх жа бацька арандаваў зямлю і вёў гаспадарку. Даходы дзяліліся пароўну паміж гаспадарамі і арандатарамі. Відавочна, што бацька не меў дастатковага досведу ў працы на зямлі. Выехаўшы з вёскі ў 15гадовым узросце ў горад Рыгу, ён трапіў, так бы мовіць, у рабочы клас. Аднак ён быў рукасты і працавіты чалавек і прыстасаваўся выконваць неабходныя працы на зямлі. Араў і садзіў бульбу, сеяў і касіў, і гэтак далей. Мае старэйшыя сёстры, Тэафілія і Зося, дапамагалі, канешне, у прыватнасці жалі збажыну. Прыпамінаю, што Тэафілія параніла сярпом палец, той знак застаўся на ўсё жыццё. Такім чынам, часткова наша сям'я мела даход з арэнды. Яшчэ адной крыніцай для існавання быў мамін гандаль яблыкамі. Мама скупляла па восені яблыкі ў ваколіцы. Яны складваліся ў пуньцы ў пажылой суседкі насупраць. У пуньку заўжды было прыемна заходзіць, паласавацца яблыкамі і атрымаць асалоду ад іх водару. Падрыхтаваны тавар мама вазіла коньмі часам аж у Вільню. Адлегласць ад Дунілавіч да Вільні немалая, больш за 100 кілометраў, і каб трапіць своечасова на рынак, ехаць туды трэба было паўдня і ўсю ноч. Магчыма, што адным з матываў, чаму выбар трапляў на Вільню, было тое, што там вучылася на швачку мая сястра Ядзя, калі ёй было 16-17 гадоў, прыблізна ў 1928-1929 годах. У Вільні ж навучаўся на курсах мясніка і мой бацька. Звычайна яблыкі на возе перакладаліся саломай і дошкамі, каб не пашкодзіць тавар. Дошкі клаліся таксама і поперак зверху на драбіны, а паверх іх дадаткова клалі яблыкі ў мяшках. На рынку мама прадавала свой тавар паступова, спачатку з мяшкоў, а пасля слой за слоем з воза. Былі выпадкі, калі яе атакавалі хуліганістыя падлеткі і кралі яблыкі з воза. Тое памятаю з яе расказаў, як яна адбівалася ад такіх нападаў, лупячы нахабнікаў пугай і кідаючы ў іх яблыкі, біла іх кулакамі, плакала і нават падала. А яна ж якраз была ў той час цяжарная мной. Само памяшканне, дзе размяшчалася ўся сям'я, было памерам прыблізна 5 на 6 метраў. Паміж 2 паловамі дома была кухня і сені, якой карысталіся разам наша сям'я і сям'я гаспадароў. Ніякіх выгод, якія людзі маюць сёння, у тыя часы не было. Ні гарачай, ні нават халоднай вады ў доме. Нужнік на вуліцы, круглы сезон. Умывальнік быў летам на вуліцы, а ў халодны час на кухні. Уся наша сям'я мясцілася ў адным пакоі. Ложкі былі пастаўлены ўздоўж сцен. Можаце ўявіць, як няпроста жыць у такіх умовах. Са свайго досведу магу сказаць, што беларусы жылі даволі бедна, як пры Польшы, так і пазней у савецкай Беларусі ў 50-е гады, калі я пачынала працаваць настаўніцай і тулілася ў даволі сціплым памяшканні, ці калі ўжо мы жылі разам з маім мужам, наймаючы сваё жыллё і дзелячы тэрыторыю з гаспадарамі дома, амаль падобным чынам. Самае ранняе, што магу прыпомніць з дзяцінства, гэта час, калі мне было каля 3 гадоў, і гэты эпізод звязаны з вяселлем маёй старэйшай сястры Ядзі, якая выйшла замуж у 1932 годзе за Антося Масюнаса, мясцовага жыхара. Тады я, выглядваючы з-пад занавесак на печы, назірала зверху за гасцямі, якія сядзелі ўздоўж 2 сцен за сталамі і адзначалі гэту падзею пасля вянчання ў касцёле. Гасцей было няшмат, крыху больш за 20 чалавек. Усе найбліжэйшая радня. Мы жылі на вуліцы, якая ішла ад цэнтра мястэчка ў напрамку на вёску Свідна.
Калі мне было 4 гады, мы ўрачыста перабраліся ў нашу, цяпер ужо сваю, новую збудаваную хату. Гэта адбылася ў 1934 годзе. У хату ўвайшлі амаль у тым жа складзе, за выключэннем адной са старэйшых сясцёр Ядзі, якая жыла з мужам у другім доме. Добра памятаю, як мяне на руках унеслі ў хату. Я, відаць, была не зусім здаровая. Свая хата была значна больш прасторная у параўнанні з тым, што мы арандавалі. Я, самая маленькая, спала з сястрой Зосей. Хлопцы, 15-8 год, спалі асобна. Будавалі гэту хату самі, сродкі на яе збіралі пакрысе. Гэты дом і па сёння стаіць у Дунілавічах. Бацька сам удзельнічаў у яго праектаванні і пабудове. Побач з домам была збудавана лядоўня, вельмі важны элемент у новай мяснікоўскай справе. Ліцэнзію на гэты бізнес бацька атрымаў пасля сканчэння курсаў у Вільні. Справы ў бацькоў ішлі тут нядрэнна. Куплялі ў ваколіцах жывёл, у асноўным свіней, забівалі іх і прадавалі як само па сабе мяса, так і вырабы з яго, каўбасы, кумпякі, вяндліну. Усё гэта прадавалася па панядзелках на Дунілавіцкім рынку, які размяшчаўся непадалёк ад каталіцкіх могілак. На рынку былі 3 мясныя лаўкі, адна з якіх, сярэдняя, была замацавана за нашай сям'ёй. На рынку прадавалася таксама рознага роду жыўнасць: каровы, свінні, цяляты. З гэтай мясной справай маю шэраг успамінаў. Звычайна, як было заведзена, пасля куплі-продажу жывёл бацька частаваў прадаўца, і мне даручалі адну важную справу. Давалі 2 злотых, каб я пайшла ў цэнтр мястэчка ў польскую краму і купіла бутэлку гарэлькі. Пілі няшмат, маленькімі кілішкамі, і абыходзіліся толькі гэтай бутэлькай. Мне тут было цікава тое, што бутэлька каштавала 1,9 злотага. Гэта значыцца, мне заставалася рэшта ў 10 грошаў, на якія я купляла з дазволу бацьку цукеркі, прымерна 100-150 грамаў. Цукеркі дзецям даставаліся, зусім нячаста. Прыпамінаю толькі, што іх куплялі таксама на Тройцу, калі хадзілі на могілкі праведаць продкаў. Таксама цукеркі былі на каляды, у дзіцячым садзе і ў школе. Аднойчы, пасля аднаго такога свята, кот раскідаў маё пячэнне і цукеркі, схаваныя мной пад ложкам, што нарабіла смеху. Калі параўноўваць з сённяшнімі цукеркамі, то адзін з сартоў тых цукерак быў падобны на сучасныя кароўкі ці залаты ключык, але значна смачнейшыя. У мясной справе хапала працы. Бацькі займаліся пошукам тавару. Бацька, які пачаў браць у дапамогу старэйшага сына, забіваў і свежаваў жывёл. Мяса пасля забою правяралася камісіяй на трыхінелёз. Мяса захоўвалася ў лядоўні і паступова ішло на розныя мясныя вырабы. Амаль уся сям'я была задзейнічана ў гэтай мясной справе. Малодшы сын дапамагаў круціць кілбасы. Мне, як самай маленькай, даручалі таўчы чорны перац, які ішоў у тыя ж кілбасы. З дзяцінства таго часу памятаю, што любіла грызці сырую, вычышчаную свіную скурку і нават частавала сваіх сябровак, Броню і Паліну Грыбко, якія жылі насупраць нашага дома. У 1945 годзе сям'я выехала ў Польшчу. А яны мяне частавалі бульбянікамі, якія іх мама пякла ў печы. Калі мне было 6 гадоў, мне ўжо даручалі нават таргаваць на рынку ў Дунілавічах. У той час я пачала шыць лялек з рознай другаснай матэрыі. Люблю шыць сёе-тое і па сённяшні дзень. Мая школьная адукацыя. Для многіх, магчыма, будзе цікава пачуць, што ў мястэчку пры польскіх часах быў садок, куды мяне выправілі ў 1935 годзе, калі мне было 5,5 гадоў. Павесці мяне туды рэкамендаваў маім бацькам доктар Сівіцкі. Я была пасля хваробы, і ён лічыў, што садок пойдзе мне на карысць. Садок быў у цэнтры мястэчка,
І мяне раніцой туды заводзіў хто-небудзь з сям'і, вольны на той час. Садок я наведвала цэлы год, дзе нас кармілі і вучылі танцаваць, спяваць і чытаць вершы па-польску. У 1936 годзе я пайшла ў школу. Гэта была адна з сотні новых школ, якія былі збудаваны на Віленчызні па праграме Пілсудскага. Школа стаяла на беразе возера Свідна, да яе было, можа, метраў 500 ад нашай хаты. На тэрыторыі школы было 5 аднапавярховых будынкаў, уключна з домам, дзе жыў дырэктар. У першы дзень нас выстрэлілі на спартыўнай пляцоўцы, Бойску. У школе было 7 класаў, у якіх навучаліся каля 200 дзяцей. Спартыўная пляцоўка была нашым любімым месцам, куды мы часта выбягалі і скакалі з адкосаў на перапынках, якія доўжыліся 10 мінут. У класе было каля 30 вучняў. Адна настаўніца вяла адзін і той жа клас на працягу 4 гадоў, як і зараз у пачатковай школе. Прозвішча настаўніцы было Кусніш, яна была жонкай дырэктара школы. Я закончыла першы клас у 1937 годзе, другі у 1938 годзе. Нас вучылі па-польску, чытаць, пісаць. Часам прыблізна раз на месяц у клас прыходзіў ксёндз. Габрэйскіх дзяцей у нашым класе не было. Габрэі жылі ў цэнтры мястэчка і мелі там сваю школу. Мною ў сям'і не надта займаліся. Я нават часам думаю, што я была непатрэбнай. Бацькі былі цалкам занятыя хатнімі справамі. З маіх сясцёр і братоў, бадай бліжэй да мяне былі мой брат Дорык, які мог пайсці са мной, напрыклад, пакатацца на санках, і Зося, з якой я разам спала і якая вучыла мяне малітвам. Я магла пайсці да старэйшай сястры Ядзі, у якой было 4 дзяцей. Эльвіра 1933 года, Вераніка 1935 года, Здзіслаў 1937 года і Яніна 1940 года. Там я магла пагуляць з маімі пляменніцамі Эльвірай і Веранікай. Аднак мне не надта падабалася, калі мяне прасілі панянчыць маленькага хлопчыка, бо мне было цяжка насіць яго на руках. Зімой сяброўкамі хадзілі да возера Свідна, што каля школы катацца на санках. Адкос там быў даволі стромкі, і санкі беглі хутка да самага возера, пакуль не ўпіраліся ў кусты, якія раслі па яго берагах. Важна адзначыць, што я вельмі любіла збіраць сваіх сяброў, хлопчыкаў і дзяўчынак, і гуляць з імі ў школу. Я там была настаўніцай, вучыла іх чытаць, пісаць, лічыць. Відаць, тая схільнасць да настаўніцтва была вызначальнай пры выбары прафесіі. Калі прыйшлося вырашаць пасля Другой сусветнай вайны быць медсястрой ці пайсці ў пэдвучэльню, выбрала прафесію настаўніка. У 3 клас я пайшла вучыцца ў 1938 годзе, ужо ў Варапаевскую школу, што знаходзілася ў 9 кіламетрах ад Дунілавіч. Гэта было звязана з тым, што бацькі к гэтаму часу пабудавалі ў тым мястэчку яшчэ адзін дом. Планы былі такімі, каб пашыраць сваю мясную справу. У мястэчку Варапаева было больш жыхароў. Там былі, да прыкладу, такія прадпрыемствы, як лесапільны завод, 3 млыны, чыгуначная станцыя. У нашым другім доме была адкрыта мясная крама, справамі якой займалася мая старэйшая сястра Тэафілія. На пачатку, калі дом толькі будаваўся, крама мясцілася непадалёк у арандаваным памяшканні, дзе пражываў і наш бацька падчас будаўніцтва другога дома. Сястра прадавала мясную прадукцыю, паўфабрыкаты, каўбасы і гэтак далей, а таксама пры краме быў невялічкі рэстаран, дзе можна было папіць піва і купіць пячэнне, цукеркі ці прысмакі і лёгкія закускі, фаршыраваны селядзец, кілбаскі. Вось такім чынам гэты вучэбны год я правяла ў Варапаеве, жывучы там з сястрой. У школу трэба было хадзіць каля 1 кіламетра у напрамку на вёску Бараўкі. Магчыма, гэта вёска цяпер ужо злілася з самім мястэчкам. Школа была 2павярховая, цагляная.
У будынку школы быў кіёск, дзе можна было купіць сшыткі, алоўкі, ручкі, сціркі і іншыя школьныя прадметы. Кожнай раніцай вучні ставалі на калідоры і спявалі Божую песню. Выкладанне вялося на польскай мове. Мне асабліва падабаліся урокі прыроды, дзе нам расказвалі пра зоркі, месяц, усход і заход сонца і гэтак далей. Тым больш, што падчас урокаў прыроды ладзіліся цікавыя экскурсіі, а пасля урокаў мясцовыя дзеці, а часам да іх далучаліся дзеці з навакольных вёсак, збіраліся каля школы і гулялі ў мячак. У зале школы рыхтаваліся да святаў. Вучылася яна выдатна, маю да гэтага часу выпіску з адзнакамі за 3 клас польскай школы. Вучэбны год у 1939 годзе не пачаўся з вядомых прычын. Выбухнула Другая сусветная вайна. Вучні сабраліся 1 верасня ў школе, але заняткаў не было. Ужо ў гэты дзень чыгуначны вакзал быў поўны мабілізаваных людзей, якія адпраўляліся на захад на абарону Польшчы ад немцаў. Ніхто яшчэ не ведаў, што хутка сюды прыйдуць і савецкія войскі з усходу. Мне было ўжо амаль 10 год, і першы страх вайны я адчула і памятаю да сёння. Паколькі заняткі адмяніліся, бацькі забралі мяне дадому ў Дунілавічы. 17 верасня я ішла па вуліцы ў напрамку да школы. Як раптам убачыла наперадзе савецкі танк, які толькі што павярнуў з другой вуліцы. Я амаль скамянела, пасля схамянулася і што ёсць моцы пабегла прэч з дарогі ў кусты і затаілася. Танк пад'ехаў бліжэй, прыпыніўся, а пасля адтуль незразумела для чаго зрабілі некалькі аўтаматных стрэлаў паветра. Мне было вельмі страшна. Пасля таго, як танк развярнуўся і паехаў назад, я вярнулася дадому. На нашай вуліцы таксама былі савецкія салдаты, якіх там сустракалі і віншавалі. Выйшаўшых на дарогу было няшмат, больш назіралі за вызваліцелямі з двароў. Толькі нейкія падлеткі былі залезлі на савецкі танк. Я назірала з вакна, бо баялася выходзіць. Праз 2 дні, у нядзелю, была імша ў касцёле. Я, як і іншыя веруючыя, што выйшлі са службы. Назірала за тым, што адбывалася ў цэнтры мястэчка. А там рабавалі польскі кааператыўны магазін. Магазін быў даволі вялікі. У ім апроч прадуктаў былі разнастайныя тавары. Посуд, адзенне, абутак, тканіны, гаспадарчыя тавары. Людзі, відаць, яшчэ з рання прыехаўшыя на конях суседніх вёсак, ахапкамі выносілі ўсё, што можна было ўзяць на свае вазы. Ніхто, хто выйшаў з касцёла, блізка да гвалту не падыходзіў. Назіралі здалёку праз агароджу. Туды было боязна ісці, бо там былі даволі агрэсіўныя мужчыны. Нічога не магу сказаць, ці рабавалі тады габрэйскія лаўкі. У хуткім часе вярнуўся дадому мой брат Дорык. Справа ў тым, што ў тым годзе ён паступіў у віленскую гімназію. Ён быў вельмі здольны юнак, цудоўна здаў экзамены і быў прыняты ў гімназію з забеспячэннем стыпендый і жыллём. Аднак ён не правучыўся там і 1 месяца. Такім чынам, у нашу мясцовасць прыйшлі першыя саветы. Службы ў касцёле не былі забаронены савецкімі ўладамі. Праз пару месяцаў пачаліся заняткі ў школе, у той жа школе Пілсудскага. Чамусьці абазначылі мяне ісці зноў у 3 клас. Відавочна, гэта было звязана з тым, што трэба было вывучаць беларускую мову, правапіс, граматыку, на якой ішло навучанне па ўсіх прадметах. Навучаліся таксама геаграфіі і гісторыі. Да прыкладу, па гісторыі выкладалі тэму «Кастрычніцкая рэвалюцыя». Пры тых саветах у нашай школе пачалі навучацца і некалькі габрэйскіх дзяцей, што, магчыма, было звязана з закрыццём іх школы. Са мной вучылася дзяўчынка па прозвішчы Клёд. Яна, як і я, была выдатніцай.
Я навучалася пры тых саветах 2 гады, з 1939 па 1941. Кожны год здавала экзамены па адпаведных прадметах і скончыла 4 клас на 5 ў маі 1941 года, незадоўга перад нападам Германіі на Савецкі Саюз. Восенню 1941 года ўжо пры немцах пры беларускай адміністрацыі заняткі аднавіліся ў 5 класе. Навучанне праходзіла на беларускай мове, аднак кожны дзень адводзілася 2 гадзіны на вывучэнне нямецкай мовы. Прозвішча настаўніцы не памятаю, а толькі мянушку. Мы яе называлі Бульбачкай. Гэта была маладая дзяўчына, якая толькі-толькі скончыла гімназію. Часам яна прыходзіла ў наш дом пагуляць у карты з маімі братамі. Зрэдку яны бралі мяне 4-й, чаму я была вельмі рада, а яны з мяне пацяшаліся, калі я спрабавала падказваць знакамі, якія маю карты. У маі 1942 года я скончыла 5 клас. Восенню 1942 года партызаны напалі на Дунілавіцкі гарнізон, напалілі грамадскія будынкі, у тым ліку школу. У выніку дзецям проста не было дзе вучыцца. Прадоўжыць сваю школьную адукацыю ўдалося толькі з восені 1944 года. Лёс габрэйскай школы быў зусім трагічна нешчаслівы. Усё насельніцтва гета разам з дзецьмі было амаль поўнасцю знішчана немцамі 21 лістапада 1942 года. 6 і 7 клас я заканчвала ў Дунілавічах, пачынаючы з верасня, калі тэрыторыя Беларусі была вызвалена ад нямецкіх захопнікаў. Будынак школы быў недалёк ад касцёла. Экзамены за 7 класаў давялося здаваць у Варапаеўскай сярэдняй школе. Такія былі, відаць, патрабаванні. Нас было ўсяго 7 вучняў з Дунілавічаў, 3 хлопцаў, 2 з Дунілавіч і 1 з вёскі Ажуны, што па дарозе на Варапаева, і 4 дзяўчыны. З адной з іх, Аня Сідаровіч, я сябравала, і мы часта з ёй рабілі разам урокі. На гэтыя экзамены трэба было хадзіць кожны дзень туды і назад пешшу. Аднак я вельмі хацела вучыцца далей. Другая сусветная вайна. Прыход першых саветаў у Дунілавічы ў верасні 1939 года быў адзначаны шэрагам розных забаронаў, пачынаючы ад ліквідацыі прыватных бізнесаў, немагчымасці займацца незалежнай палітычнай дзейнасцю, закрыцця габрэйскіх адукацыйных і культурных устаноў. У выніку наша сям'я страціла права займацца мясной справай, і мы больш не таргавалі. Папа вымушаны быў пайсці на працу ў дзяржаўную майстэрню. Характар працы быў амаль той самы, але ўжо толькі з дзяржаўным мясам. Папа, брат Генік і яшчэ адзін малады габрэй рэзалі кароў, свіней, рыхтавалі мяса на продаж. Я і астатнія члены сям'і ўжо не ўдзельнічалі ў гэтай справе. Папа кіраваў працай, але прадукцыяй не распараджаўся. Улікам прадукцыі займаўся прыстаўлены малады чалавек. Усім траім плацілі толькі зарплату, як наёмным рабочым. Як тады харчаваліся? Брат Генік з-пад цішка мог для сям'і ўзяць якую кілбаску ці сала. Часам перападалі розныя костачкі, якія не падлягалі строгаму ўліку. Вось з іх і атрымоўваўся навар-булён, калі гатавалі нейкія супы ці вараную капусту альбо буракі. Гародніну і бульбу вырошчвалі на сваім прысядзібным участку, плошча якога складала 17 сотак. Гэтым займаліся ў асноўным мама і Зося. Я ім ужо дапамагала таксама. Мне выдзелілі нават асобную градку, дзе я гусценька пасадзіла бурачкі, моркаўку, як бы ў жарт спаборнічаючы са старэйшымі. Гадавалі парасятка, якому таксама перападала з адходаў перапрацоўкі мяса. Памы з посуду, абрэзкі. Бацькі ведалі, што былі ў спісах на высылку ў Сібір. Калі б не вайна, то апынуліся б у далёкіх краях. Тыя дзяржаўныя людзі, служачыя, хто працаваў на Польшчу і не здолеў знікнуць з вачэй карных органаў, тых грузілі на ўсход.
Так непадалёк ад нас, насупраць ліпскіх, жыў на кватэры з сям'ёй чалавек, які за польскім часам быў камендантам паліцыі. У іх былі дзве дачкі – Мечыслава і Дана, старэйшая, з якімі я сябравала. Сям'я на той кватэры пражывала ўсяго 2 месяцы. Адной раніцай, пасля таго, як прагналі кароў у поле, да іх дома падагналі грузавік і пад наглядам міліцыі грузілі іх рэчы. Я хацела падысці і развітацца з сяброўкамі, але пабаялася ўзброеных людзей і плакала. Пазней казалі, што атрымлівалі ад высланых людзей пісьмы з дарогі ў Сібір, у прыватнасці ад сям'і гэтага каменданта. Быццам бы іх пасля вывезлі ў Англію. Відаць, паклапаціўся польскі ўрад на выгнанні. І хоць гэта дакладна не было вядома, я такой навіне вельмі ўзрадавалася. Ці каго вывозілі яшчэ? Вядома, што вывозілі леснікоў, асаднікаў, кулакоў, тых, хто жыў на хутарах і меў, да прыкладу, ад 30 да 50 гектараў зямлі. На нашай вуліцы жылі людзі небагатыя, так што ніхто з суседзяў не трапіў пад рэпрэсіі. Папу пакуль не чапалі, але мы баяліся, як і ўсе. 15 студзеня 1941 года Дунілавічы сталі раённым цэнтрам Вілейскай вобласці БССР. Побач з намі, у доме Ліпскіх, жыў нейкі раённы савецкі начальнік. Начальнік быў на выгляд вельмі благі. Я ведала яго дачку, маю равесніцу, якая хварэла на падучую. Аднойчы мы з ёй ішлі па дарозе, і, не дайшоўшы 100 метраў да касцёла, яна раптам завалілася, і яе пачало стукаць. Я падтрымлівала яе галоўку, каб яна не ўдарылася. Пасля я давяла яе дадому, і хоць і не ведаю чаго, але я баялася, а можа я ў чым вінаватая. Расказала яе бацькам, што здарылася, і насуперак маім страхам яны мне падзякавалі. Пры тых саветах часам прывозілі кіно і ладзілі канцэрты. Я вельмі любіла ўдзельнічаць у танцах, яшчэ калі была ў польскай школе. І нават пры тых саветах мы выступалі з польскімі танцамі. На той час ведала словы многіх польскіх песень, якія спявала мая старэйшая сястра Тэвця. Не магу прыпомніць, ці былі ў нас піянеры. Сама я дакладна чырвоны гальштук не насіла. У 1940 годзе у Дунілавічах быў калгас. Але, паколькі бацька быў заняты на дзяржаўнай працы, то ён у яго не трапіў. Пасеянае пры стварэнні калгаса на абагуленай зямлі азімае жыта, пасля пачатку вайны з Гітлерам людзі жалі кожны сам сабе ўжо ў 1942 годзе. Тое, што было на іхніх былых прыватных шнурах палосках. Як пачалася вайна, немцы хуценька захапілі нашу мясцовасць. У канцы чэрвеня 1941 года яны ўжо былі ў Дунілавічах, але пастаянна немцаў у мястэчку ў тым месяцы яшчэ не было. Саветы ўцяклі, і некалькі дзён было безуладдзе, але раптам у мястэчка вярнулася машына з энкавэдыстамі. Яны прыехалі, старэйшыя і маладыя, на грузавой крытай машыне. Відаць, мелі заданне пачысціць неблаганадзёжных. Пачаліся арышты. Раніцай 2 жаўнераў прыйшлі па брата Гэніка. Мама ўскочыла, захвалявалася. Загадалі Гэніку адзявацца. Той толькі і паспеў надзець штаны і нават не дазволілі яму зашнараваць бацінкі. Пагналі ў цэнтр, але па дарозе каля пошты запыталіся, дзе жыве яго сябра. Гэнік указаў, дзе той жыве, і адзін з канваіраў рушыў да таго дома. Як толькі канваір адышоўся, Гэнік папіхнуў другога канваіра і кінуўся ўцякаць за хлявы, агародамі і далей. Канваір страляў, аднак не пацэліў. Брат жа кінуўся да ракі, затым накіраваўся да вёскі Крыкалы. Голы, праседзеў у кустах усю ноч і толькі пад раніцу вярнуўся дадому. Бацьку ў той жа дзень таксама забралі. Усяго было арыштавана боль за 20 чалавек.
Сядзелі да 12 гадзін дня пад замком. У гэты час над Дунілавічамі пачаў кружыць нямецкі самалёт. Энкавідысты заспяшаліся. Верагодна, быў аддадзены загад больш нікога не шукаць і не збіраць, а ўсіх арыштаваных расстраляць. Але, відаць, нешта пайшло не так. Прыйшоў малады баец з ружжом, збіў замок і сказаў, каб уцякалі, як толькі яны з'едуць. Так, бацька гэтым разам быў вельмі ўстрывожаны, але, на шчасце, найгоршага не здарылася. На другі дзень у мястэчку былі немцы, крыху пазней іх адміністрацыя. Немцы прыязджалі днём, а па начах сталі наведвацца партызаны, якія з'явіліся ў лясах ужо восенню 1941 года. У асноўным гэта былі савецкія салдаты, што апынуліся ў акружэнні. Партызан з мясцовых беларусаў яшчэ не было. Бацькі зноў пачалі працаваць на зямлі. Мясцовы ксёндз, які жыў у Дунілавічах, па крайняй меры ў 1941-42 годах аддаў ім у арэнду зямлю, каня, прылады. Усяго было 3 шнуры, за возерам Свідна і за могілкамі. Польскія, рускія, габрэйскія могілкі размешчаны ў мястэчку побач, на заходняй яго частцы, па дарозе на паставы. Мы селі жыта і палавіну ўраджаю мелі для сябе. Кароў пасвілі каля свайго, бліжэйшага возера Світна. Адна карова была ў нашай сям'і і 2 у старэйшай сястры Ядзі, Масюнас. Другі статак кароў местачкоўцаў, якія жылі ў цэнтры, пасвілі каля другога возера Бледнае. Першы раз сеялі ў 1941 годзе, як прыйшлі немцы, а ў наступным ужо мелі ўраджай. Цыкл паўтарыўся ў 1942 годзе. Папа араў, сеяў і гэтак далей. Мясной справай пры немцах бацькі ўжо не займаліся. У 1942 годзе брат Генік стварыў сваю сям'ю. Аня Маласай, родам з-пад Крупак, скончыла зубны тэхнікум і была размеркавана для працы ў наша мястэчку ў 1940 годзе. Брату тады быў 21 год, і ён пачаў завіхацца каля яе, чым была вельмі незадаволена мая мама, хаця размовы аб жаніцьбе ў 1941 годзе яшчэ не было. На сямейным савеце вырашылі, што магчымай нявестцы варта было б з'ездзіць да бацькоў і атрымаць дазвол і благаслаўленне на шлюб. Нанялі дзядзьку, які на кані павёз Аню палявымі шляхамі ў Крупкі. Пасля таго, як Аня вярнулася, вяселле справілі 8 лютага 1942 года. Яшчэ да вяселля маладая пара здымала кватэру недалёка ад нашага дома. 29 лістапада 1942 года у іх нарадзіўся сын Юра. 21 лістапада 1942 года у Дунілавічах немцы расстралялі амаль усіх жыхароў габрэйскага гета. 825 чалавек. Я была сведкай 2 страшных эпізодаў. Здаецца, у той самы дзень мы стаялі на ганку школы. Было даволі халодна. Па возеры, уздоўж берага, бо лёд яшчэ быў слабы. Беглі 6 чалавек з надзеяй вырвацца з гэтага пекла. Аднак тут прыехалі немцы на машыне і пачалі страляць. Упаў 1 чалавек, затым другі, трэці. У другі раз, калі мы выйшлі пасля службы з касцёла, малады габрэй бег па вуліцы, махаў рукамі і крычаў па-польску: «Няхай жыве габрэйскі народ!» Відаць, што ён быў не ў сабе. Гэта здарылася ўжо, можа, праз тыдзень пасля трагедыі, і, магчыма, ён дзе-небудзь хаваўся, і нейкія абставіны мусілі яго з'явіцца на вуліцы, і не было куды дзявацца. Тут жа знайшоўся немец, які яго застрэліў на месцы. Канешне, на той час мы не маглі ўявіць маштабы знішчэння габрэяў фашыстамі ва ўсёй Еўропе, што пазней пачало называцца Халакостам. Чалавецтва, відаць, ніяк не можа навучыцца з урокаў гісторыі, чаму мы зараз ёсць сведкамі, назіраючы за злачынствамі расійскіх войск у Бучы, Ірпені і ў іншых местах Украіны. Што яшчэ здарылася ў Дунілавічах? У верасні 1942 года партызаны разграмілі там нямецкі гарнізон,
А ў канцы 1942 года савецкія партызаны пасля жудасных падзей у гета спалілі школу, бальніцу, будынак суда і дом старасты Ліпскага. Калі гарэў суд, папера паўсюль летала ў паветры. Мы збіралі тады аркушы паперы, якія былі чыстымі хаця б з аднаго боку, і, дарэчы, пісалі на іх у 1944 годзе, калі ніякіх сшыткаў у нас не было. Пасля гэтых восеньскіх падзей брат Геніка і Аня выехалі ў Варапаева. У снежні 1942 года мяне таксама адвезлі ў Варапаева, у наш другі дом, у якім жыла моя старэйшая сястра Тэафілія са сваёй сям'ёй. Палічылі, што так будзе больш бяспечна. Што я магу сказаць пра партызанаў? Наведваліся яны, вядома ж, начамі. Так, восенню 1942 года да нас у дом прыйшлі двое партызан і пачалі патрабаваць паўшубкі. Папу білі шомпалам па плячах. «Аддавай кажух і ўсё! Нам сказалі, што ў цябе ёсць кажух!» Адзін мацюкаўся і крычаў, другі біў, забралі паліто з шафы. Мы, дзеці, Зося, Вера і я, пачалі плакаць і крычаць. Але тут жа нас пачаў суцішаць лесной брат. «Сейчас и вам по розге будет!» Патрабавалі і ежу, але мама сказала, што есці няма, што ўсе харчы для сябе самі купляем. Мы мелі для сям'і невялікі запас салёнага сала і вельмі баяліся яго страціць. Сала кускамі прыблізна па 3 кілаграма хавалі ў яшчыку на 30-40 кілаграмаў пад падлогай у хаце. Каб гэтыя партызаны шукалі, то маглі бы знайсці. У нас былі і другія сховы. Антон Масюнас закапаў у гумне сваіх бацькоў шмат розных каштоўных сваіх рэчаў. Швейную машынку, тканіны, бо моя старэйшая сястра Ядзя была швачкай, а таксама многія рэчы нашай сям'і, асабліва адзенне, прысыпаўшы гэта ўсё саломай. Было многа выпадкаў, калі партызаны шомпаламі шукалі такія ямы ў гумнах і забіралі тое, што там маглі знайсці. Вельмі блізка да смерці ад партызанскіх рук была моя мама. 2 студзеня 1943 года на Новы год маму выводзілі на вуліцу, каб забіць. Здарылася так, што праз пару дамоў ад нашага дома 31 снежня немцы зладзілі засаду і забілі аднаго партызана, а другі уцёк. У той хаце жыла адна адзінокая баба, да якой хадзіў сын нашай суседкі Ша. Сын быў сямейны, і суседка Ша, вядома ж, гэтага не прымала. І калі немцы пыталіся пра партызан, то яна і навяла на хату той нялюбай жанчыны, сказаўшы, што туды ходзяць партызаны. І трэба ж такому здарыцца, што партызана забілі там у той час, калі яе сын быў там. Пасля здарэння гэтая пара кудысьці выехала, бо быў якраз навагодні вечар. Немцы труп партызана паклалі прама на вуліцы, недалёка ад нашага дома. У той год быў страшэнны мароз. Відаць, яны хацелі яшчэ кагосьці падлавіць, бо былі ўпэўнены, што забітага прыедуць забраць свае з лесу. Аднак засада з-за халадоў не ўдалася, і немцы з'ехалі 1 студзеня. А 2 студзеня прыехалі 4 партызаны. Малады камандзір і нейкія вельмі неахайныя на выгляд байцы, якіх я цяпер бы партызанамі не назвала. Прыйшлі раніцай, калі мама паліла ў печы. Як яна была ў спадніцы і блюзцы, так і вывелі яе на вуліцу, толькі паспела ўздзець шкарпэткі і старыя галёшы і накінуць на плечы хустку. Печ пакінула, так, як ёсць. Пачалі яе дапытваць, хто забіў партызана, чаму прыйшлі да яе. Аказалася, што суседка Ша далажыла, што гэта мама навяла немцаў на партызан. Як мама не старалася аспрэчыць такое абвінавачванне, а ўжо адзін з неахайных байцоў, дастаўшы пісталет, некалькі разоў парываўся яе застрэліць. Яго толькі спыняў малады камандзір, той усё ж імкнуўся даведацца праўду. Маму паставілі на калені. Моя сястра Зося галасіла са страху. Мама пазней казала: «Я
так поверыла тады ў Бога, прасіла матку боску, малілася як магла, жагналася і, відаць, Бог мяне пачуў. У гэты момант па дарозе набліжаецца воз, на якім вяртаецца аднекуль пара, сын суседкі з той жанчыны, у доме якой быў забіты партызан. Як казала яшчэ мама, Бог мяне убачыў. Сітуацыя рэзка змянілася. Партызаны затрымалі ўсіх траіх, гэту пару і суседку Ша, правялі дазнанне. Што здарылася? Дзе вы учора былі? Суседка Ша скардзілася, што сын ходзіць да гэтай жанчыны, дзе бываюць партызаны і гэтак далей. Маму адпусцілі, а суседку Ша завялі за хату суседа Ха і там у агародах расстралялі. Забралі мёртвага партызана і гэтую маладую пару ў свой лагер. Як пазней высветлілася, тую пару людзей там у лесе таксама расстралялі. Папа пасля такога здарэння прыйшоў у Варапаева, расказаў пра яго, мы ўсе плакалі. Мама перажыла вялікі стрэс, перамерзла, захварэла на запаленне лёгкіх і пасля, ужо да канца дзён сваіх, не магла выкараскацца з гэтых хвароб. Так сталася, што на пачатку 43-го года большая частка нашай сям'і перабралася жыць у Варапаева. У Дунілавічах засталіся толькі бацька і сястра Зося. Пачатак гэтага года азначыўся і другімі драматычнымі падзеямі для нашай сям'і. Пачалося ўсё з сям'і старэйшага брата Гэніка. Яны кватаравалі ў Варапаеве, а братавая лячыла зубы. Аднак зімой 43-го года па іх прыехалі на кані ноччу партызаны і адвезлі разам з двухмесячным сынам у лясны лагер за 40 кіламетраў ад Дунілавіч. Ім патрэбны быў зубны доктар. Магчыма, усё адбывалася з іх папярэдняй згоды. Забралі іх рэчы і забралі няньку, якая паходзіла з-пад Смаленска. Гэта нянька з'явілася ў іх сям'і з фільтрацыйнага лагера, які быў арганізаваны немцамі ў Дунілавічах каля возера Свідна з жыхароў, выселеных са Смаленскай вобласці. Як высветліцца пазней, іх рыхтавалі для вывазу на работу ў Германію. Малодшы брат Дорык, якому было амаль 17 год, знайшоў сабе працу ў мясцовай беларускай адміністрацыі з прычыны ведання ім нямецкай мовы. Праз 2-3 тыдні немцы, даведаўшыся, што старэйшага брата забралі ў партызаны, арыштавалі Дорыка. Можна меркаваць, што Дорык быў закладнікам. Мама была ў роспачы, прадпрымала розныя крокі, каб яго вызваліць. Было на той момант вядома, што яго сукамернік, партызан ці актывіст, быў расстраляны. Мама нават была ў тым месцы, дзе гэтыя расстрэлы адбываліся, баючыся, што там можа знайсці свайго малодшага сына. Бацькі выдзелілі грошы, каб нейкім чынам выкупіць Дорыка з турмы. Гэтым занялася старэйшая сястра Тэвця. Яна знайшла немца, які мог гэтую справу залатвіць. Магчыма, што тыя грошы і дапамаглі. Дорыка з турмы не выпусцілі, аднак і не расстралялі. На Вялікдзень Дорыка павезлі на працу ў Германію. Пасля ўсіх гэтых цяжкіх для сям'і ўзрушэнняў, выпадку з мамай, арышту Дорыка, выезду сям'і старэйшага брата ў партызаны, я вярнулася ў Дунілавічы. Адным днём 43-го года немцы загадалі выйсці ўсім сем'ям на плошчу ў цэнтры мястэчка. Мясцовая адміністрацыя рабіла абход кожнага двара і даводзіла гэты загад да ведама. На той час наша сям'я складалася з 4 чалавек. Бацька і маці, мая сястра Зося і я. Дорык быў ужо вывезены ў Германію, Гэнік быў у партызанах, а Ядзя і Тэвця не жылі разам з намі. Калі мы прыйшлі на плошчу, то там кубкамі па перыметры стаялі людзі. Сама плошча уяўляла сабой невялікі парк з дрэвамі, лавачкамі, помнікамі. Вакол плошчы стаялі касцёл, пустыя пасля лістападаўскай трагедыі 42-го года габрэйскія дамы і розныя іншыя забудовы. Вакол плошчы стаяла нямецкая ахова.
Да кожнай групы людзей падыходзілі немцы і хтосьці з мясцовай адміністрацыі. Яны на месцы правяралі па дамавой кнізе прысутнасць кожнага чалавека ў сям'і. І тут жа непасрэдна забіралі маладых людзей 15-20 год для вывазу на працу ў Германію. Адбор ішоў паралельна па двух баках плошчы. Непадалёк ад нас стаяла сям'я нашых суседзяў. У іх было 2 дзяцей. Марыя, мая равесніца, з якой я сябравала, і яе брат. Мы з ім калісьці разам хадзілі красці яблыкі. Марыя была старэйшая за мяне на 2 гады. І яна ўжо выглядала як дзяўчына, аформленая фігура, рост, узрост. І вось я бачу, маю сяброўку аддзяляюць ад сям'і і адводзяць да групы людзей, прызначанай на вываз. У мяне ўсё пахаладзела ўнутры. Марыя была такога ж прыблізна росту, што і я. Праўда, я была вельмі худзенькая. Падышлі да нас, і першай забіраюць маю сястру Зосю, 1916 года нараджэння. Як маці і бацька не тлумачылі, што іх дачка вельмі хворая, што ў яе часта баліць галава і што трэба пашкадаваць яе і іх, нічога не дапамагло. Небяспека, што і мяне забяруць, узрастала з кожным ударам сэрца. Але ці то немцы вырашылі, што аднаго чалавека з сям'і дастаткова, ці то я яшчэ была занадта маладая, мне яшчэ не было 14 год, але мяне пакуль пакінулі з маці і бацькам. Але ўпэўненасці ў тым, што пагроза мінула, яшчэ не было. Бацькі раіліся між сабой, што рабіць, і вось маці шэпча мне: «Ты, Дануська, прысядзь крыху і паціхеньку ідзі адсюль, толькі не аглядайся і не бяжы». І вось я, крадучыся, стараюся пакінуць плошчу. Спачатку выйшла да яе краю, затым накіравалася ў правулак паміж 2 габрэйскімі дамамі, пасля дварамі, міма людскіх агародаў і выйшла нарэшце ўжо на нашу вуліцу. Было вельмі страшна, калі пакідала плошчу, а пасля стала страшна таму, што маглі б мяне адлучыць ад сям'і, і было шкада маці і бацьку. Дабраўшыся да нашага двара, залезла ў падстрэша на стозе сена і доўга там ляжала і плакала. У хуткім часе вярнуліся расхваляваныя бацькі. Зосю разам з іншымі маладымі людзьмі павезлі на 2 машынах у Глыбокае. Аднак, на шчасце, праз некалькі гадзін Зося вярнулася. Па дарозе ёй стала вельмі кепска. Моцныя галаўныя болі, стрэс, плач. Моладзь стала шумець, стукаць у кабіну. І яе праз 9-10 кіложметраў Дунілавіч высадзілі з машыны, і яна пяшком дабралася дадому. Паколькі школу, якую будавалі яшчэ пры Пілсудскім, спалілі савецкія партызаны, то вучоба для мяне скончылася. Чым я ў гэты час займалася? Да прыкладу, прала лён, воўну, пух ангорскіх белых трусоў. Дарэчы, поўсцю трусоў кароткая, і яе вельмі цяжка прасці. Лён, які нам давалі нашы суседзі Грыбко, зусім другая справа. Я вязала сабе і радні шапачкі, рукавіцы. Звязаныя мной свэтар і шкарпэткі я насела падчас маю вучобу ў педвучэльні пасля вайны. Прасці і вязаць навучылася сама, гледзячы на людзей, якія гэтым займаліся. Увогуле, займалася самымі рознымі хатнімі справамі. І нават такімі, якімі дзяўчынцы ў 14 год не вельмі адпавядала займацца. У 43-м годзе арала поле пад азімай за могілкамі, з надзеяй, што ў наступным годзе будзем з хлебам. Папа быў ужо хворы і не мог выконваць такія работы, як належыць. Але ён навучыў мяне і араць, і касіць. Узарала тады 2-3 шнуры, гэта, можа, 10 і было. Змучылася страшэнна. Гэта было ў ліпені. Зямля, як камень, плуг у зямлю не залажыць. Плуг штораз выскокваў, конь цягнуў не вельмі. Вярнулася дадому, а назаўтра тое ж самае.
Ну, не дзявочая гэта праца, але ж было трэба. 2 цяжкія пасляваенныя гады. Хутка прамінуў год, і ад вясны 1944 года з усходу пачаўся наступ савецкіх войск. Зноў пачаліся страхі. Баяліся, што як з фронтам прыйдуць саветы ці адступаючыя немцы, то будуць паліць, забіваць, рабаваць. 3 дні вакол Дунілавіч чулася стральба з гармат. Зямля ўздрыгвала так, што мы ноччу не спалі. Антось Масюнас, муж маёй старэйшай сястры, сабраў 3 кароў, 2 сваіх і 1 нашу, і адвёў дзесьці за 2 кіламетры ад Дунілавіч. Каня прыхаваў за ракой, а сам вярнуўся назад у мястэчка. Мяне ж і сваю малодшую дачку Веру пакінуў пільнаваць усё гэта. У дадатак нашай, але больш маёй задачай было даглядаць і даіць кароў. Мне не было яшчэ і 15 гадоў. Рукі мае былі слабыя, а выдаіць трэба было 3 кароў. Есці нам пакінулі няшмат, і таму мы пілі тое малако. Але большасць вылівалі, бо немагчыма было яго ў такой летняй спёцы зберагчы. Ноччу мы спалі на возе, на якім было падаслана крыху сена. Раніцай нас вельмі напалохаў немец, які пад'ехаў на кані. Магчыма, нават больш баяліся вялікага чорнага сабакі, які бег перад ім. Мы выступілі наперад, але сабака нас не зачапіў. Пажылы, няголены немец спешыўся і пачаў пытацца нешта пра каня. Магчыма, хацеў памяняць свайго каня на свежага. І пытаўся пра дарогу. Немцы адступалі. Я сказала, што тут дарогі няма, толькі лес. У Веры былі поўныя вочы слёз. Немец нас не зачапіў і не пакрыўдзіў. Я дзякавала яму па-польску, хаця ведала, што немцы палякаў не любілі. На раніцу прыйшоў дзядзька Антось, панёс вядро малака дамоў і забраў каня. А нам сказаў весці адсюль кароў, дзесьці ў далёкую вёску Лугі, куды трэба было ісці каля 10 кіламетраў. Відаць, старэйшыя вырашылі, што, каб захаваць скаціну, так будзе больш надзейна. Вэрця вяла 1 карову, а я 2. Было вельмі горача і душна. Мы прайшлі каля 2 кіламетраў да Дунілавіч. Затым мінулі польскія могілкі і Пятровічы. Гэта яшчэ 5 кіламетраў. І накіраваліся на вёскі Лугі. Чамусьці паесці нам прынеслі толькі кусочак хлеба, які мы яшчэ на пачатку гэтага падарожжа хуценька з'елі. Адно толькі і маглі, што даілі кароў і пілі малако. З каровамі, чуць жывыя, дабраліся да абазначанай вёскі. Там мы спыніліся на лузе ля маляўнічага сасновага лесу. Трэба сказаць, мы там былі не адны. Многія сем'і з тых жа лугоў жылі ў гэтыя дні ў такім прыродным лагеры. Я спрабавала нават вытаргаваць хлеб за малако ў адной пажылой жанчыны. Аднак мая спроба не была паспяховай. Толькі на 3-й дзень прыйшоў папа. Ён прынёс нам паесці. Стральбы на вакольні ўжо не было. Савецкіх войск таксама. Нарэшце мы вярнуліся дадому. З прыходам савету ў другі раз, у 1944 годзе, наш дом у Варапаеве для сям'і фактычна прапаў. Яго рэквізавалі. Першы паверх занялі нейкія савецкія начальнікі, пакінуўшы, аднак, другі паверх для сям'і маёй старэйшай сястры Тэфці. Мама, пачынаючы ад 1943 года, увесь час хварэла і слабела. Папа таксама быў нездаровы і не быў здольны фізічна працаваць на зямлі. У 1945 годзе каня і зямлю, якую бралі ў арэнду, аддалі ксяндзу. Домам займалася мая сястра Зося. Яна варыла, прыбірала, аднак яна была слабай работніцай, бо ёй часта балела галава, асабліва на сонцы. Таму шмат працы на зямлі даводзілася рабіць мне. Пачала касіць у 1945 годзе. Мяне навучыў бацька. У жніўні адна жала жыта ў поле, а пасля сама вазіла снапы. Мне дапамагалі мае пляменніцы Эльвіра і Вера. Іх мама, моя сястра Ядзя, не ўмела распараджацца з канём, таму я дапамагала.
Сама запрагала каня ў тарантас, які належаў іх сям'і. Муж ядзе загінуў у красавіку 1945 года у паўночна-ўсходняй частцы Польшы. Вядома ж, не абыходзілася без розных здарэнняў. Аднойчы тым летам конь з возам папёр з гары ў роў з глеем. Воз са снапамі перакуліўся, а мы як сядзелі наверсе, так і пасыпаліся адтуль на зямлю, як тыя снапы, але, на шчасце, засталіся цэлыя. Людзі, што ішлі па дарозе, адвярнулі тарантас, дапамаглі бедным дзецям. Прыйшлося перакладваць ураджай у тарантас нанова. Нешта падобнае здарылася восенню 1945 года, калі мне давялося адной спраўляцца з ураджаем бульбы на полі. Наш клін быў каля возера, непадалёк ад старых могілак. Я капала там адна і пасля прыехала на поле забіраць мяхі. Накідала іх на воз і павезла дадому. Але калі пераязджала праз масток над ручаём, які ўпадаў у возера, задняе кола не трапіла на яго, конь спыніўся, а мяхі з бульбай рассыпаліся побач. На маё шчасце па дарозе ішоў мой аднакласнік Сіповіч, які дапамог мне выправіць сітуацыю і з мяхамі, і з возам. Я ў Дунілавічах нікуды не хадзіла, ні на танцы, ні на іншыя падобныя падзеі. Мая сяброўка Марыя, старэйшая на 2 гады, мела поўныя грудзі і расказвала толькі, што там адбываецца. Відаць, я была занадта малая, сціплая і худенькая для танцаў. 1945 год быў для нашай сям'і нешчаслівым. Бацькі нашы былі па тых часах даволі маладыя, але абое памерлі адно за адным. Маме было 54 гады, а папу 60. Мамы не стала 8 жніўня, у сераду. У той дзень мама была зусім слабая, вельмі худая. Родныя адчувалі непазбежнае. Пазвалі ксяндза, стаялі на каленях і маліліся. Я ўпала на калені, плакала, мяне на сілу супакоілі. Папа падтрымліваў маміну галаву рукой. Яе апошнія словы былі: «Скажыце, Данусі». Па сёння я спрабую адгадаць, што стаяла за яе словамі. Многія з нашай вялікай сям'і збіраліся на выезд у Польшу. Па крайняй меры, дакументы афармляла сям'я маёй сястры Тэвці. Так цяпер разумею, і мае бацькі таксама вялі размовы і былі станоўча настроены, калі б не фатальныя прычыны. Гэта же на словах збіраўся і брат Гэнік з сям'ёй, аднак тое не склалася. Дык вось, здаецца, я разгадала маміны словы амаль праз 80 год. Яна хацела сказаць, каб я, Дануся, таксама ехала ў Польшчу, але лёс распарадзіўся па-іншаму. Я заставалася як бы гаспадыняй, і мяне бацька не хацеў нават адпускаць у школу, якая пачала працаваць у верасні. Са школы нават прыходзілі па мяне і размаўлялі з бацькам. Аднак за смерцю мамы прыйшло яшчэ адно гора. Праз 42 дні пасля яе смерці і таксама ў сераду не стала і папы. Я асірацела, калі мне было няпоўных 16 год. Жыла з сям'ёй старэйшага брата, які вярнуўся з вайны пасля 4 месяцаў лячэння ў шпіталі пасля ранення, нажыўшы туберкулёз. Здаецца, у бацькоў туберкулёз не прызнавалі, хаця папа моцна кашляў апошнія 3 гады. Тым не менш брат, вярнуўшыся з вайны, папаліў усе падушкі, якія заставаліся ў доме пасля смерці бацькоў. Вайна моцна раз'яднала нашу радню і нашу сям'ю. Стала вядома, што ў 1943 годзе немцы расстралялі ў Вільні маміну сястру Тэафілю, а яе 2 сыноў за ўдзел у падпольным польскім легіёне павесілі. Родныя маміны сёстры Эльза, Маня і брат Янек апынуліся ў Польшчы. Яшчэ адзін брат сям'і Навашынскіх, Станіслаў, выехаў у Аргентыну. Пра лёс бацькавай самай блізкай радні пасля вайны мне менш вядома.
Моя старэйшая сястра Тэфця са сваёй сям'ёй выехала ў Польшу ў самым пачатку 1946 года. Разам з імі ў спіс на выезд была ўключана і я, як самая малодшая ў сям'і. Аднак у апошні момант брат Гэнік папрасіў сястру Тэфцю забраць Зосю, яшчэ адну маю сястру, якая была даволі хваравітай асобай. Відаць, сям'і маёй сястры Тэфці не выпадала забраць яшчэ і мяне, бо самі мелі яшчэ 2 маленькіх дачок. Так сталася, што я засталася жыць у Беларусі. Малодшы брат Дорык перад самым вяртаннем з Германіі на радзіму прысылаў бацькам пісьмы. Яны ў сваіх адказах не раілі яму прыязджаць дадому з-за боязі арышту і рэпрэсій, бо ён жа працаваў ва ўправе Варапаева пры немцах. Усё ж, відаць, ён імкнуўся дадому з Германіі, дзе ён працаваў на Бауэра, аднак на мяжы яго не пусцілі савецкія пагранічнікі з той прычыны, што ён па дакументах значыўся палякам. Так ён таксама застаўся ў Польшчы, і мы з ім спаткаліся толькі праз 20 год, калі ездзілі ў госці да сваёй польскай радні ў 1963 годзе. Юнацкія гады. У 1946 годзе я скончыла 7 класаў і завяршыла навучанне ў няпоўнай сярэдняй школе. Далейшыя шляхі былі для мяне невядомыя. Я ў той час марыла быць медсястрой, аднак, каб навучыцца гэтай прафесіі, трэба было ехаць у мястэчка Глыбокае, якое было не так і далёка, усяго 32 кіламетры. Аднак дабірацца туды ў той час было складана. Таму мой выбар трапіў на педвучэльню, якая была ў Паставах, і бліжэй, і туды хадзіў цягнік з Варапаева. Час быў набываць неабходныя дакументы. Першым з іх быў пашпарт. Я пайшла да сакратара сельсавета, дзе ў адказ на пытанне пра нацыянальнасць адказала: «Мама і папа былі палякамі». То і мяне запісалі полькай. Я ўвесь час лічыла сябе полькай, і тое было адзначана ў маім пашпарце аж да самага выезду ў Канаду ў 2003 годзе. На той час з беларускіх пашпартоў выключылі графу «нацыянальнасць». Увогуле, асноўнае насельніцтва Дунілавіч да вайны складалі габрэі і палякі. Так, нашы суседзі Грыбко, з дзецьмі якіх я дружыла, пры першай магчымасці запісаліся і выехалі ў Польшчу. У той жа час у педвучэльні, куды я падавала заяву, пытанне пра нацыянальнасць не ставілася. Я здавала экзамены ў педвучэльню ў сярэдзіне жніўня 1946 года. Прыпамінаецца, што пісала дыктант на рускай мове. 31 жніўня я ішла ў Варапаева, каб адтуль трапіць цягніком у Паставы на заняткі. Аднак на першы урок я не патрапіла. Я ішла ў Варапаева босая, бо берагла свае адзіныя чорныя туфелькі на сярэдненькім каблучку. Нясла з сабой сякія-такія прадукты. Дзесьці ў раёне Леўкавага балота, не даходзячы 2 кіламетры да Варапаева, я згубіла адзін туфель. Прыйшлося вяртацца дадому. Не магла ж я паехаць на вучобу босая. Хтосьці вызваўся дапамагчы і пайшоў са мной шукаць прапажу. Якую, дарэчы, знайшлі. Дзесьці па дарозе я прысядала адпачыць, і, відаць, мой туфель там і выпаў з сумкі. Уже на другі дзень заняткаў прыйшлося тлумачыць, чаму мяне не было на першым уроку. Папярэдніцай педвучэльні ў Паставах, куды я паступіла вучыцца, была Пастаўская беларуская настаўніцкая семінарыя, арганізаваная беларускай адміністрацыяй пры немцах, якая працавала ў 42-44 годах. У ёй, дарэчы, вучылася Надзея, родная сястра майго будучага мужа Пеці, 3-й курс якой яна заканчвала ўжо ў 1945 годзе, пасля вызвалення Беларусі ад немцаў. У той час, калі я навучылася, у Пастаўскай глыбоцкай педвучэльнях дзейнічаў саюз беларускіх патрыётаў. Маладыя студэнты збіраліся разам, танцавалі, спявалі беларускія песні, вялі размовы пра вольную Беларусь. Надзя баялася пра гэта не тое, што расказваць, але нават успамінаць яшчэ ў доўгі час пасля вайны.
Такі страх быў назапашаны ў народзе. Не дзіва, хлопцаў і дзяўчат тады арыштоўвалі прама на уроках. Яны былі асуджаны на 25 гадоў і вывезены ў аддаленыя месцы Савецкага Саюза. Не прыпамінаю, каб у той час, калі вучылася я, вяліся якія-небудзь публічныя размовы пра вольную Беларусь ці Польшчу. На кожным з 3 курсаў підвучэльні было па 2 класы. На першы курс у 1946 годзе прынялі больш як 40 студэнтаў. У нашым класе пераважную большасць складалі дзяўчаты, хлопцаў было 8 чалавек. На другім курсе дадаўся адзін хлопец, які правёўся з сярэдняй школы, сядзеў за мной. Настаўніца Ясунас часам жартавала з яго: «Што, цягаеш Данату за касічкі?» Але гэта былі толькі жартачкі. У гэтага хлопца ўжо была дзяўчына ў сярэдняй школе, якая пазней далучылася да нас, і ўрэшце гэтая пара пажанілася. У нашым класе вучыліся людзі з розных мястэчак, блізкіх да пастаў, з Вілейкі, Буцлава, Кабыльніка, Крывічоў, Мядзела. Са свайго класа амаль усіх помню. На здымку, які вісіць у рамачцы на сцяне, магу назваць усіх па імёнах. Са мной за партай сядзела выдатніца Грыгаровіч. Нядаўна бачыла ў сне Стасю. Яна сядзела на 3-й парце за мною. Яна выйшла замуж за чалавека, які працаваў старшынёй калгаса. Мы іх сустрэлі перад самым выездам у Канаду, на рынку ў паставах. На жаль, у нас дома перад ад'ездам у Канаду быў такі беспарадак, што нам было няёмка запрасіць іх да сябе ў госці. А так хацелася. Першы год я амаль кожную суботу ездзіла дадому ў Дунілавічы. На 3-м курсе ездзіла не так часта, раз на 2 ці 3 тыдні. Трэба было рыхтавацца да экзаменаў. Як і многія студэнты таго часу, карысталася чыгункай. Ездзілі мы звычайна ў таварных вагонах, без ніякіх сядзенняў, даводзілася стаяць і сядзець на падлозе. Часам разам са мной ездзілі мае землякі Барановскі і Сіповіч. Дарэчы, ад Дунілавіч да Варапаева і назад яны дабіраліся на веласіпедах, а я заўжды пяшком. Білетаў не бралі, эканомілі, ездзілі зайцамі. Таму усякім чынам стараліся пазбягаць кандуктараў, якія нават гэтыя вагоны правяралі. З гэтай прычыны на прыпынках на Васёлкі і Жафарова, Стары двор, мы перабягалі з аднаго вагона ў другі, падалі ад кантролю. Ехала да Варапаева, а далей ішла 9 кіламетраў пяшком да Дунілавіч. Нармальны пасажырскі цягнік з 16 вагонаў Полацк-Вільня з'явіўся толькі праз 3 гады. Аднойчы, пасля святочнага першамайскага вечара, які адзначаўся ў підвучэльні ў 49-м годзе, я сабралася зноў у Дунілавічы. Я пакінула вечар раней, чым ён скончыўся, бо мне трэба было паспець на цягнік, які ішоў на Варапаева. Быў цёплы вясенні вечар. Было яшчэ светла, але ўжо шарэла. Петя праводзіў мяне да чыгуначнага вакзала. Мы ўжо па-сапраўднаму дружылі, гулялі ў парку, хадзілі ў кіно. На развітанні ён пацалаваў мяне, а сам рушыў назад на свята. Цягнік ужо стаяў на пероне. Гэта быў пасажырскі цягнік, які налічваў больш за 10 вагонаў, а не таварныя вагоны, якімі я раней карысталася. Але я па звычцы білет не стала браць. Вырашыла, што даеду на падножцы ці ў тамбуры. Ехаць недалёка, кіламетраў 30. У мяне ў руках была чорная сумачка з 2 ручкамі. У ёй самымі каштоўнымі рэчамі былі кнігі, якія ўзяла дадому для заняткаў. Хутка экзамены. Цягнік ужо мусіў хутка ад'язджаць. Было цёпла. Я села на самую верхнюю ступеньку і прыціснулася плячыма да дзвярэй вагона, каб мяне не бачыў кандуктар, калі паглядзець знутры праз шкло. Адной рукой я абняла поручань, а сумку трымала 2 рукамі. Мой вагон быў бліжэйшым да галавы цягніка. Пачуўся гудок, і цягнік паціхеньку рушыў з месца. Раптам у суседнім вагоне ўчыніўся лямант. Шум, крыкі. Нейкі хлопец крычыць: «Ванька, нас даганяюць рэвізоры!» У той жа момант дзверы суседняга тамбура, што спераду, адчыняюцца, адтуль выскоквае хлопец і апынаецца акуратна супраць мяне.
Цягнік толькі-толькі пачаў рух, але хлопец, імгненна мяне ўбачыўшы, адразу ўхапіўся за маю сумку і некалькі разоў моцна тузануў яе абедзвюма рукамі. Але я з апошніх сіл трымала яе, і ўрэшце рукі яго адчапіліся ад сумкі. Ён яшчэ паспеў заскочыць на падножку наступнага вагона, відаць, хацеў далучыцца да сваёй кампаніі. Я сяджу, абамлеўшы, па-першае, ад перажытага страху, па-другое, ад магчымасці паўтарэння нападу. Бо гэты ж бандзіт едзе ў тым жа цягняку. Раптам дзверы тамбура адчыняюцца, і правадніца просіць зайсці ў вагон. Я зайшла, а яна пытаецца: «Чаму едзеш без білета?» Я спрабавала нешта непераканаўча і няясна адказаць, ці што не было грошай купіць білет, ці не хапіла часу яго купіць, а яна пытае мяне далей: «І як жа ты думала даехаць?» Так і думала, кажу, даеду і пайду далей пяшком з Варапаева у Данілавічы. Яна пасадзіла мяне ў вагоне і паведаміла, што нейкія двое бандытаў укралі чамадан у пасажыра. Я ізноў успомніла гэты жудасны момант. А калі б гэты бандыт сцягнуў і мяне разам з сумкай, то я б магла і забіцца, падаючы з цягніка, які набіраў хуткасць. Усё магло так і здарыцца, калі б я не залажыла руку за поручань і не трымалася з усіх сіл. З таго часу я перастала рызыкаваць ездзіць безбілетнікам у маіх частых паездках дадому. Такім чынам, увесь час, пакуль вучылася ў педвучэльні, ездзіла да брата Гэніка. У іх нарадзілася дачка Ліна. У 1948 годзе да брата прыехала Ліда, малодшая сястра Ані, якая займалася дзецьмі. Брат хварэў, яго жонка Аня рабіла яму даступныя на той час уколы ад туберкулёзу. Тым не менш, брат, які раней меў дачыненне да мясной справы, у суседняй вёсцы Крыкалы была бойня, там ён і працаваў. Чым магла, дапамагала ім, насіла ваду са студні і выконвала іншыя хатнія справы. Адно лета пасля першага курса цалкам была занятая з індыкамі, якіх было ў брата пару дзесяткаў. Кожны дзень хадзіла і жала для іх цэлы мяшок крапівы. Сячкарні не было, дык трэба было гэтую крапіву усю пасекчы секачом і замяшаць цэлае вядро ежы для гэтага стада. Скубала пер'я на падушкі, дасталі дзесьці брызент на насыпкі. Матэрыял быў падобны на той, з якога рабілі вайсковыя плашч-палаткі. Абскубала тады 25 індыкоў. Грашыма і хлебам брат не мог мне дапамагчы. У яго самога ў сям'і было 2 дзяцей. Да таго ж хлеб давалі па картачках. Але я мела сваю картачку ў паставах, як студэнтка. Усё з часам ад яго перападалі субпрадукты з бойні. Костачкі, тлушч, лой, ну і, канешне, бульба. Наша педвучэльня размяшчалася там жа, дзе цяпер дзейнічае вучэльня для механізатараў, насупраць рынку. А інтэрнат, у якім мы жылі, быў блізка каля ваенкамата, што каля става і вышэй ад нас на пагорку. На заняткі хадзілі вуліцай, якая ішла ад ваенкамата да рынку. Шлях быў даволі кароткім, каля 800 метраў. На першым і другім курсе у адным пакоі жылі 11 дзяўчат. Праўда, былі яшчэ 2 меншыя пакоі, дзе жылі па 6 і 8 дзяўчат. Перад гэтым у нашым вялікім пакоі жылі хлопцы, якія парабілі сабе ложкі з дошак. Вось на гэтых ложках, закрытых мяшкамі з саломай, мы і спалі. На першых парах прыйшлося змагацца з клапамі, якіх было поўна. Кіпяцілі ваду і парылі гэтым кіпятком свае ложкі. Толькі на 3-м курсе мяне перасялілі ў пакой на 6 чалавек. І там былі сапраўдныя ложкі. Тады ж у пакоях з'явілася электрычнае святло. Да гэтага 2 гады былі 3 капцілкі, якія стаялі на стале і гарэлі ўсю ноч. Пры гэтых капцілках мы вучыліся. Харчаванне маё было даволі слабае.
У інтэрнаце раніцай нам давалі чай, да якога адбівалі кусочкі цукру, а ў абед суп, вараныя буракі ці капусту. Была яшчэ адна важная дэталь. У інтэрнаце была спецыяльная будачка, дзе нам выдавалі раніцай невялічкую буханку хлеба, каля 1 кілаграма, на суткі. Буханачка чорнага хлеба была вузенькая, даўгаватая і цяжкая. Тады такі хлеб быў вельмі смачным. Гэтым хлебам усе распараджаліся самі. Бралі яго да абеду і гэтак далей. Бывала, што хлеб не паспявалі спячы і прывезці ў пару, то тады заставаліся галоднымі. Таму я вельмі часта пакідала кусочак хлеба на заўтра, на раніцу, бо калі хлеба не з'ясі, то будзе не да заняткаў. Вечарам елі тое, што прывезлі з дому ці купілі. Я часам прывозіла якія-небудзь костачкі з мясам, а таксама ператоплены тлушч. Гэта быў нутраны тлушч, лой, які брат выбіраў з кароў і ператопліваў. Маёй сяброўцы Паліне Тарасевіч бацькі перадавалі мукі, дык вось мы разам рабілі зацірку, запраўленую гэтым тлушчам. Асобнай кухні не было, таму варылі ежу, бульбу, зацірку у сваіх чыгунках прама ў печцы, якая служыла для ацяплення нашага жылога пакоя. Дровы ці якое галлё шукалі на вуліцы. Гэта было ўжо на 2 курсе. Некаторыя дзяўчаты з крывічоў Мядзела прывозілі ў інтэрнат чорныя сухары. Я не мела такой магчымасці. У 46-м годзе ў нас яшчэ было сваё жыта і, адпаведна, хлеб, але калі я пачала вучыцца, свайго хлеба ў нас дома не было. Усё, што я магла ўзяць з дому, гэта была бульба. Звычайна я напякала сабе драных бліноў дома і везла іх з сабой на вучобу. Белы хлеб быў раскошай. Аднойчы, калі я сябе не вельмі добра адчувала, я сэканоміла 2 буханкі чорнага хлеба, прадала іх на рынку і купіла ўзамен 2 белыя булачкі, якія паціхеньку са смакам ела. Такім чынам я з часам ачуняла, па крайняй меры, мне так думалася тады. Не дзіўна, што бывала ў мяне балеў жывот. Аднойчы за гэтага я ледзь дайшла да педвучэльні і прапусціла урок фізкультуры. У той дзень я напіла толькі чаю, бо хлеба не мела. Не было і ніякіх лекаў. Настаўнік фізкультуры далажыў дырэктару, і той пачаў выгаворваць мне. Я была даволі дысцыплінаваная. Кожны раз у суботу, калі мне трэба ехаць дадому, я заўжды прасіла настаўнікаў адпасціць мяне на 2 гадзіны раней, каб трапіць на цягнік. А тут ён пачаў папярэджваць, што калі я яшчэ буду прапускаць урокі без прычыны, то ён не дасць мне стыпендыі. Тут мне прыйшлося самой абараняцца. І што я жыву без бацькоў, і што я сябе не заўжды добра адчуваю, і што я добра вучуся, і што брат хворы, і што хлеба дома няма, і што як мне жыць, што, паміраць? І гэтак далей. Тады дырэктар змяніўся і супакоіўся. На 2-м і 3-м курсе нам давалі стыпендыю, каля 90 рублёў. За 5 рублёў можна было купіць буханку хлеба, білецік на цягнік ці ў кіно. Дакладна ўжо не памятаю, ці вылічвалі з маёй стыпендыі кош аднаразовага харчавання, якім забяспечвалі ў інтэрнаце. Мыцца хадзілі ў гарадскую лазню, можа, раз на месяц, якая знаходзілася на тым жа месцы ў паставах, што і зараз. За яе трэба было плаціць капеек 20. Часцей мылася дома ў Дунілавічах, награвалі вады, і братавая мне дапамагала. Што мне падабалася з дзяцінства, дык гэта танцы. На 2-м курсе я пачала бываць на студэнцкіх вечарынах, танцах, якія ладзіліся ў адным з класаў педвучэльні. Танцы бывалі не так і часта, раз на тыдзень, можа на 2, магчыма з-за таго, што настаўнікі не вельмі хацелі там дзяжурыць. Звычайна збіраліся па 15-20 пар. Ігралі на гармоніках нашы музыканты-самавучкі. Было і піяніна, аднак сур'ёзна на ім ніхто не музіцыраваў. Вядома ж, хлопцы ухажывалі, карагодзілі, выводзілі мяне на танец найперш Бараноўскі і Сіповіч, мае землякі.
Кісель, сын праваслаўнага бацюшкі, Звяруга, будучы вучоны гісторык, а таксама Петя, мой будучы муж. Дарэчы, Петя мне спачатку не спадабаўся. Не магу сказаць, што ён мог модна танцаваць, аднак штосьці пра танцы ведаў. З гісторыі яго жыцця, расказанай ім, я даведалася, што ён цэлы год перад підвучэльняй быў дома, бо не хапала сродкаў для навучання яго і яго сястры Надзі. Было магчымым плаціць кватэру толькі для яе. Аднак гэты вольны год ён наведваў заказныя танцы. Гэта такі быў звычай на вёсках, калі моладзь адной вёскі арганізоўвала танцы і стол з выпіўкай і закускай для запрошанай моладзі з навакольных вёсак. З яго расказаў вынікала, што ён саромеўся танцаваць, аднак крыху навучыўся падчас традыцыйнай беларускай гульні жаніцьбы цярэшкі. Дзяўчынка, якой была 15 год, выбрала ўпершыню яго ў танец. Маці той дзяўчынкі вельмі хацела іх дружбы і нават пасадзіла іх побач за стол падчас пачастункаў. Пецевы пачуцці адносна гэтай дзяўчыны, відаць, засталіся надоўга і апісаны ў яго кнізе «Над Дзесенкай ракой». Калі Петя запрасіў мяне на танец, то я толькі запыталася: «Што, сумуеш па родных і па сваёй вёсцы?» Ён адказаў, што яго бацьку не выпадае часта праведваць яго. Звычайна яму падвозілі то бульбачку, то штосьці яшчэ, але гэты першы танец не прывёў да ўстойлівай дружбы. Я вельмі хвалявалася, калі аднойчы мяне вывеў на танец Звяруга, які вучыўся на 3 курсе, хлопец з Мядзельскага раёна, невысокага росту, прыгожы, хадзіў горда, добра вучыўся. Дзеўкі за ім лёталі. З ім было вельмі прыемна танцаваць, чаго не магу сказаць пра іншых кавалераў. На мне тады была чорная спаднічка, якая трымалася на шлеечках, і блакітная блузачка. Аднак я была вельмі сціплай, і далей за гэты танец з ім не пайшло. Я першы раз убачыла свайго будучага мужа на пачатку заняткаў у підвучэльні. Так здарылася, што дзяўчаты нашага класа зайшлі першымі і занялі месцы за партамі, а пасля пачалі заходзіць хлопцы. Яны ішлі чарадой, адзін за адным, бо амаль усе жылі ў інтэрнаце і разам прыйшлі на першыя заняткі. А мы, як звычайна, пачалі іх аглядаць, а пасля дзяліліся сваімі ўражаннямі. Па нейкаму няпісанаму правілу дзяўчаты паселі на першых радах і бліжэй да вокнах, а хлопцы на задніх радах. Быў адзін хлопец, які прайшоў сярэдняй школы і шкадаваў, што правучыўся там лішні год, бо па выхадзе з підвучэльні ён мог бы раней пачаць працаваць. Петя прыйшоў адзін з апошніх, бо ён жыў асобна на кватэры. Ён быў невысокі, у сінім касцюмчыку. Відаць было на тое, што касцюмчык быў самаробны. Як аказалася пазней, яго мама ткала на кроснах і шыла з атрыманага матэрыялу адзенне для сям'і. У клас зайшлі і больш высокія і статныя хлопцы. Пасля вайны хлопцы, якія вучыліся ў нашай установе, па розных прычынах былі рознага ўзросту і, адпаведна, росту. Я тады сказала чамусьці дзяўчатам, што калі Петя вырасце, то нічога сабе будзе. Тады для нас Петя быў замалы, я была вышэйшая за яго на той час. Вяртаючыся да танцаў, то Петя выводзіў яшчэ маю сяброўку Паліну, прыгожую невысокую дзяўчыну з пухленькімі шчочкамі. Яна была вельмі прываблівая. Як прыжмурыць вочкі, зробіць губкі, то лёгка магла прыцягваць студэнтаў і 3 курса. Яна была вельмі вясёлая і казала мне: «Ён жа і з табой танцаваў, то, калі хочаш, бяры яго сабе, а я, як захачу, толькі гляну, і любы хлопец мой». Гэта размова мела свой працяг. Здарылася так, што Петя, ідучы з пастаў у чарэмушнікі падчас разводдзя, апынуўся ў халоднай вадзе. Ён перакінуў свой клунак праз ручай, ішоў па кладцы, паслізнуўся і трапіў у ваду. І захварэў.
Ён стаў пасля таго кашляць, і дактары прызналі запаленне лёгкіх, палажылі ў бальніцу на лячэнне, а пасля нават адправілі ў санаторый Крыніца, што пад Мінскам. Петя вярнуўся праз месяц у красавіку. Прыйшоў на танцы, там Паліна танцуе з іншым хлопцам. То ён не пайшоў яе запрашаць, відаць, зазлаваўся на яе. Падышоў да мяне. Я не адмовіла яму ў танцы. Пасля танцаў пытаю Паліны: «Чаму Петя з табой не танцаваў?» Яна ў адказ: Я люблю танцаваць з тымі, хто добра танцуе. Будь ты з ім, а то я як бы адбіраю яго ад цябе, а ў мяне будуць яшчэ хлопцы. Я не пакрыўджуся. Яшчэ яна дадала такі аргумент: Дружы ты з ім. Вы з аднаго раёна, а я паеду адсюль. Хутчэй у свой Мядзельскі раён і не сустрэнуся з ім. Мы дружылі з Пецем цэлы месяц май. Сустракаліся па выхадных, гулялі ў парку, цалаваліся рэдка. Да прыкладу, перад ад'ездам на канікулы. На наступны дзень яго бацька прыязджаў на базар і па яго. Я паехала дадому ў Дунілавічы і праз 2 тыдні атрымала ад яго любоўнае пісьмо. Успамінаў пра тое, як мы сустракаліся, як побач спявалі птушачкі, як было хораша і гэтак далей. Ён умеў пісаць пісьмы. Братавая Аня, падаючы пісьмо, сказала: «О, у цябе кавалер паявіўся?» У пісьме была і яго фотакартка. Ласкавае пісьмо кранула маё сэрца. З яго, відаць, і пачалася наша дружба, якая вылілася ў доўгае каханне і сумеснае жыццё. Ці былі ў мяне іншыя паклоннікі? Так. Да мяне заляцаўся і наш аднакласнік Кісель. Мы з ім нават цалаваліся. Прыпамінаю кусты бэзу, якія раслі на рагу каля нашага інтэрната, а кругом іх пары, якія часта гулялі там. Але чамусьці я спынілася на Пецю. Магчыма, і таму, што ўсе дзяўчаты, якія жылі са мной у адным пакоі, хвалілі яго. Казалі, што ён культурны, заўжды прывітаецца з усімі. Калі прыходзіў да мяне, пажартуе, паразмаўляе. Праўда, я не кожны раз ішла з ім пагуляць, калі ён запрашаў. Калі трэба было вучыцца, то ні-ні. Петя жыў асобна на кватэры. Бацькі прывозілі яму прадукты, а гаспадары, дзе жыў, гатавалі яму сняданне, каб Пётрачка паспаў даўжэй, і абеды. Магчыма, з-за гэтага далей па жыцці ён ніколі не клапаціўся пра кухню і стравы. У маю адсутнасць мог толькі бульбы сабе зварыць. Яго да гэтага не прывучылі, і ўвогуле бацькі яго пеставалі, як і яго дзядзька, брат мамы, які жыў разам у іх сям'і. Мой Петя быў вельмі сціплым і мяне пацалаваў, пэўна, праз якіх 10 нашых сустрэч. Да таго ж Петя быў пару разоў выпіўшы, на што я яму ўказала і адмовіла ў пацалунках і папярэдзіла на будучыню. І сапраўды, далей ён стараўся не прыкладацца перад нашымі сустрэчамі. Быў момант, калі мы дамовіліся з сяброўкай Палінай, што яна будзе прыхільнай да Пеці, калі я спрабавала дружыць з Кісялём. Яна нават цалавалася з Пецем, але гэта было нядоўга. Мы пачалі дружыць з Пецем на 2-м курсе. Пару разоў ён запрашаў мяне ў кіно. Часам прагульваліся з ім па Савецкай вуліцы ці ў парку. Крокі лічылі. Так жартавала настаўніца матэматыкі, якая жыла недалёка ад інтэрната на Савецкай і, відаць, бачыла нас там разам. Можна сказаць, што мы вучыліся даволі інтэнсіўна. Заняткі доўжыліся з 9 да 3 гадзін. Звычайна кожны дзень было па 6 урокаў, уключаючы і суботы. У нядзелю, асабліва падчас экзамена ў летнюю пару, мы ішлі на возера, якое было зусім недалёка ад інтэрната, і там сумесна рыхтаваліся, пасеўшы невялікімі групкамі. Ці выпівалі студэнты? На 1-м курсе гэта не было так заўважна, як на старэйшых курсах. Самагонку, якую гналі з жыта, прывозілі дзецям бацькі. Бывала, Сальвук, бацька Пеці, сустракаючыся пазней са старой Кіёнчыхай, яе сын Геннадзь доўгі час быў лепшым Пецевым сябрам, шкадавалі, што прывозілі маладым студэнтам гарэлку і прывучылі іх выпіваць. Навучалі нас на той мове, на якой былі напісаны падручнікі.
У большасці яны былі на рускай мове. Гісторыю вёў былы ваенны, які выглядаў крыху нервовым, магчыма, з-за кантузіі. Была прыгожая высокая пара настаўнікаў. Ён выкладаў фізіку, яна беларускую мову. На жаль, іх сям'я ў хуткім часе распалася. У 49-м годзе здавалі выпускныя экзамены, пісалі дыктант на рускай мове, сачыненне на беларускай мове, матэматыку, гісторыю. Прайшоў сціплы выпускны вечар. Быў, канешне, стол, без моцных напояў, накрыты паварамі нашага інтэрната. І на заканчэнне вечара танцы. Наперадзе была школа і дзеці. Першыя крокі да настаўніцтва. Якавішкі. Па сканчэнні підвучэльні трэба было ехаць у абласны цэнтр маладзечна, каб атрымаць накіраванне на працу ў той ці іншы раён. Разам паехалі туды цягніком. Я, мой Пеця і мае землякі Сіповіч і Бараноўскі. Вельмі многія выпускнікі былі размеркаваны на працу ў Мядзельскі раён. Фактычна, у раён, адкуль яны і прыехалі. У прыватнасці Сідаровіч, вельмі здольны матэматык. Яна заканчвала 7 клас са мной у Дунілавічах, ды іншыя. З усіх дзяўчат я адна трапіла ў Пастаўскі раён. Хаця можна было і выбіраць. Накіраванне ў раён яшчэ не азначала канкрэтнае месца працы. Выбраўшы паставы, я павінна была яшчэ з'явіцца ў раённы аддзел народнай адукацыі, РАНА, і там вызначыцца з першай школай, дзе я пачну сваю настаўніцкую працу. Я паехала ў паставы не адразу пасля паездкі ў Маладзечна. Прычынай таму была наша папярэдняя дамоўленасць з Пецем пайсці туды разам. Так ён прасіў і хацеў. Я прыехала, урана з раніцы напісала аўтабіяграфію па просьбе адміністрацыі, а на пытанне, у якой школе вы хацелі б працаваць, у мяне адказу не было. Сама я больш ведала школы вакол Дунілавіч, ды адчувала, што мой Пеця хацеў бы працаваць са мной у адной школе. На прапанову працаваць у дзіцячым садочку у паставах адказала. Я падумаю. Не было з кім параіцца, хаця б з братам, ды і тэлефону тады не было. Пеці ў той момант не было са мной таксама. У дадатак я не мецела на месцы ў сярэдняй школе. Лічылася, што нам, вясковым, было б цяжка там працаваць, нягледзячы на некаторы досвед, які атрымалі падчас вучэбнай практыкі. Выйшла ў калідор і адразу сустрэла там Пецю. Ён толькі прыехаў, селі пагаварыць. Я яму расказала пра прапанову застацца на працу ў паставах і што я вось цяпер сяджу і думаю. На што ён вельмі засмуціўся. Дык што тут думаць? Поедем разам. Мы, канешне, дружылі, але не магу сказаць, што між намі было на той час моцнае каханне. Пасля нашай размовы Пеця таксама зайшоў у кабінет, і яму прапанавалі школу ў Вачкунах. Гэта на самым захадзе раёна, блізка ад мястэчка Лынтупы і амаль на мяжы з Літвой. Месца для мяне, як настаўніцы малодшых класаў, там не было. У гэтай школе ўжо працавалі 2 сястры-настаўніцы. Урэшце рэшт, мне знайшлі месца ў пачатковай школе ў Якавішках, у тым жа Рыдуцкім сельскім савеце, дзе была і вайшкунская 7гадовая школа. Я, па шчырасці, зусім туды не хацела, ды Пеця проста ўпрошваў мяне, і я паддалася на яго ўгаворы. Нашы сардэчныя адносіны з Пецем складваліся паступова. Памятаю, незадоўга пасля размеркавання прайшла наша першая настаўніцкая раённая канферэнцыя. Як заўжды, пасля канферэнцыі арганізоўваліся танцы, дзе я вельмі хацела патанцаваць, павесяліцца. Там сабраліся як нядаўнія выпускнікі, так і настаўнікі з папярэдніх выпускаў. Хацелася з імі сустрэцца, пагаварыць, прыйшлі на вечар ваенныя нежанатыя настаўнікі. Да гэтага часу я бывала на танцах толькі ў підвучэльні і ніколі не трапляла на такія людныя мерапрыемствы. Аднак Пеця адгаварыў мяне ісці туды. Магчыма, раўнаваў,
А можа, у яго не было адпаведнага настрою. Незадоўга перад канферэнцыяй ён з'ездзіў на экскурсію ў Маскву. І трэба ж такому здарыцца, пакуль ён там быў, памерла яго мама. Гэты вечар мы прасядзелі да поўначы ў размовах. Петя прывёз невялічкі фотоальбомчык з Масквы і падарыў мне. Начаваць пайшлі да Айшы, якая са мной вучылася да 6 класу ў Дунілавічах, але выйшла замуж у Паставы за Хасяневіча і ў школу больш не пайшла. Гаварылі доўга. Размова ішла і пра армію. Петя сцвярджаў, што ў армію яго не возьмуць. Маўляў, настаўнікаў не бяруць. Аднак такая перспектыва – Петя ў арміі, а мне застацца адной і далёка ад Дунілавіч вельмі насцярожвала. Да таго ж я мела намер працягваць вучобу далей. І ўсё ж ягоныя словы «Я цябе толькі адзіную кахаю» пераважылі. Я выйшла з цягніка на невялікай станцыі, на якой ён звычайна прыпыняецца ўсяго на 1 хвіліну. Са мной на гэтым паўстанку выйшлі яшчэ некалькі чалавек, якія адразу ж паспяшалі па сваіх сцяжынках дадому. Я ж несла даволі цяжкую валізку, якая не мела добрых ручак, і ісці з ёй было нязручна. Я падышла да дзяжурнай па станцыі, запытацца, у якім напрамку трэба ісці, каб патрапіць у вёску Якавішкі. Яна параіла хуценька дагнаць групу людзей, на якую яна ўказала, а чамадан пакінуць пакуль на станцыі, што я і зрабіла. Я пайшла за людзьмі, і дзесьці праз 2,5 кіламетры за горкі паказаліся Якавішкі. У мяне не было ніякіх знаёмых у гэтых краях, і я ўвайшла ў першую ж хату. Мяне ветліва сустрэла маладая жанчына, а даведаўшыся, што я настаўніца і буду працаваць у іхняй пачатковай школе і што мой багаж знаходзіцца на станцыі, тут жа папрасіла свайго мужа запрэгчы каня і з'ездзіць па яго на станцыю. Канём дарога здалася крыху даўжэйшай, можа, са 3 кіламетры. Пакуль мы вярнуліся, гаспадыня прыгатавала смачны абед, а есці сапраўды ўжо хацелася, пасля якога адвяла па суседству да свайго бацькі. У вёсцы Якавішкі было ўсяго 3 хаты. Да вёскі належалі таксама хутары, раскіданыя непадалёк. У адной з 3 хат жыла вось гэта маладая гаспадыня з сям'ёй, у другой сям'я яе бацькі, у доме якога я пасялілася, а ў трэцяй жыла адна гаспадыня з дзецьмі, у яе дома і мясцілася школа. У саміх Якавішках і на хутарах у асноўным жылі татары. З якіх часоў яны там засяліліся, дакладна невядома. Магчыма, нават часоў Вітаўта, калі вялікі князь запрасіў татараў у сваё войска на службу. Татары, з якімі я мела стасункі ў Якавішках, былі вельмі добрымі людзьмі. Пры Польшчы, у доме майго гаспадара, дзе мне было прапанавана жыць, мясцілася школа. Аднак пры саветах ён не пагадзіўся больш з ёй займацца. У гаспадара быў конь, ён трымаў авечак, меў 2 кароў. У яго, як і ў яго дачкі, было даволі многа зямлі. Калгасы яшчэ не дасягнулі гэтых краёў. Натуральна, зямля патрабавала шмат працы. Яго зяць, які дапамог мне з валізкамі, быў чалавекам працавітым, да таго ж умеў вырабляць аўчынкі, аднак любіў выпіць, за што мой гаспадар зяця недалюбліваў. Пакойчык, фактычна агароджаны кут у прасторным пакоі, у ім раней была школа, быў невялікі, з адным вакном. Стаяў ложак, стол, нічога асаблівага. Аднак утульны і цёплы, калі я прыходзіла са школы, то часам грэлася на печцы. Станоўчым было тое, што мяне ў гэтым доме кармілі. Гаспадыня пякла часам раніцай блінкі з тварагом, бліны з мачанкай, можа, і луй авечы ўжываўся, да якога я, відаць, тады прывыкла. Люблю бараніну да сёння. На абед варыўся суп ці капуста, заўсёды з мясам. Вечарам у асноўным гатавалі бульбу, да яе звычайна ставілі вялікую міску тварагу.
За пакой і ежу я плаціла 150 рублёў у месяц. Петя у вайшкунах плаціў 200 рублёў. Мае гаспадары яшчэ вярталі мне 10 рублёў на цукеркі. Дарэчы, я атрымоўвала 411 рублёў на рукі. Аклад быў 500 рублёў. Забіралі страхоўкі і яшчэ 50 рублёў на правядзенне выбараў. Мала таго, што настаўнікі былі запрэжаны ў дзяржаўную агітацыю, дык яны яшчэ мусілі і матэрыяльна падтрымліваць існуючую прапагандысцкую машыну. Асобна яшчэ плаціла прафсаюзныя складкі. Недарэчы выпадак з імі быў пры маім далейшым пераездзе ў Васіліны. Прыйшлося плаціць і там яшчэ раз, аж 120 рублёў, бо не знайшліся дакументы ці ведамасці, якія б сведчылі, што я тыя складкі сплаціла. Гаспадар мяне называў толькі ягадкай. Ягадка, ідзі снедаць. Ягадка, чым табе дапамагчы? Ён з вялікім сумам успамінаў свайго сына, які трагічна загінуў, быў забіты на Кольскім паўвостраве, куды паехаў на заробкі. Для гаспадара і яго жонкі я была як бы іх нявесткай-дачкой. Аднойчы ноччу у дом стукалі быццам лясныя людзі, якія да гаспадара прыходзілі раней. Прыходзілі пакарміцца, але браць нічога не бралі. Прасіліся пагрэцца, аднак гаспадар сказаў, кашляючы пры гэтым, што яны з жонкай нездаровыя. Я ж у гэты час сядзела на печы, схаваная гаспадарамі. Пакой для школы быў даволі вялікі. Гаспадыня дома, дзе была школа, уставала рана, прагравала шчыток, каб было цёпла, і мы часам на перапынках вялі з ёй размовы на кухні. У гэтай пачатковай школе быў яшчэ адзін настаўнік. Да майго прыезду ён працаваў тут адзін. Настаўнік гэты быў не мясцовым, а прыехаў з іншага раёна Беларусі. Настаўнік быў жанаты, ён узяў жанчыну з суседняй вёскі Паўкштэлы, у якой жылі адны маскалі. Наколькі я ведаю, яго хвалілі за працу. Мы з ім вучылі па 2 класы, у 2 змены. Я працавала з раніцы. У маіх 2 класах было каля 20 вучняў, якія прыходзілі ў школу за 2-4 кіламетры з вёсак, Паўкштэлы, Субачы ці з бліжэйшых хутароў. Петя прыходзіў да мяне на спатканні пяшком. З Вайшкун да Якавішак прыблізна 10 кіламетраў. З восені часцей, 10 раз на тыдзень, зімой радзей, пад вясну яшчэ радзей, бо звычайна ішла падрыхтоўка вучняў да экзаменаў. Некалькі разоў прыходзіў з Вайшкунаў выпіўшы, але я запярэчыла. Калі будзеш выпіўшы, лепей не прыходзь. Мы разам не былі ў пасцелі аж да часу, пакуль не зарэгістравалі наш шлюб. Аднак не думаю, што нават сучасная моладзь магла б займацца сэксам у тых умовах, у якіх я жыла. Як я праводзіла там свой вольны час? Да бліжэйшага хутара было каля 1 кіламетра. Там жылі 2 маладыя незамужнія дзяўчыны. Адна з іх была высокая, светлая, прыгожая, і 2 іх братоў. Аднойчы мы з Пецем пайшлі туды на танцы. Нямнога было там людзей. Сядзелі, размаўлялі, можа, адзін вальс танцавалі. Музыкант быў слабы. На гэты ж хутар я часта хадзіла і адна, да дзяўчат у нядзелю, ці на якое свята. Хлопцаў братоў бачыла, можа, раз на каляды. Праўда, малодшы з іх як бы меў намер паўхажваць за мной. За стол мяне звычайна не звалі. Уся сям'я працавала на сваёй зямлі. Па тых часах былі не бедныя. Хлеб мелі, хаця і здавалі госпастаўкі ў дзяржаву, мяшкі збожжа і іншае. Трэба адзначыць, што пасля вайны 10 да 49 года у многіх раёнах заходняй Беларусі калгасаў не было. І ў Якавішках таксама. І за гэтыя 5 гадоў людзі насеялі хлеба, абжыліся. На рынак у паставы людзі прыязджалі аж з Расіі, каб купіць мяшочак збожжа ці якія прадукты.
Як толькі пачалі арганізоўваць калгасы, усё гэта з рынку знікла. Людзі пачалі працаваць на агульнай зямлі за так званыя трудадні. У залежнасці ад дасягнутых поспехаў за трудадзень можна было атрымаць ці грошы, ці гатовую прадукцыю. Дапусцім, за год вы выпрацавалі 200 трудаднёў, і на кожны з іх у гэтай калектыўнай гаспадарцы прыпадала па разліках паўкіло збожжа. Вось твой заробак за год і складзе 100 кілаграмаў, або 2 мяшкі. Каб жа беларусам далі зямлю, то яны сёння б жылі значна багацей. А так, доўгі час калгасы не маглі і не могуць паказаць свае перавагі. Так, напрыклад, нават у 70-е гады наш даволі багаты на тыя часы калгас за радзіму вырашыў гадаваць і нажыцца на качках. Пабудавалі інкубатар, 2 штучныя возеры, але ж качкам трэба было нешта есці, а для гэтага куплялі розныя камбікармы, якія самім вырабляць не было магчымасці, а іх рынак у сацыялістычнай дзяржаве быў абмежаваны. Вынікам сталася тое, што рэшту гэтых качак праз пару гадоў прымусова распрадавалі па самай таннай цане калгаснікам. Ну і настаўнікам таксама. Нам дасталіся 6 вельмі худых качак. Як пазней казалі самі калгаснікі, калгас з'елі качкі. Дый зараз у лукашэнкаўскіх аграфірмах працоўныя не разгуляюцца. Я не займалася агітацыяй за калгасы, як гэта рабіў Петя. Аднойчы ён выязджаў з дырэктарам для арганізацыі калгасаў, іх сустрэлі ў лесе ўзброеныя людзі. Абышлося. Аднак я вымушана была праводзіць розныя палітінфармацыі. Можа, раз у месяц хадзіла ў суседнюю вёску паўкштэлы праводзіць сходы. Прыходзілася рыхтавацца, седзячы пры капліцы. У дадатак перапісвала гісторыю КПБ з канспекта, якім даў мне карыстацца мой калега, і які быў для мяне вельмі дарэчы. Патрабаванні пісаць такія канспекты зыходзілі ад раённага кіраўніцтва. Усё гэта рабілася ў рамках прапаведуемай самаадукацыі. Аднак верагоднасць і страх таго, што нейкія інспектары маглі б запытаць прыкладам пра з'езды КПБ, была высокай. І чэсна скажу, я зубрыла тыя канспекты заместа таго, каб чытаць мастацкую літаратуру. У восень 49-го года выпускнікі підвучэльні арганізавалі сустрэчу ў паставах. Мой Петя на сустрэчу не паехаў. Я дабіралася ў паставы цягніком з Лынтуб, куды мяне падвезлі на кані суседзі, што ехалі ў мястэчка на рынак. Аднак на сустрэчу сабралася няшмат людзей. Былі 2 дзяўчыны, фігурныя, добра адзетыя. Хлопцы з імі завіхаліся. Пасядзелі, пагаварылі. Такі кароткі выезд зглушыў людзі. У канцы 49-го года я пазнаёмілася з бацькам Пеці. Гэта было пасля гадавой настаўніцкай канферэнцыі. Я, Петя і яго сястра Надзя прыйшлі да Сальвука. Так яго звалі родныя і вяскоўцы, поўнае яго імя Сільвестр. Пяшком з пастаў у чарэмушнікі падсісенныя ў светлую ноч. Гэта было 25 снежня 49-го года, на каталіцкія каляды. Мы яшчэ не былі распісаныя, і Петя прадставіў мяне свайму бацьку як сваю нарачоную. Бацька Сальвук яго рашэнне прыняў і адобрыў. Мы доўга сядзелі з Сальвуком на печы і размаўлялі. Сальвук быў на той час старшынёй калгаса. Прабылі ў яго там пару дзён, бо ў нас былі школьныя канікулы. Назад у паставы Сальвук завёз нас на кані. Мароз быў такі вялікі, што калені мае моцна змерзлі. Ніхто не здагадаўся іх чамусьці накрыць. Сальвук толькі абжываўся. Частку кажухоў падчас вайны забралі партызаны. У час блакады 43-44 гадоў Сальвук з сям'ёй жыў у паставах, а пасля вярнуўся ў родную хату, якую часова займалі тутэйшыя людзі. У паставах мы прыпыніліся ў радні па лініі мужа. Мая радня рэдка наведвала мяне ў Якавішках,
Брат Генік быў у мяне аднойчы, здаецца, прывозіў нешта з адзення. Яго жонка дастала па блату матэрыял на складзе, і я пашыла з яго зялёную сукенку ў кветкі. У той час цяжка было штосьці добрае купіць, ды і не было вакол мяне прамтаварных магазінаў. Да гэтага я мела толькі маміну сукенку з цёмна-зялёнай шэрсці. Сястра Ядзя перашыла яе, зрабіўшы белую ўстаўку. Гэтую сукенку я насіла яшчэ гадоў 15. Пазней, у Дварчанах, мая пажылая суседка Валерка давала за яе 200 рублёў, але прасіла: «Толькі не кажы Раману, мужу, сэканоміла па капейцы». Разам з усім так прайшоў амаль увесь навучальны год. Расстанне. Як я ўжо згадвала, Петя быў упэўнены, што яго ў армію не возьмуць. Калі б я, да прыкладу, ведала, што такое можа здарыцца, то ў мяне былі планы працягваць вучыцца далей і атрымаць вышэйшую адукацыю. Аднак у той час з боку Пеці пачаліся размовы аб пераездзе бліжэй да сваіх бацькоў, натуральна, са мной. 6 мая 1950 года мы распісаліся ў рыдуцкім сельсавеце і сталі мужам і жонкай. Ніякага весселля у нас не было. Мае гаспадары ў якавішках прынеслі паўлітра самагонкі, пачаставалі і павіншавалі нас. Вось і ўсё вяселле. Пасля невялікага застолля пайшлі пашпацыраваць. Той майскі дзень быў вельмі цёплым і добрым. Быў час сяўбы. Людзі працавалі ў поле. Ад 10 мая я перабралася жыць да мужа ў Вайшкуны. Петя прыехаў на кані і забраў мяне туды з усім маім нажыткам. Мы перабраліся ў дом, дзе жылі і гаспадарылі 3 сястры. І нам там было даволі добра, але там мы пражылі хіба што 3 тыдні. Перад тым Петя кватараваў у нейкага мясцовага дэпутата, да якога часта прыязджаў муж Пецевай сястры, і яны часценька разам утрох выпівалі. Ужо было вядома, што для мяне працы ў вайшкунскай школе ў наступным вучэбным сезоне не будзе. Пецю ўдалося ўсё уладкаваць, і яму, і мне далі месца ў Васілінскай школе. Думаю, галоўным довадам было тое, што мы толькі што пажаніліся. Магчыма, была і другая прычына. Да гэтага часу непрыемнае адчуванне, што Пеця ўжо ведаў пра тое, што яго забяруць у армію. У маі яго выклікалі ў ваенкамат. І з гэтым пераездам ён хацеў зберагчы сваю ягадку і трымаць яе бліжэй да сваёй радні. Вёска Васіліны была ўсяго ў 2 кіламетрах ад вёскі яго бацькоў, Чарэмушнік Падзісенных. Мы прыехалі ў Чарэмушнікі ў канцы чэрвеня 1950-го, пасля таго, як скончыліся школьныя экзамены. Мне на самай справе не вельмі хацелася туды перабірацца, і я не вельмі люблю ўспамінаць увесь васілінскі перыяд. Было вырашана, што мы будзем жыць у яго бацькоў. Яго бацька быў тады старшынёй калгаса. Бацькам паведамілі пісьмом, і 25 чэрвеня па нас у паставы прыехала Насця, другая жонка Сальвука. Першая сустрэча з ёй была не вельмі прыемнай. Зайшоўшы ў прыхожую, дзе мы яе чакалі, яна з парога ўсклікнула: «Ой, ну што, Пётрачка, прыжаніўся!» Не прывіталася, не пацалавалася. Як я пазней даведалася, яна вельмі хацела сасвацаць Пётру, Пецю, сваю пляменніцу. У яе брата было 2 дачкі. Насця ўсё гаварыла Сальвуку, часта нават за маёй спінай: «Вот, бацька, яго дзеўка!» Тым не менш, дабраўшыся на месца, падчас застолля Петя назваў мачыху Насцю мамай, на што тая вельмі расчулілася, выпіла з радасці самагонкі больш, чым трэба, і ад гэтага хварэла. Тут хачу зрабіць невялікае адступленне. На пачатку 50-го года у Пецевай сям'і было 2 вяселлі. Першая жонка Сальвука, Надзея, памерла ў 49-м годзе. Сальвуку на той час было 54 гады, і ён шукаў сабе гаспадыню.
Ён меў нават выбар узяць крыху старэйшую за сябе, якой было каля 60 год, альбо маладзейшую, якой было 39 год. Ён выбраў маладзейшую, Насцю Хаткевіч. Невялікае вяселле прайшло ў студзені 50-го года. На яго ездзіў Пеця. А вось на вяселле сваёй сястры Надзі, якое адбылося ўжо ў наступным месяцы лютым, ён не трапіў па непаразуменні. Вяселле адбылося ў Чарэмушніках пасля невялікага рамонту ў хаце Сальвука. Была пакладзена новая падлога і яшчэ штосьці. На рамонт, які быў праведзены ў бацькоўскім доме, мы далі 1000 рублёў. Петя, які меў намер паехаць туды на кані разам з брыгадзірам-дэпутатам, у яго ён жыў, раптам атрымаў пісьмо, што вяселле па нейкай прычыне адбылося на тыдзень раней. Прычына да гэтага часу для мяне невядомая. Петя вельмі засмуціўся, але, відаць, яшчэ больш быў засмучаны яго верагодны спадарожнік-брыгадзір, які вельмі любіў выпіць. Мне не было прапанавана паехаць на вяселле, магчыма, з-за таго, што мы з Пецем яшчэ не былі распісаны. Надзя сказала свайму брату: «Прыязджай адзін». Як расказвала Надзя, на вяселлі мачаха Насця стаяла на лаўцы, спявала вясельныя песні і прыпеўкі, а яе за бакі падтрымліваў Сальвук. Мы хацелі з Пецем зрабіць вяселле таксама, хаця бы невялікае, але Насця з нейкай прычыны яго адкладвала, магчыма, з-за таго, што ў хаце працягваўся рамонт. Усё ж па добрай традыцыі мы выбраліся самі праведаць Петькаву радню і прадставіць нашу новую маладую сям'ю. Гэта было ў пачатку ліпеня. Пачалі з Пецімі шуты, навасёлкі, Жэніка і Сашкі Мурзёнкаў, Сямёнавічы, з бацькам якіх да поўначы спявалі савецкія песні. Тады агальніцы, алашкі, куды трапілі на свята Пятра. Усюды былі частаванні і выпіўка, часам даволі моцныя. У алашках Петя быў на добрым падпітку. Яго дзесьці каля студні пакусалі пчолы, з-за чаго мы не трапілі на закладныя танцы ў гэтай вёсцы. З усёй радні мне спадабаліся сёстры Сальвука. Польця Брэская і Саша. Польця вельмі цёпла да мяне адносілася як пры першай сустрэчы, так і пазней. Муж у яе быў благі. Мог і папіхнуць, і пабіць. Не сакрэт, любіў выпіць, хоць вельмі сварыўся на сына Мішу, калі той быў нецвярозы. Польця мірылася з гэтым, казала: «Памаўчу, яго не перасварыш». Вярнуўшыся за знаёмін, мы ўключыліся ў касьбу, якая была ў разгары. Працавалі ад раніцы да вечара, сушылі сена, я таптала вялікія вазы. Адзін з 2 братоў, што жылі на хутары ў Антанове, падаваў сена і ўсё заглядваў на мяне. Так напрацуемся, што чуць зойдзем у паветку. Там спалі на сене, дзе было шмат кусачых мошак. Так доўжылася да канца ліпеня, пачатку жніўня. Мы з мужам жылі ў бацькоў на іх харчах. На жыццё трацілі з маіх грошай, бо Петя аддаў бацькам амаль усе грошы са сваёй зарплаты на рамонт хаты. У канцы ліпеня мы з'ездзілі ў Вільню купіць тое-сёе і падзівіцца на горад. Былі маладыя і цікава было адкрываць для сябе новае. Па дарозе назад выйшлі ў Лантупах, каб наведаць маіх былых гаспадароў у Якавішках. Лёгка прайшлі 10 кілометраў, ішлі праз Пешкаўцы, Рыдугу. Што нам маладым было прайсціся? Сустрэлі нас там вельмі цёпла, як родных. У пачатку жніўня наведалі брата ў Дунілавічах. Прыняў ён нас не вельмі добра. Мой Петя яму не спадабаўся. Брат не адобрыў мой выбар і нават адгаворваў мяне ад яго. Грунтаваўся на тым, што Пеціў глыток – гэта глыток п'яніцы. Скончыліся нашы летнія канікулы, нашы візіты і знаёмствы. У новай школе пачынаўся навучальны сезон. У Васілінскую школу хадзілі працаваць разам. Так атрымалася, што ўсе 4 пачатковыя класы выпала вучыць мне адной, бо не было другой настаўніцы. Агулам у гэтых класах было амаль 60 чалавек. І я вучыла ў 2 змены, 2 класы да абеду і 2 класы пасля абеду. Аднак пачыналася позняя восень, холад, гразь.
Той, хто ведае, якая там глеба дажджамі, нікому не пажадае хадзіць пяшком некалькі кіламетраў туды і назад, ды яшчэ кожны дзень, боты з гразі не выцягнуць. А тут яшчэ прыйшла і павестка на прызыў Пеці ў армію. Я сустрэла гэту вестку амаль за чаем. У верасні я зразумела, што цяжарная. Упэўнена, што мы зачалі наша першае дзіця 8 жніўня, калі вярталіся з Дунілавіч у Варапаева. Не даходзячы 1 кіламетр ад мястэчка побач ля дарогі быў прыгожы лясок, куды Пеця, узяўшы мяне за руку, павёў на рамантычны прыпынак. Было каля 11 гадзін раніцы. Свяціла сонца, на траве, на якой мы паляжалі, схаваўшыся недалёка ад дарогі за дрэвамі і кустамі, не было расы. Запомніла гэта і таму, што гэта быў адзін з рэдкіх момантаў, калі мне было прыемна. Звычайна Пеця быў занадта хуткі. У Варапаеве мы павінны былі яшчэ зайсці да Пецевага сябра Геннадзя Кіёнка. Маці яго сябра дастала нам з печы паесці. Вялі размовы і пра армію, у якую яе сына не бралі з прычыны хваробы бацькі. Пераначаваўшы на сені, рушылі цягніком да пастаў, а адтуль пяшком у чарэмушнікі. Усё ж не уяўляла. Пеця ў арміі, а я буду хадзіць у гумовых ботах на драўляных каблуках у школу кожны дзень, 4 кіламетры раніцай і 4 кіламетры назад. На сямейным савеце Насця, якая таксама была цяжарная, сказала: «Табе трэба выязджаць ад нас, бо я не змагу глядзець за 2 дзеткамі». І гэта было разумна і правільна. У вёсцы, маючы сваю гаспадарку і адсутнасць дзіцячых садкоў, вельмі складана дагледзець нават адно роднае дзіця. Калі ў Насці і Сальвука нарадзіўся сын Віця, то яны, калі гэта было неабходна, прывязвалі малога за руку і нагу на печы, а самі займаліся гаспадаркай. Тым больш, што пасля старшынства ў калгасе Сальвук перайшоў на больш спакойную працу – вазіць калгаснае малако. Часу да проваду ў Пеці ў армію заставалася нямнога. Трэба было паспець перабрацца ў Васіліны і бліжэй да школы. Сабралі свае няхітрыя рэчы. Бялізну, касцюм, паліто, шытае маёй сястрой Ядзей. Знайшлі месца жыць у лапцёнкаў. Але тыя вырашылі зрабіць які-такі рамонт, і мы жылі яшчэ дзён 10 у памяшканні, якое планавалася пад краму. Памяшканне было сціплае, за печкай стаяў наш ложак. На Асяніны ў доме, дзе мы жылі, нарэшце адкрылі вясковую лаўку. І мы перабраліся да лапцёнкаў. Памяшканне, у якім я мелася правесці адна доўгія 3 гады, было даволі сціплым, і не магу сказаць, што яно было утульным. Гэта быў адзін пакой з адной драўлянай перагародкай і часткай пакоя, абвешанай пасцілкамі. Драўляная перагародка аддзяляла ўвесь гэты вялікі пакой ад кухні, але як толькі дзверы ў яе адчыняліся, то зімой холад сяней у хату заходзіў напрамую. У гэтым пакоі жылі 3 сям'і. Гаспадары, Міша і Марыя са сваёй дачкой, маці гаспадара Агата і я. Агата спала на печы. Дачка гаспадароў і я мелі свае ложкі побач, за ўмоўнай сцяной, утворанай адвешанай пасцілкай. Умовы былі амаль непрымальныя. Толькі блізкасць да школы і перспектыва мець Агату за няньку для дзіцяці прымусілі мяне пагадзіцца на іх. Незадоўга да разлукі Пеця паехаў у паставы па разлік за жнівень, верасень і кастрычнік. Атрымаў і маю зарплату. Аднак сваю не аддаў і не сказаў нават, колькі атрымаў. Адно ведаю. Ён, не параіўшыся са мной, аддаў свайму бацьку 1000 рублёў на арганізацыю провадаў. Амаль усё, што атрымаў. Мне было гэта вельмі непрыемна, і я плакала. Не ведаю, чаму так было ў той час. Магчыма, не ва ўсіх сем'ях, што фінансавыя пытанні вырашаліся ў асноўным мужчынамі. На провады ў армію, такі існуе звычай, запрасілі людзей. Было чалавек 35, бо вёска Чарэмушнікі Падзісенныя невялікая. У доме паставілі 2 рады сталоў, амаль як на дажынках, якія былі арганізаваны тут крыху раней. Музыкі і танцаў ніякіх не было.
Пілі, гаманілі, спявалі жаўнерскія песні. Не думаю, што былі значныя фінансавыя выдаткі. Некаторыя людзі прынеслі закусак, Сальвук нагнаў самагонкі. Так думаю, што тыя перададзеныя Пецем грошы на провады амаль усе засталіся бацькам. Больш таго, людзі давалі Пецю грошы на дарогу. Сабралі 360 рублёў, якія ён паклаў сабе ў кішэню. Даведалася аб тым пазней. То бок Пеця зусім пра мяне не падумаў, каб хоць часткова забяспечыць мяне фінансава. Да таго ж на тых провадах ён моцна выпіў. Мне было крыўдна і балюча. Пецю забралі ў армію 26 кастрычніка 1950 года на 3-гадовы тэрмін. Маіх хлопцаў-землякоў забралі на 2 гады. Чаму Пецю ўзялі на большы тэрмін? Па словах Пеці, магчыма з-за таго, што яго бацька быў пры немцах старастам вёскі. Гэта магла быць свайго рода помста савецкай улады. Хаця ў цывілізаваных грамадствах дзеці за дзеянні бацькоў звычайна не ў адказе. Аднак з іншага боку Сальвук пасля вайны не быў рэпрэсаваны, бо на самай справе ён дапамагаў перапраўляць партызан праз раку і прымаў іх у сваёй хаце, аб чым меў даведку ад партызанскага камандзіра. Такім чынам, я засталася адна. Жыла на сваю зарплату. Яшчэ мужу высылала 50 рублёў у армію. Сама кухарыла. Я адпусціла адну зарплату, каб купіць свініны. Дапамог брат Генік. Ён купіў палавіну кабанчыка прыблізна на 80 кілаграмаў, нарабіў кілбасак, скруціў і прысаліў паляндвічак, пасаліў сала. Частку мяса з костачкамі прысаліў у слоіках. Халадзільнікаў тады не было, і адзіным спосабам захаваць мясныя прадукты было саленне. Мне гэтых вырабаў хапіла на цэлы год, і я нават паправілася. Свёкар з Насцей дапамагалі вельмі рэдка, яны больш дапамагалі Надзі. Часам, калі Сальвук заязджаў да мяне з аказіяй, ён развозіў таксама пошту, то хваліў мае бурачкі. Я звычайна напярэдадні даставала костачкі з мясам са слоіка, вымочвала іх, а пасля гатавала нейкія першыя стравы. Доктара ці акушэра блізка не было, і мая цяжарнасць ішла так, як ішла. Я не правяралася. У сакавіку мне пастанавілі даць адкрыты урок. Звычайная практыка ў школах, каб прадэманстраваць сваю прафесійную прыгоднасць і узбагаціць жыццё настаўніка ў школе. На той час у мяне быў ужо даволі вялікі жывот, я ледзь хадзіла, і каб сябе зберагчы, я запратэставала, захварэла, і той адкрыты урок адмянілі. З 1 красавіка 1951 года пасля канікул пайшла ў дэкрэт. Сабралася і паехала нараджаць на радзіму у Дунілавічы, да возера Свідна. Адна гадуе маленькага сына. Жыла ў бацькоўскім доме, дзе гаспадаром быў брат Генік. У яго ўжо былі 2 дзяцей, сын Юра і дачка Ліна. Быў смешны выпадак, калі я купіла сабе кускавы цукар да чаю, а Юрачка, якому было тады 9 гадоў, агледзеў і паціхеньку гэтыя кусочкі ласаваў. Я была ўжо ў блізкім часе да першых родаў і, вядома ж, хвалявалася. Мая братавая, якая ўжо мела адпаведны досвед, па-добраму пасмейвалася з мяне. Раіла мне прагульвацца, хаця б хадзіць да сястры Ядзі. А мне даволі сур'ёзна балела спіна. Калі схаджу да сястры, то дадому ледзь-ледзь вярнуся. І вось, у 5 гадзін раніцы, 8 мая 1951 года, час важны для мяне і чалавецтва падзеі надышоў. Пачаліся схваткі. Брат як шалёны паляцеў і злавіў грузавую папутную машыну. У 6 гадзін быў ужо дома. Трэба было ехаць у бліжэйшую бальніцу, у Варапаева. Аня к гэтаму часу, як магла, мяне сабрала. Генік заскочыў у хату, і яны за ней паціху давялі мяне да кабіны, куды я ледзь залезла. Генік суправаджаў мяне да бальніцы, седзячы ў кузаве загружаным дровамі. У аддзяленні бальніцы мяне прыняла медсястра.
Ежы ніякай не далі, бо на гэты дзень усё ўжо было заказана. А я ж не снедала ў гэты дзень. Як лягла ў палату ў 7 гадзін раніцы, так да вечара на вайдзе і трымалася. Была такая слабая, што не магла падымацца. Перажывала, плакала. Ніхто з суседзяў па палаце не здагадаўся даць мне паесці, хоць бы кусочак хлеба. Зноў пачаліся схваткі. Здавалася, што я не магу ўжо і дыхаць. Са мной побач была толькі маладая акушэрка. Доктара не было ў гэты дзень, і на другі дзень таксама. Усё, што я магла рабіць, толькі айкала. «Не айкай!» – кажуць. «Тушся!» Лёгка сказаць «тушся». Я тады не ўяўляла, што слова такое значыць. Ніхто ніколі мне не растлумачыў, як гэта адбываецца. Мамы маёй побач не было. Усё ж пасля некаторых тлумачэнняў акушэркі стала зразумела, што ад мяне патрабуецца. Пасля кожнай патугі здавалася: вось-вось. Акушэрка амаль лямантавала. Вось галоўка паявілася, вось знікла, тушся! Нарэшце я нарадзіла. Маё дзіця закрычала пасля таго, як акушэрка тармаснула яго. Сын. 19:30. 8 мая 1951 года. Мой першынец заўважыў 4,5 кілаграма. Як медперсанал пазней казаў, гледзячы на яго, цар ляжыць. 8 гадзін вечара пасля родаў ляжу на голым стале, на адной прасціне, толькі ў бальнічнай сарочцы. Вельмі холадна. Прыйшла другая медсястра, быў час перазменкі. Пралежала да 22 гадзін. Ні доктар, ні акушэрка не правялі кантроль выйшаўшага паследу. Пазней аказалася, частка паследу засталася. Гэта магло стаць прычынай маёй смерці. Перанеслі ў палату, дзе я ледзьве сагрэлася. Раніцай мяне прыйшла наведаць братава Аня. Яшчэ праз пару дзён мая стрыечная сястра Эльвіра. Праз 8 дзён я была ў Дунілавічах. Пачаўся мастыт. Грудзі справа набраклі, было балюча. Не маглі выціснуць малака. Аня рабіла уколы, не ведаю з чым. Як сёння памятаюся рухі братавай і абстаноўку ў доме. Калі сыну было 3 тыдні, Гэнік і Аня паехалі на папутнай машыне ў Глыбокае, каб пахрысціць яго ў касцёле. Узялі з сабой толькі одну бутэлечку малака, то прыйшлося па дарозе назад шукаць маці, якая корміць дзіця, для дапамогі. Я не была з імі, бо няважна сабе адчувала, і падобна на тое, што мела высокую тэмпературу. Прайшло 4 тыдні ад нараджэння сына. У нядзелю пайшлі рабіць наш з ім здымак, каб паслаць Пецю ў армію. Не паспела я прысесці, каб сфатаграфавацца. Як у мяне літаральна жухнула кроў. Пачаўся крывацёк. Падклалі прасціну і павезлі дадому ў калясцы. Пачалі выклікаць хуткую дапамогу. Тая на выездзе ў Казлоўшчыне. Раяць: кладзіце лёд на жывот. Хуткая будзе толькі ў аўторак. Урэшце, ужо ў бальніцы доктар пачысціў матку. Частка паследу засталася ў ёй і была там 4 тыдні. Відаць, я была ўратавана Святым Духам. 16 чэрвеня 1951 года Петя прыехаў наведаць мяне і сына. Яму для гэтага далі 10 сутак, бо перад тым да ваеннага кіраўніцтва даслалі тэлеграму, што я ў цяжкім стане, амаль пры смерці. Адразу па прыездзе пагасцілі, размаўлялі пра жыццё, разглядалі і радаваліся сыну. Петя распавядаў пра цяжкае армейскае жыццё, як яны пілуюць лес па глыбокім снезе, які ставаў як пясочак на марозе, як там увесь час хочацца есці. У госці ў Дунілавічах мы нікуды не хадзілі. Я яшчэ не была крэпка здаровай. 10 дзён праляцелі вельмі хутка. Тым больш, што Петя, пабыўшы 1 дзень з намі, паімчаўся да бацькоў і родных. Прабыўшы там 3 дні, вярнуўся на кані разам са сваім бацькам і сястрой Надзяй, якія хацелі пазнаёміцца з унукам і пляменнікам. Начавалі і гасцілі ў Дунілавічах.
Пасля родаў я мела яшчэ 1 месяц адпачынку. Плюс у дадатак пачаліся канікулы. Таму прыбыла ў Дунілавічах да 8 жніўня. Трэба было вяртацца да рэальнага жыцця, да працы. Па мяне на кані прыехаў мой свёкар Сальвук. Было вельмі горача і душна, таму нованароджанага вырашылі прыкрыць ад сонца бярозкамі, прыбітымі да воза, каб стварыць хоць які цень. Я з Сальвуком сядзела спераду на лаўцы, першынец у калысцы ў пярыначцы. Час ад часу па дарозе спыняліся, каб падкарміць сына. Сальвук звычайна здымаў дзіця з воза і клаў яго ў калыску. У гэтай калысцы да таго гадаваліся мае пляменнікі Юра і Ліна Мажэйкі. Але кожны раз я хвалявалася, каб, не дай Бог, ён не выпусціў яго ненарокам з рук. Таму я нават вырашыла зменшыць колькасць такіх прыпынкаў. Дабраліся да чарэмушнікаў з прыходам кароў з поля, на заходзе сонца. Першую ноч лягла стомленая, спацелая. Дарога ў 30 кіламетраў заняла некалькі гадзінаў. Ехалі праз Варапаева, чарэмушнікі. У хаце Сальвука на той час кухня і спальня былі адгароджаныя. Майму маленькаму Пеценьку было тады 3 месяцы, а Віцю, нованароджанаму сыну Наські і Сальвука, было 7 месяцаў, і ён ужо сядзеў. Насця сустрэла няветліва. «Ну што, пахрысціла? Бацька праваслаўны, то і ён павінен быць праваслаўным». Я цэлую ноч плакала з гэтых слоў. Як я ўжо адзначыла, Аня і Гэнік пахрысцілі сына ў касцёле. Рэлігія аб'ядноўвае, але і падзяляе, відаць, таксама. Праз некалькі дзён вярнулася ў сваю старую кватэру да лапцёнкаў. Пачаліся мае будні ў чаканні вяртання Пеці з арміі. Сына, пакуль я працавала ў школе, даглядала Агатка. Як я вярталася, тая казала: «Ідзі, глядзі, кармі, забаўляйся». Вечарам я калыхала сына і адначасова пісала планы і рыхтавалася да заняткаў. Часам дзяўчаткі, якія прыходзілі да дачкі гаспадароў, бралі сына на рукі і гулялі з ім. Петя спачатку раз на тыдзень прысылаў пісьмы трохвугольнічкі без марак. Чым займаецца, куды хадзілі, што рабілі. А я ў адказ прыкладала ручку маленькага сына да ліста паперы, абрысоўвала яе і адпраўляла ў пісьме мужу. Першае слова, якое сказаў мой сын у 5 месяцаў, было «баба». Відавочна, што ішло яно ад бабы Агаты, якая праводзіла з ім шмат часу. Сына карміла грудзьмі да 4 месяцаў, а пасля пачала падкормліваць. Давала то яечка, то кашку манную. Мела спецыяльны кубак. Як у печы выпаляць, тады ставіла яго на жарок. У малачко, якое хуценька ў ім скіпіць, уваб'ю яечка, і вось, калі ласка, дабаўкі гатовыя. Манку мне 1 раз купіла Аня, па блату на складзе. У вольным продажы манкі тады не было. А то варыла для яго бульбачку з масілкам. Ну і, канешне, было малако, якое рэгулярна купляла ў гаспадара ці ў суседзяў. Сваёй няньцы Агатцы я плаціла 70 рублёў у месяц. Я зарабляла 410 рублёў. З іх на кватэру выдзяляла 30 рублёў. І яшчэ 30 рублёў гаспадарам выплачваў сельскі савет. Хлеб у той час каштаваў крыху больш за рубель. За 10 рублёў можна было купіць 10 яек ці паўкілаграма масла. Змагла купіць сабе зімняе паліто з тонкім лісцікам ваціну і з чарнабуркай за 500 рублёў. Да гэтага хадзіла ў асеннім паліто. Па некаторыя прадукты хадзіла раз на 2 тыдні на рынак у Казьяны. Спачатку даходзіла да Бальшака, а пасля ўжо праз мост у мястэчка. Рынак там быў не кожны дзень. Купляла ў асноўным толькі яйкі і масла. Аднойчы 25 сакавіка 1952 года вельмі змерзла па дарозе. Была апранута ў тонкае шаевётавае паліто з прыгожым каўняром, падобным на лісу, а на нагах былі гумовыя боты на драўляным каблучку, у якіх было вельмі нязручна хадзіць. Праўда, у мяне былі і скураныя боты на восень. Мой папачка меў запасы скуры, і мне пашылі боты, якія насіла 3 гады, у підвучэльні і пазней. У той час настаўнікаў не перагружалі мноствам паседжанняў і палетзаняткаў, як гэта было ў 70-80-е гады.
Ніякіх інструктараў і прапагандыстаў. Звычайна паседжанні настаўнікаў у школе праходзілі напрыканцы чвэрці. Аднак і навагодніх ёлак для дзяцей таксама не было. Магчыма, гэта можна было патлумачыць недахопам сродкаў і ўвогуле беднасцю людзей. У вёскі было даволі шмат дзяцей. Напрыклад, у мяне на пачатку працы ў класе было 25 вучняў. Дзеткі былі адзеты слабавата. У хлопчыкаў касцюмаў не было. Насілі тое, хто што ўмеў. У дзяўчатак былі карычневыя сукенкі з белымі каўнерыкамі. Былі акцябраты і піянеры. У школе тады дзяцей не кармілі, нават чай не давалі. Школа ў мяне займала ўсяго 4 гадзіны. У палове першай я была ўжо дома, таму ніякіх сабоек я не брала. Для сябе гатавала ежу ў печы. Мела кацялочак, пабяляны ўсярэдзіне. Варыла то бурачкі, то суп. Для сябе пякла бліны. Варыла зацірку, тушыла бульбу. Муку мела са свайго надзела ў чарэмушніках памерам 10 сотак. У 51 годзе купіла сяўбы яравой пшаніцы, якой мой свёкар Сальвук пасеяў, пажаў і змалоў. Вырасла пшаніца не надта, бо яе ніхто не палоў і не даглядаў. Тым не менш, Сальвук прывёз мне мяшок мукі, прыблізна 30 кілаграмаў. У 52 годзе мне выдзелілі 15 сотак для агарода між руччамі, што паміж васілін і чарэмушнікаў. Пасадзіла бульбу, капусту, бурачкі, моркаўку. За дапамогу ў пасадках я плаціла. Збожжа ў той год не сеяла. Пасевы даглядала сама. Брала сына ў каляску і ехала на свае соткі, каля кіламетра. Часам мне дапамагаў ці даглядаў сына, калі я працавала немы, які жыў насупраць майго агарода. Я была вельмі ўдзячна гэтаму чалавеку. Платы ён не браў, я магла яму толькі падзякаваць. Ураджай са свайго агарода зберагала ў вараўні лапцёнкаў, дзе мне быў выдзелены асобны катушок. У той жа год узялася гадаваць свінку, якую мне выдзеліў свёкар. Ён меў паросную свінню, гадаваў парасят і прадаваў іх на рынку. Мой матыў набыць свінку быў таксама выключна гаспадарчы. Меркавалася скарыстаць дробную бульбу, якую накапала са свайго агарода. Аднак свінка гэта аказалася няўдалай, хваравітай, і калі яе закалолі, то сала было ўсяго на 2 пальцы. У наступным 53 годзе агарод для мяне заставаўся, але паколькі свіння не ўдалася, дык бульбу я больш не садзіла, толькі градкі. Пеце ўдалося прыехаць у другі раз з армію ў сакавіку 52 года. З Валуек. Атрымаў адпачынак за добрую службу. Калі муж нечакана зайшоў у хату, сын сядзеў на печы, з хусткай на галаве, а я нешта варыла. Сын ужо пачаў хадзіць, мог зрабіць 4 маленькія крокі, бо я яго часта вадзіла за ручку па хаце. Сын з лёгкасцю пайшоў да бацькі, і той расчулены насіў яго на руках. Можна сказаць, наша сям'я ўпершыню па-сапраўднаму і па-добраму сабралася разам. Надвор'е было той ранняй вясной няўтульнае. Снег, балота, гразь. Петя на другі дзень пабег да бацькоў. Пасля пайшоў на васёлкі наведаць радню. 10 дзён праляцелі хутка, і мы зноў засталіся адны. Петя пры расстанні расчуліўся, абдымаў сына і плакаў. Петю адвезлі ў паставы на кані, дарогі ўжо былі крыху падсохшыя. Лета 52 года я праводзіла ў Дунілавічах. У ліпені, калі сыну было толькі год і 2 месяцы, адважылася паехаць у Мінск па пакупкі. Як тут, у Канадзе, кажуць, на шопінг, хоць і баялася пакінуць сына на гэты час. Так выпала, што ў сталіцу па пакупкі сабралася група дунілаўскіх жанчын на выдзеленай для гэтай мэты грузавой машыне, бо ў нашых крамах ніякага выбару прамтавараў не было. Я ж была маладая жанчына, і хацелася прыадзецца і выглядаць прыгожай. У Мінску хадзілі па некалькіх крамах, у адной з якіх мне прыглянулася тканіна пясочнага колеру на паліто на восень. Я да гэтага насіла зімняе паліто без каўняра, перашытае маёй сястрой Ядзяй са старога. Яно не надта грэла, і я падзявала пад яго свэтар, звязаны мной з трусовай шэрсці яшчэ ў 44 годзе. Гэта паездка была для мяне з прыгодамі.
Мы дамовіліся з жанчынамі-спадарожніцамі, што пакуль яны будуць абедаць, я забягу ў патрэбную мне краму, куплю тканіну і хуценька вярнуся. Купіла тавар, выйшла на вуліцу, села не ў той аўтобус і пакуль разбіралася і вярнулася на месца, дзе мяне меліся чакаць, то нікога там не знайшла. Нешта падобнае здарылася са мной аднойчы ў Вільні. Як я высветліла пазней, наш шафёр быў даволі злосным, сказаўшы: «Я не збіраюся ехаць па начы, няхай сабе едзе аўтобусам». Рушыў дадому. А тады не так проста было знайсці той аўтобус. Маршрутныя аўтобусы ў Дунілавічы тады ўвогуле не хадзілі. Прыйшлося мне набірацца самой. Спачатку выехала за горад, дзе мне ўдалося спыніць грузавую машыну, якая ехала на вілейку. Машына везла нейкую вапну, крытую брызентам, але месца ў кабіне шафёра было свабоднае. Далей, на шчасце, злавіла яшчэ адну грузавую машыну. Ад таго пункта да Дунілавіч заставалася 20 кіламетраў. Калі прыехалі на месца, пачынала цямнець, і я падумала, што будзе няёмка стукацца ў хату ў такі час, каб знайсці месца пераначаваць. У мяне ўзнікла ідэя, што трэба прытуліцца там, дзе людзі працуюць ноччу. Магчыма, гэта ідэя прыйшла мне, калі мы прыязджалі каля пякарні, дзе вельмі смачна пахла хлебам. Я выйшла і цэлую ноч прабыла там, купіўшы булачку свежага хлеба. Раніцай мне паказалі дарогу на Дунілавічы, куды я прыйшла чуць жывая. Ды ўсё ж паліто мне сястра пашыла, і такім чынам мае прыгоды былі кампенсаваныя. Сям'я ў зборы. Нарэшце, восенню 1953 года з арміі вярнуўся Пеця, і наша сям'я стала жыць разам. Паколькі ў лапцёнкаў было цеснавата, то ў кастрычніку мы пераехалі на новую кватэру, да сям'і Стэпкі. У хуткім часе нас прыязджаў адведаць Пецю сябар Геннадзь Кіёнак. Самі жылі добра, кахалі адно аднаго. Пецю далі весці урокі матэматыкі і нават некалькі гадзін нямецкай мовы. Купілі кабанчыка і закалолі, каб мець што есці. Свёкар Сальвук дапамог купіць нам карову Чарнулю. Карова ў вёсцы – асноўная карміліца, аднак купілі яе і таму, што малочныя прадукты былі неабходныя не толькі малому сыну, але і Пецю. На жаль, ён прывёз з арміі язву страўніка. Ну якая там, у Архангельскай вобласці ежа? Ды дадайце сюды тое, што ён служыў у страйбаце, будаўнічы батальён, куды яго прызначылі. А жаўнеры там працавалі вельмі цяжка. Маладыя 20гадовыя людзі пілавалі лес, тралявалі на плячах і грузілі яго ўручную на машыны. Перад дэмабілізацыяй яму прапаноўвалі легчы ў шпіталь, але ж хацелася дадому. Хвароба непакоіла мужа некалькі дзесяцігоддзяў. У 54 годзе ў яго здарыўся крывацёк. Ён паехаў паступаць у інстытут. Дакументы былі пададзены ў Мінск, аднак яны недзе згубіліся. Пеця паехаў тады ў Мазырскі педагагічны інстытут і паступіў на фізіка-матэматычны факультэт. Вось там ён упершыню сур'ёзна захварэў. Быў такі слабы, што калі вяртаўся назад, не мог залезці ў вагон. З Мазыра паехаў напрамую аж у Вільню, да вядомага доктара Івантэра, а той, паставіўшы дыягназ, даў накіраванне ў пастаўскую бальніцу. У 54 годзе ў нас нарадзіўся другі сын, Гена. У гэты раз роды прайшлі без вялікіх прыгод. У кастрычніку ў хаце Стэпкі справілі хрэсьбіны малодшага сына, у адведкі прыехалі родныя, мае, сястра Ядзя, брат Генік з Аняй і Пецевы, бацька з мачыхай, сястра з мужам, родныя Сямёнавіч. Усё ж, відаць, такі лёс жанчыны, што яна ўсё жыццё мае клопаты, то з дзецьмі, то з мужам, то з гаспадаркай. У канцы 54-га, пачатку 55-го года Пеця ляжаў у пастаўскай бальніцы на лячэнні 2 месяцы. Малодшаму сыну было толькі паўгодзіка, калі я паехала 8 сакавіка адведаць Пецю. Завязла тое-сёе з прадуктаў, пагаварылі крыху, пакуль мяне чакаў Войцэх, гаспадар нашай кватэры, з якім я прыехала ў паставы на кані.
Нягледзячы на вясну, было вельмі холадна, каля 25 градусаў марозу, а мы дабіраліся на калгасным кані 6 гадзін у паставы, і 6 гадзін заняла дарога назад. Змерзла страшэнна. Маленькі Гена ўжо, магчыма, да гэтага быў не зусім здаровы. Трэба ж такому здарыцца, я яшчэ пакарміла яго грудным малаком адразу з дарогі, і ён моцна захварэў. Высачэнная тэмпература, кашаль. Як умела паставіла яму дрыжачымі рукамі 4 банічкі, паліла лучынку, 2 банічкі на адзін бок, 2 на другі на маленькія плечыкі. Месцы, дзе былі банькі, пасінелі. Вельмі хвалявалася і перажывала. Гаспадар Войцах ноччу паехаў у вёску цёплая. Па фельчарку, якая рабіла, здаецца, уколы з камфарай. Яна раіла не ісці ў школу. Магчыма, гэта першая хвароба спарадзіла яшчэ 3 запаленні лёгкіх у малодшага сына, у 9 месяцаў і пазней, калі яму было 7 і 10 гадоў. У 56-57 навучальным годзе мы працавалі ў шкіралёўскай 7гадовай школе. Працавалі там 2,5 гады, а затым перабраліся ў вёску Дварчаны, цэнтр калгаса за радзіму, куды перавялі няпоўную 7годку, пакінуўшы ў шкіралях пачатковую школу. Абедзве вёскі знаходзяцца па суседству ў 2 кіламетрах адна да адной. У шкіралях Пецю было прапанавана выкладаць фізіку і матэматыку, а мне вучыць у малодшых класах. Перш чым перабрацца з Васілін на новае месца працы, я паехала ў разведку адносна жылля. Даехала да Дварчан на папутцы, а далей мне паказалі, як прайсці на шкіралі. Спачатку ішла па шашы на Вярэнькі, а затым пасля машын на трактарнай станцыі павярнула каля хутара, дзе жылі рагіні, на шкіралі. Дабраўшыся, зайшла ў адну з першых хат, дзе жылі Франя і Ганерык Красоўскія. Расказала пра мэту свайго візіту. Яны пагадзіліся нас прыняць. Перабраліся мы з прыгодамі. Па нас прыехаў у Васіліны на машыне Зынусь Красоўскі, сусед гаспадара нашай новай кватэры. На кузаве была розная наша маёмасць, уключаючы карміліцу Чарнулю. Я з дзецьмі ехала ў кабіне, а муж наверсе, у кузаве. Трэба было пераязджаць мост, які быў у вельмі кепскім стане. Фактычна, такі часовы паслязімовы мост. Кіроўца ўсё ж вырашыў праскочыць. Толькі ён пераехаў, усе тыя дошкі, што складалі мост, пасыпаліся ўніз у ручай. Гэта быў цуд. Мы ж маглі пакалечыцца і загінуць. Была сярэдзіна жніўня 1956 года. Нашы гаспадары ў шкіралях працавалі ў калгасе. У іх дом быў невялікі, але пакой, выдзелены нам, быў даволі добры, утульны, сонечны, з 4 вокнамі. У ім мы ўсе размясціліся. 2 дарослых і 2 дзяцей. У іх таксама было 2 дзетак. Старэйшы сын Генусь і дачка Галінка. Галінка, малодшая за нашага старэйшага сына, стала называць майго мужа Пецю папам, так, як яго называў і наш сын. Гаспадары жылі ў пярэднім пакоі, адразу пры ўваходзе праз сені. Вялікая руская печ і кухня ў гэтым пакоі былі адвешаны пасцілкай. Гаспадар часта спаў на печы. Гаспадыня была акуратная, варыла смачна і мяне навучыла пячы булачкі, піражкі і шмат чаго іншага. Харчаваліся мы асобна. Усё ў нас з ёй было ў згодзе. Гаспадыня ўставала раней, а пасля уступала месца ля печы мне. Я з раніцы часта пякла бліны і гатавала абед. Хлеў у гаспадара быў прасторны. Так што нам удалося размясціць там не толькі карову, але і прыкупіць кабанчыка. Як жа ў вёсцы без гаспадаркі, хоць мы і настаўнікі. Курэй не заводзілі. Нам быў выдзелены і зямельны надзел. Сотак 20-30 недалёка ад школы, за могілкамі. Зямля была ў большасці пры гліне. Там сеялі бульбу, а дзе была крыху пры пясочку, рабілі градкі для гародніны. Раз у нас была карова, то трэба было для яе нарыхтоўваць сена на зіму. Пеця яшчэ ў ліпені зрабіў гэту работу ў Навасёлках, дзе лесніком працаваў яго дзядзька. Прыйшлося перавезці з далёкай сена на новае месца.
Свята ў вёсцы мы мелі няшмат. Вельмі рэдка прывозілі кіно. Аднойчы з настаўнікамі стралялі з малакалібернай вінтоўкі. Так, для задавальнення. Пайшлі да лясочка. Я, першы раз узяўшы стрэльбу ў рукі, прыцэлілася, як падказвалі. Стрэліла ў кансервную бляшанку і адразу патрапіла. Удваіх часта ў выхадныя дні хадзілі збіраць грыбы. Рубяжанскі лес быў амаль побач, за кіламетр. Былі сезоны, калі добра раслі адны барвікі. Смажылі іх, сушылі. Радавалі дзеці. Аднойчы старэйшы прынёс мне букет жоўтых кветак. Знайшоў іх на балотцы каля лазні, набраўшы вады ў боцікі. Яму было 5 гадоў. Зрэдку на святы арганізоўвалі застоллі. Першы раз з Польшчы прыехаў наведаць нас мой брат Дорык. З гэтай нагоды мы запрасілі нашых калег-настаўнікаў, і застолле было ў нашым пакоі. На той час на сталах стаяла толькі самагонка. Ніякага віна не было. І мы гналі самагонку, і да прыезду госця таксама. Бывала, каштавалі яе і закусвалі там, дзе і гналі, правяраючы яе мацунак як непасрэдна, так і па тым, як яна гарыць. Праўда, такое бывала не так часта. Аднойчы наша гаспадыня пашкадавала нас, кажа: «Зрабіце самагонку, а я вам дапамагу яе прадаць». І сапраўды, мы выгналі 10 літраў, а яна, прадаўшы гэта оптам, прынесла нам плату 150 рублёў. Пасля дэнамінацыі ў 61 годзе адна паўлітарка каштавала 75 капеек. Вёска Шкіралі была тады нелегальным цэнтрам па самагонцы ва ўсім раёне. Калі прыязджаў мой брат Дорык з Польшчы, то мы ўсёй сям'ёй разам з імі ездзілі ў госці ў Дунілавічы. Малому Геначку было 2 гады. Амаль па суседству жыў ксёндз, які нядаўна вярнуўся з далёкай Сібіры. Мой брат Генік папрасіў пахрысціць маленькага, што і было зроблена. У Шкіралях мы пражылі 2,5 гады. Як я ўжо адзначыла раней, мы вымушаны былі зноў перабірацца ў другую школу. У Дварчанах мы купілі хату. Нарэшце, упершыню мы мелі сваю. Гэта здарылася 2 лютага 1958 года. На жаль, гаспадары, якія з 2 дзяўчынкамі доўга чакалі свайго выезду ў Польшчу, пакінулі яе ў зусім неналежным стане. Хата была недагледжаная, з голымі абшарпанымі сценамі, халодная зімой. Гаспадары, выехаўшы, не пакінулі ні ахапкі сухіх дроў у пуні. Нашы дзеці хукалі пад коўдрай, каб сагрэцца. Мой Пеця прывёз дроў, але яны былі сырыя. Гарэлі і грэлі кепска. Ён для распалкі нават шукаў па кутах хоць якое сухое паленца. У дадатак у хаце было поўна, не паверыце, клапоў. Клапы проста кішма кішэлі на печы. Я апрацоўвала заселеныя месцы газай і нават падпальвала іх, ад чаго ледзь не нарабіла пажару. Што тут казаць, жылі ў той час людзі небагата. У некаторых дамах, хоць вельмі рэдка, можна было ўбачыць нават земляную падлогу. У сувязі з гэтымі клапамі мы поўнасцю развалілі гэтую печку летам, абадралі старыя шпалеры і панаклеілі новыя. Пазней сцены паштукатурылі. Замест разваленай печкі паставілі новую, крыху меншую, і дадалі пліту. Гэта печка прастаяла даўжэй, да 79-го года, калі мы ўсталявалі паравое, вадзяное ацяпленне і дабудавалі кухню. У 63-м годзе дабудавалі трысцень, у якім размясціўся наш парадны пакой, дзе для абагрэву быў пастаўлены кафляны шчыток. Прыйшлося шмат папрацаваць, каб давесці хату да ладу. Грошай на ўсё не хапала. У нас у першыя 2 гады не было нават фіранак на вокнах. І можна было зазірнуць у хату, бо ад дарогі яна была не больш за 7-8 метраў. Па ўсялякія патрэбныя тавары трэба было ехаць у паставы. Папутнымі машынамі, рэйсавыя аўтобусы тады ў вёскі не хадзілі. Хата была не такая ўжо і вялікая. Спальня на ўсіх, кухня, сені.
Спальня была агароджана перагародкай ад кухні, дзе стаяла руская печ і збоку яшчэ пліта, як для ацяплення, так і для кухарскіх спраў. Для сваёй гаспадаркі змайстравалі хлеў з металічных форм, якія сяляне нацягалі з нямецкіх бліндажоў часоў Першай сусветнай вайны. Аднак такі хлеў быў даволі халодны. Ужо пазней мы пабудавалі хлеў з бярвення, а таксама вараўню і невялікую лазню. Вядома ж, была і гаспадарка, каровы, парасяты. Халоднай вады ў доме і, натуральна, гарачай не было. Бялізну мыла ў некалькі этапаў. Спачатку грэла гарачую ваду, мыла бялізну, пасля выносіла на вуліцу для таго, каб яе выпаласкаць у ванне. Ваду бралі ў вясковай калонцы агульнага карыстання, што была побач з домам. Сушылі на гары у падстрэшшы. Рукі зімой на вуліцы ад мыцця былі чырвоныя. Пральная машына з'явілася ў нас толькі ў 62-м годзе. Грувасткую і цяжкую прывезлі яе аж з Вільні. Як мыліся самі? Спачатку ездзілі ў гарадскую лазню, а пасля хадзілі ў лазню да аднаго суседа. Тая тапілася па-чорнаму, а потым да другога суседа. У іх лазня была зроблена на больш сучасны манер. У лазню хадзілі раз на 2 тыдні. Пераехаць-то мы пераехалі, але я працавала яшчэ ў шкіралях 58-59 навучальнага года. Бо ў Дварчаны, цэнтр калгаса Зарадзіму, пакуль што перанеслі толькі старэйшыя класы. Кожны дзень прыйшлося хадзіць у шкіралі, і старэйшаму сыну ён хадзіў туды ў першую змену, а я вучыла ў другую. Старэйшы сынок хадзіў пяшком у шкіралі, калі яму было 6-7 гадоў. 2 кіламетры па шашы і яшчэ 1 кіламетр па палявой дарозе у любое надвор'е. Слава Богу, ён ніколі не хварэў. Я ж хадзіла 2,5 кіламетры напрамую ў гумовых ботах, часам і спраз балота, і па гразі ў вёсцы. Толькі ў 59-60 годзе была адчынена пачатковая школа ў Дварчанах, пасля таго, як я з некалькімі бацькамі схадзіла ў Рана і прасіла аб гэтым, бо малым дзецям было далекавата хадзіць у суседнюю вёску, асабліва ў Непагаць. Калі куплялі хату, то не мелі дастаткова сваіх грошай, каб выплаціць за хату ўсю суму разам. За хату мы заплацілі 9 000 рублёў, а наша першая зарплата была 1100 рублёў разам, 600 Пецева і 500 мая. Таму мы пазычылі 4000 рублёў у добрых людзей, за што я ім да сёння вельмі ўдзячная. У дадатак такую ж суму ў крэдыт нам выдзеліў калгас. З калгасам мы разлічыліся даволі хутка, бо ў банку адкрылі крэдыт на суму 3000 рублёў. Аднак у даўгах, хоць і невялікіх, мы былі аж да якога 70-го года. Жылі ў тыя часы бядней, але весялей, а ўжо як выплацілі за хату, мы сталі больш свабоднымі. Між сабой мы жылі добра. Часам ляжам у нядзелю адпачыць і плануем сваё далейшае жыццё. Як дабудуем да хаты новы пакой, дзе будзе тэлевізар і гэтак далей. Трэба было жыць так, як выходзіла. Нягледзячы на даўгі, пашылі Пецю суконнае паліто з каракулем. У хуткім часе перакрылі страху дранкай, якую нам падарыў Сальвук. Вялі сваю гаспадарку. Карова, свінні, куры. Усіх трэба было напаіць, накарміць. Карова цялілася зімой. Цялят першыя гады не здавалі. У дадатак Пеця развёў ферму трусоў. Ён гэтым займаўся яшчэ ў дзяцінстве на пачатку вайны. Таму мелі сваё мяса, якое салілі, капцілі ці вялілі. Летам мяса не куплялі. Малако і масла мелі сваё. За ўсімі гэтымі здабыткамі стаяла кожнадзённая руцінная праца. Але сілы жадання на тое хапала. Хацелі жыць лепей, багацей, хутчэй стаць на ногі. Мы не мелі значнай матэрыяльнай падтрымкі ад сваіх родных. У 61-м годзе пасадзілі сад. Тады садзілі сад у школе, і мы заказалі сабе на першы раз 10 яблынек, праз 2 гады дакупілі яшчэ 15. Ад былых гаспадароў нашага дома мы прыдбалі толькі 2 слівы. Больш у садзе, апроч флёксаў, нічога не было. Але, на праўдзе, былым гаспадарам
належаў даволі вялікі сад, які знаходзіўся насупраць хаты праз дарогу і, паводле дагавора куплі-продажу, мусіў быў належаць нам. У ім было пару дзясяткаў яблынь, і мы карысталіся садам 2 гады. Я зараз думаю, што мы маглі б нават свой куплены дом перанесці ў гэты сад. Было б вельмі файна. Аднак мы не мелі адпаведнага досведу і былі не надта рухавыя. Хутка, па нявысветленых прычынах, тэрыторыю саду падзялілі на 2 участкі, якія выдзелілі навасёлам. Там паставілі дамы, і мы поўнасцю страцілі свае правы на той сад. Наш жа сад увайшоў у сілу толькі праз якіх 10 гадоў. Праз нейкі час мы рассадзілі шмат сліў і чарэшань, асабліва па заходняй мяжы нашага ўчастка ўздоўж рова, які быў пракапаны для сцёку прыдарожнай вады. На ўсходняй мяжы ўчастка, а мы мелі 25 сотак, расла пара прыгожых старых пад 100 год дрэў – дуб і ліпа. Вясной душу радаваў ручаёк, які працякаў унізе нашага агарода. Дарэчы, там у канцы агарода была і больш урадлівая глеба. Той кусок мы называлі Украінай. У пачатку жыцця ў дварчанах быў вельмі добры настрой жыць. І гэта быў, бадай, найлепшы перыяд ва ўсім маім жыцці. І хоць не было нейкіх значных забавак, не было магазіна, электрычнасці, але было весела і добра. Мы так жылі, як жылі ўсе людзі. Вечарамі, бывала, лягу і чытаю кніжку пры газавай лямпе. Тэлевізара не было, а дзеці тоўхаюцца насупраць на другім ложку. Мы радаваліся нашым дзецям. Яны вучыліся на выдатна, спявалі дуэтам на школьных і клубных канцэртах у сваёй і суседніх вёсках, куды іх разам са школай вазілі на крытай бартавой машыне. Часам познім вечарам ездзілі ў паставы паглядзець кіно. Напрыклад, шматсерыйны фільм «Прафесар Вільчур». Звычайна нас, настаўнікаў, збіраў старшыня калгаса Усовіч. І мы па дарозе туды і назад спявалі песні. 10 раз на месяц у вёску прывозілі кінафільмы. Звычайна іх глядзелі ў хаце кінамеханіка, нашага суседа. Электрычнасці ў вёскі яшчэ не было, таму тэхніка працавала ад генератара. Малыя сядзелі прама на падлозе, а мы насілі з сабой табурэткі, а той проста стаялі. У 61 годзе купілі тэлевізар. У тым жа годзе ўсёй сям'ёй змаглі з'ездзіць у Маскву, дзе жыў Пецяў родны дзядзька Тимофей, брат Сальвука. У 1963 годзе у Польшчу да маёй радні. Пеця ездзіў на экзамены 2 разы на год, аж да заканчэння Мазырскага педінстытута. У 63 годзе у Дварчанах пабудавалі новую 8-гадовую школу, у якой мой муж быў прызначаны дырэктарам. У 65 годзе загадчык Аблана прапаноўваў яму заняць пост дырэктара сярэдняй школы нумар 1 у Паставах, аднак Пеця не захацеў пераязджаць у горад. Дзеці нашы добра вучыліся і абодва паступілі ў вышэйшыя навучальныя ўстановы. Старэйшы сын у 68 годзе, малодшы ў 70-м, і паспяхова іх скончылі. Натуральна, што мы стараліся ім дапамагчы як маглі, і грашыма, і прадуктамі. Вучыліся яны ў амаль адзін час. Стыпендыі ў абодвух былі каля 30 рублёў. Іх хапала хіба што на абеды. Трэба ж было дадаць на іншыя расходы, да адзець маладых хлопцаў. Я ведаю, што яны стараліся па магчымасці зарабіць для сябе дадаткова ў пазавучэбны час. Відавочна, што не ўсё па жыцці праходзіла гладка, бязвоблачна. Мы перажылі некалькі сур'ёзных выпрабаванняў у сярэдзіне і канцы 70-х. Выкідыш, непрадугледжаныя новыя грашовыя даўгі. І, як вынік, злоўжывання мужам моцнымі напоямі. У 63 годзе мы з мужам задумалі мець яшчэ адно дзіця. Мне хацелася, каб гэта была дачушка, мая абаронца і памочніца. Мы з Пецем нават загадзя марылі, што зваць будзем яе Ірачка. Аднак мая цяжарнасць праходзіла не ў правільным кірунку. У пачатку снежня на 5-м месяцы цяжарнасці паехала на праверку да доктара. Сказалі, што сэрца ў дзіцёнка б'ецца слаба. Паклалі ў шпіталь на 2 тыдні, каб даследаваць, як казалі раней, на зберажэнне.
Адпусцілі дадому, але не абмяжоўвалі фізічную актыўнасць. У канцы студзеня на зімовых канікулах мне стала вельмі кепска. Прыйшлося зноў ехаць у шпіталь, дзе ў мяне нарадзіўся мёртвы хлопчык. Сваім дзецям нічога пра гэта не распавядала. Мы ж абое вельмі перажывалі за нашу няўдачу. У 69-м годзе на нас звалілася яшчэ адно ліха. Петя паехаў паставы памесячную настаўніцкую зарплату. З кім ён сустракаўся і дзе быў, то ўжо таямніца. Аднак вынікам сталася тое, што ўсе грошы, якія ён атрымаў у банку, прапалі. Ці то ён іх згубіў, ці то іх хтосьці ўкраў. Прызнаўся мне не адразу, а толькі праз некаторы час. Напазычыў грошай у людзей, каб пакрыць гэтую страту і выплаціць настаўнікам патрэбныя грошы. Я не магла прыйсці ў сябе і была ў адчаі. Многа плакала. Здавалася, толькі разлічыліся з даўгамі, якія патрацілі на аднаўленне свайго дома. І вось такі подлы ўдар. Што было рабіць? Вядома, трэба было аддаваць грошы. Настаўнікі так ніколі і не даведаліся пра нашыя грашовыя клопаты. Аднак тое было яшчэ не ўсё. З такой роспачы Петя пачаў прыкладацца да бутэлькі. Мае ўгаворы ніяк не дапамагалі, даходзіла да бойкі. Канешне, гэта ў многім залежала ад яго самога, але і тагачасная атмасфера таму спрыяла. Людзі зараблялі няшмат, мо таму і многія суседзі пілі гарэлку без меры. Да чаго цярпялівыя жанчыны ў вёсцы. Свае даўгі змаглі аддаць праз 5 гадоў. Тады ж і Петя прыйшоў да розуму і супакоіўся. Аднак да гэтага часу ў снах магу бачыць яго выпіўшым. Такі цяжкі быў той перыяд, каштаваў мне шмат нерваў і здароўя. У Дварчанах мы працавалі да канца сваёй настаўніцкай кар'еры. Я пайшла на пенсію ў 83-м годзе, а Петя ў 90-м. Перад самым выхадам на пенсію мне давялося працаваць даволі інтэнсіўна, на 1,5 стаўкі, але было ўжо цяжкавата правесці па 6 урокаў кожны дзень. Ды дом, ды гаспадарка. Наша праца была неаднаразова адзначана кіраўніцтвам. У прыватнасці я атрымала грамату рана, Петя грамату аблана. Абое атрымалі медаль ветэран працы. Смак жыцця на пенсіі. Наша жыццё ў 80-е 90-е збольшага круцілася вакол нашага дома і гаспадаркі. У гэты перыяд у мяне пачалі праяўляцца розныя хваробы. На пачатку з'явіліся болі ў сэрцы, пазней далучыўся высокі ціск. Аднойчы на гэтым фоне здарыўся моцны прыступ арытміі. Відавочна, што ён быў звязаны з фізічным ператамленнем. Днём капалі бульбу, пасля абеду збіралі яблыкі. Вечарам я пайшла ў лазню і толькі пасля 11 гадзін лягла спаць. Паднялася рана рабіць сняданне дзецям, якія ў нас гасцілі, якія збіраліся ў гэты дзень ад'язджаць. Але, узяўшыся абабраць бульбы на дранікі, не змагла тое зрабіць. Сіл ніякіх не было. Моцна балела галава, пацямнела ў вачах. Старэйшы сын, памерыўшы пульс, які быў вельмі частым і з перапынкамі, неадкладна выклікаў хуткую дапамогу. Год перад тым я была ў доктара, які выпісваў мне розныя лекі ад ціску. Адносіны мае да свайго стану былі не зусім правільнымі. Няроўна б'ецца ці баліць сэрца, паляжу, адпачну. Падняўся ціск, вып'ю таблетку і забудуся да наступнага разу. Доктар на прыёме запытаўся: «Вы гаспадарку трымаеце?» «Так», кажу. «А ці ловіць ваш муж рыбу?» «Бывае, але няшмат мае на то часу». «Мая вам парада. Арганізуйце яму рыбалку хаця б раз на тыдзень на канікулах і едзьце з ім разам лавіць рыбу, і ваша здароўе значна палепшыцца». Адказала доктару, што ў бліжэйшы месяц гэта, напэўна, будзе магчыма, але вось пасля пачынаецца сенакос. Вось так у вас усё работа і работа ў вёсцы. Сапраўды, настаўніку, які апроч школы яшчэ вядзе натуральную гаспадарку, няма часу прадыхнуць. Аднойчы сустрэла на рынку знаёмую настаўніцу. Разгаварыліся. Яна ўжо 5 гадоў як на пенсіі і вельмі здзівілася, што я ўсё яшчэ даю кароў. Кажа:
Я куплю паўлітра малака, мне хапае, але я сплю ранку да 7 гадзін. Вядома ж, яна мела рацыю. У нашай вёсцы дайшло да таго, што кароў летам пачалі выганяць у поле ў 5 гадзін раніцы, а да таго карову трэба падаіць. Дык старшыня калгаса настойліва папрасіў вяскоўцаў не гнаць кароў у стады раней за 6 гадзін, бо папросту перашкаджаюць некаторым людзям адпачываць. Выган кароў звычайна гэта даволі шумны працэс. Мэканне і бэканне жывёл ды галоснае абмеркаванне людзьмі жыццёвых праблем. Ніжэй я прывяду прыблізны наш расклад у розныя сезоны ў 70-80-е гады. Зімовы расклад. 6 раніцы. Пад'ём, адзецца, памыцца, прывесці сябе ў парадак. 6:15, 7:30. Кармленне гаспадаркі. Напаіць і даць сена карове, падаіць яе, замяшаць ежу і даць свінням, сыпануць корм курам. 7:30, 8:15. Прыгатаваць сняданне і паснедаць. 8:15, 8:30. Дарога ў школу. 8:45, 13:30. Заняткі ў школе. 13:30, 14:30. Заняткі ў танцавальным гуртку. 15:00, 16:30. Абед дома. 16:30, 17:00. Паход у магазин. Прапаліць печку для паравога абагравання. 17:00, 18:00. Кармленне гаспадаркі. 18:00, 20:00. Падрыхтоўка да заняткаў. Працоўныя планы, праверка сшыткаў. 20:00, 22:00. Вольны час. Тэлебачанне, іншае. 22:00, 23:00. Падрыхтоўка да сну. У дадатак. Мыццё бялізны раз на 2 тыдні, па магчымасці нарыхтоўка дроў. Вяснова-восеньскі расклад. Расклад заняткаў у гэтыя сезоны пададзены падобным чынам, як і ў зімовы перыяд, за выключэннем характару работ на прысядзібным участку. Вясной сяўба, восенню уборка ўраджаю. І сяўба, і уборка ўраджаю не выключаюць працу ў школе і іншых хатніх абавязкаў, згаданых вышэй. Сяўба. Падрыхтоўка насення, вываз гною з хлява, апрацоўка пладовых дрэў у садзе, падрыхтоўка градак пад гародніну, пасадка бульбы і іншае. Уборка. Уборка гародніны, па меры гатоўнасці, і часткова іх кансервацыя. Копка бульбы. Для нас дваіх займала 2-3 тыдні. Збор яблыкаў, заворванне глебы на зіму і іншае. Летні расклад. Канешне, летні расклад істотна адрозніваецца ад іншых сезонаў. Мы не займаемся ў школе з дзецьмі, але ўсе хатнія абавязкі застаюцца ды дадаюцца клопаты па доглядзе саду і агарода. Адных праполак даволі шмат, залежыць ад таго, колькі пасеялі. Звычайна праполкай градак займалася я з самага рання, выгнаўшы карову і паснедаўшы. З рання, таму што не так горача. Сонца, падымаючыся вышэй, прымушае шукаць працу ў цянёчку. У дадатак, праполку на сваім прысядзібным участку трэба было сумяшчаць з праполкамі на школьным участку і ў калгасе. Як ні дзіўна, але летам, калі мы, настаўнікі, маем даволі доўгія канікулы, дадаецца шмат грамадскіх абавязкаў, якія не даюць магчымасці нават падумаць, што мы маглі б кудысьці паехаць на адпачынак. Дарэчы, ніколі не былі на моры. Так настаўнікі мусілі браць на сябе наступныя абавязкі. Па доглядзе калгасных буракоў на плошчы 15-20 сотак. Палоць, прарываць, восенню выбіраць. Працаваць на сушцы калгаснага збожжа падчас уборкі ў ліпені-жніўні ў начныя змены. Пеця не менш за 8 начэй і я не менш, чым 5 за сезон. Пару тыдняў летам трэба было працаваць з дзецьмі на прышкольнай сядзібе, праполка агарода. У жніўні на працягу 3 дзён праходзіла раённая настаўніцкая канферэнцыя. Вы запытаеце, чаму мусілі? Адказ на такое пытанне мае 2 кампаненты. Па-першае, маральны. Настаўнік – гэта прыклад на вёсцы і мусіць дапамагаць грамадству. Другі – практычны. Настаўнік карыстаецца калгаснай уласнасцю,
зямлёй, прысядзібны ўчастак надзел зямлі ў іншым месцы, лугам, касьба сена, і, як вынік, павінен адпрацоўваць гэтыя льготы. У дадатак настаўнікі, якія мелі кароў, мусілі самі нарыхтаваць сена. Звычайна час сенакосу займаў не менш як 3 тыдні і ўключаў касьбу, сушку, дастаўку канём з поля дадому, звычайна 3 кіламетры ў адзін бок. Уявіце, накласці адзін воз ужо гатовага сухога сена і прывезці яго з поля займала як мінімум 3 гадзіны часу. А на карову трэба было нарыхтаваць 12 вазоў, а адзін сезон мы мелі 2 каровы. Апроч гэтага, у гарбачоўскія часы у дадатак да прысядзібнага ўчастка ў вёсцы выдзялялі да 1 гектара зямлі, дзе звычайна сеялі збожжавыя культуры. І гэта быў яшчэ адзін клопат, які толькі на першы погляд выглядаў лёгкім заняткам, калі нават мець на ўвазе тое, што калгас дапамагаў гэту плошчу засеяць. Відавочна, што пасля таго, як пайшла на пенсію, характар маіх заняткаў істотна змяніўся. Не трэба было працаваць у школе. Я магла сабе дазволіць больш адпачываць. Наводзіла парадак у доме, а то, бывала, прала суконныя ніці. Сяджу, гляджу тэлевізар і праду. Гэтыя ніткі ці дарыла сваім блізкім, ці вязала, напрыклад, безрукаўкі для сваіх дзяцей. Вечарамі хадзіла да суседкі Валі на сяло. Там, пры размовах, цыравала шкарпэткі, бо ў магазінах у той час усё больш было пустых паліц. Калгаснікам, дарэчы, тады пачалі выдаваць для працы тыя ж шкарпэткі і спецыяльнае адзенне. Не ведаю, чым гэта было абумоўлена, але ў першы год на пенсіі развяла 4 віды птушак. Індыкі, гусі, куры, качкі. Ці то з'явілася больш вольнага часу, ці то хацелася мець больш багацця і дапамагчы дзецям, а можа і тое другое разам. Але і тут было няпроста. Мукі на корм усім маім птушкам было цяжка купіць, не было ў вольным продажы. Таму секла траву і замешвала з тым, што мела, нават з хлебам. Вось гэта было на самай справе марнатраўства з боку дзяржавы. З птушкамі было шмат клопату. Уявіце, колькі часу мяне заняло толькі тое, каб гэтых птушак абскубаць на пер'е. Аднойчы адна з суседак жартавала пра маіх птушак. «Дануся, твоя банда выйшла на вуліцу і затрымлівае рух машын». У дадатак нашы індыкі павадзіліся лётаць, уявіце, праз плот да суседскай сажалкі, чым нашы суседзі былі зусім нездаволеныя. Урэшце, гэты птушыны праект доўжыўся толькі 1 год, і ад яго ў наступных сезонах заставаліся толькі некалькі курэй. Калі нехта думае, што весці натуральную гаспадарку гэта лёгкая справа, то ён глыбока памыляецца. Яна патрабуе многа сіл, часу, нерваў і часам нават расчараванняў і страт. Былі, здаецца, 2 сезоны, калі ў нас у хляве мясціліся аж 3 каровы. Не таму, што мы былі такія прагныя. Проста адна карова была старая, і мы гадавалі для яе змену. І вось высветлілася, што кароўка на змену аказалася, па словах ветэрынараў, хворая, хоць для нас так і не выглядала. А мы ж так полюбілі нашу зорачку, бо яна ўжо давала 18 літраў малака на дзень. І вось мы і павезлі здаваць яе на мясакамбінат. Вывелі людзі зорачку з машыны, а яна ізноў пайшла па сходках назад у машыну. Відаць, жывёла такі нешта адчувае. А мы абое па прыездзе дадому проста плакалі. Падобныя перажыванні мелі, калі вырашылі купіць коня. Конь быў патрэбен. Бульбу заараць, прывезці што, хаця б тое сена. Усе тады куплялі, быў час гарбачоўскай перастройкі. Папярэдні склалі дамову на паперы з гаспадарамі, з тым, каб праверыць коня ў справе. Дамовіліся, але грошы яшчэ не плацілі. Пеця ўпрог коня, вялікага, моцнага, прыгожага чырвонага колеру. У плуг, аднак у плузе ён ісці не вельмі хацеў. Відаць, быў непрывучаны. У нас было няшмат месца ў хляве для яго, таму мелі нават план дабудаваць для яго хлеўчык. І тут прыходзяць гаспадары па грошы.
У апошні момант мы ўсё ж звярнуліся да аднаго са сваіх суседзяў, які сам меў каня і ведаў у іх толк. Ён агледзеў каня з усіх бакоў і пад пахай злева знайшоў рану памерам з далонь. Да мяне часта прыходзіла ў дом пагадаць цыганка, якая мела дачыненне да продажу гэтага каня. Я яе пасля пытаюся: «Чаму ты параіла нам купіць гэтага каня з ранай?» А яна адказала: «Я не ведала, што ён хворы». Уже была восень на носе, і наш сусед заключыў, што такая рана хутка не загоіцца. Мы былі яму ўдзячныя і пазней аднеслі яму ў падарунак свежага мёду. Трэба было разрываць дамову. А гаспадары каня прынеслі ўжо і закуску, і паўлітру паставілі, а адзін з іх пайшоў з нажом у хлеў. Справа ў тым, што паводле дамовы мы, каб выкупіць каня, аддавалі прадаўцам свінню за 200 рублёў і дадавалі яшчэ 100 рублёў грашыма. У мяне сэрца білася бесперапынна, калі даведалася пра рану, і гэты непакой доўжыўся яшчэ з тыдзень. Дамову тую ўсё ж скасавалі. Натуральна, што на працягу нашага дварчанскага перыяду жыцця з 58 па 2003 нам дапамагалі дзеці. Нашы сыны разам з сем'ямі прыязджалі да нас летам і ў іншыя сезоны, і не толькі адпачываць. Вядома ж, дарослыя падключаліся на дапамогу на тую працу, якая была патрэбна на гэты час. А нашы ўнукі дадавалі да нашага жыцця радасці і бадзёрасці. Напрыклад, у гарачы час касьбы мне было вельмі прыемна выпраўляць на сенажаць 3 касцоў, мужа і сыноў. Яшчэ да сонца яны сядалі на матацыкл і ехалі касіць траву. Хто не памятае, як гэта робіцца, магу нагадаць. З 5-6 да 9-10 гадзін яны косяць. Лягчэй, калі яшчэ раса не абсохла, з перапынкамі. Разбіваюць пракосы, пасля варочаюць, сушаць сена, скошанае напярэдадні. Я з прыемнасцю складала ім няхітрыя вясковыя перакусы. Да прыкладу, нават сала падсоленае са свежым агурком ці з памідорам. Ішло на ўра. А то якія кілбасы! Не абыходзілася без яек, малака, традыцыйнай вясковай ежы. Пару разоў на кароткі адпачынак прыязджаў мой свёкар Сальвук і Насця. Яны жылі ў сына Віталія ў Рызе, куды пераехалі ў пачатку 80-х. На жаль, зараз у іх вёсцы не засталося ні адной душы. Нават хаты пазносілі. Толькі на могілкі людзі прыходзяць наведваць продкаў на Тройцу. У параўнанні з ранейшымі часамі да нас сталі часцей завітваць госці, у прыватнасці мае пляменнікі з Польшчы, Крыстына, Эля, Болек, Ванда і Юляк, мая родная сястра Тэвця з сынам. Прыязджалі яны не толькі пагасціць, але і прывозілі штосьці для гандлю, бо тыя часы ў Польшчы былі не самыя лепшыя. У сваю чаргу і мы рабілі візіты да іх. Петя ў 84 годзе, а я ў 89. Са сваёй паездкай вельмі намучылася. Для таго, каб хадзіць па крамах, трэба мець камфортны абутак. Мела мэту, як і многія, таксама нешта зарабіць на простай схеме. Купіў-прадаў. Дома накупляла і везла туды падкоўдранікі, бялізну, а назад вязаныя жаночыя касцюмы і сукенкі, халаты. Зноў жа імкнуліся адкласці зберажэнні на старасць, але і хацелася жыць па-сучаснаму, набыць мэблю, лепшае адзенне і, нарэшце, такі прадмет роскашы для савецкага чалавека, як легкавы аўтамабіль. Сапраўды, з усіх нашых высілкаў і намаганняў, якія мелі са школьнай працы і хатняй гаспадаркі, нам удалося ўнесці асноўную суму на «Жигулі». Для старэйшага сына купіць для сябе запарожец і сабраць палову сумы на машыну для малодшага сына. Але падыходзіў час развалу СССР. Хто ж ведаў, што тыя грошы, якія мы зарабілі, уключна з апошняй паездкі ў Польшчу і пакладзеныя ў ашчадную касу, ператворацца ў нішто. За некалькі тысяч рублёў, якія былі ў касе да гэтай падзеі, праз 2 гады пасля яе мы змаглі купіць усяго мяшок цукру і скрынку гарэлкі. Тое ж сталася і з грашыма, накопленымі на набыццё машыны для малодшага сына. Яно б, можа, і купілі б яе раней. Ды хто ж яе дасць? У краіне всеобщего изобилия машины продаваліся па чарзе, і найперш ветэранам вайны і працы. Пра якасць запарожца трэба сказаць асобна.
Шмат часу ён быў у рамонце. На гэта трацілі сілы і нервы і мой Пеця, і малодшы сын. Італьянскія «Жигулі» былі значна лепшай машынай. Катастрофа? Так, гэта быў моцны ўдар, і не толькі для сямейнага бюджэту, але перш за ўсё было шкада сваёй працы, патрачаных сіл. Канешне, дзяржава абакрала не толькі нас. Зберажэнні пагарэлі ў многіх людзей. Але ж мы гаворым пра сябе. Каб сабраць тыя грошы, трэба было працаваць і працаваць. Прывяду толькі адзін прыклад. Вырошчвалі мы чырвоныя бурачкі сабе на продаж. Завязеш 4-5 мяшкоў бурачку на базу і атрымаеш за ўсё гэта 25-30 рублёў. А колькі я патраціла часу, каб іх вырасціць. Магчыма, мне цяпер калені баляць таму, што яны стылі на зямле падчас праполак. Напэўна, можна было б сціпла жыць і на пенсію. Мне прызначылі 106 рублёў, Пецю 120 рублёў. Але, выйшаўшы на пенсію, усё ж імкнуліся зарабіць якую капейку, бо сапраўды, у нас былі лішкі прадуктаў з нашай гаспадаркі. Амаль кожны тыдзень вазіла на рынак у паставы яйкі, масла, тварог. Як кампенсацыю маглі купіць бутылачку віна да абеду. Ці спыніліся мы зберагаць грошы і надалей? Магчыма, яшчэ крыху інерцыя працягвалася, аднак сіл нашых больш не ставала. Дапамога дзецям так, як раней, уже не патрабавалася, таму стараліся жыць, як атрымоўвалася. Працягвалі, канешне, дапамагаць дзецям, як маглі. Вельмі рэдка мой муж мог пайсці з вудачкай на возера. Зноў жа, нашым адпачынкам заставаліся толькі выезды ў райцэнтр на рынак на выхадныя дні і пару разоў на год у госці да брата Гэніка. Пераезд за акіян. Канада. Рашэнне выехаць з Беларусі на жыццё ў Канаду ўзнікла не на пустым месцы. У 98 годзе у Паўночную Амерыку выехаў старэйшы сын з сям'ёй. Ужо тады вяліся размовы, што і мы можам праз нейкі час далучыцца да іх. Пару гадоў мы атрымлівалі ад іх пісьмы пра тое, як яны ўладкаваліся, як ім там жывецца. Дзеці нам раілі падумаць, і калі такое жаданне да перамен узнікне, яны могуць пачаць афармляць неабходныя дакументы, запрашэнні, візу, білеты. Мы сур'ёзна паставіліся да вывучэння англійскай мовы. Перад ад'ездам старэйшы сын пакінуў падручнік «Бонг». Да гэтага часу берагу канспекты са словамі, выразамі і іх перакладам, напісанымі рукой майго мужа. Нашы сумневы толькі ўзрасталі. Жыццё ў вёсцы было ўсталявана, мы атрымоўвалі пенсію, а там, за акіянам, поўная невядомасць. Мы разумелі, што жыццё паўсюль няпростае. Але тут, у Беларусі, пасля развалу СССР, нічога стабільнага не заставалася. Жыццё даражэла, што было адной з прычын міграцыі многіх беларусаў. Аднак трэба было ўлічваць і наш узрост. Як кажуць у народзе, старое дрэва не перасаджваюць. З іншага боку, весці натуральную гаспадарку станавілася цяжэй, бо сіл на яе заставалася ўсё менш. Да таго ж наша пастаяннае імкненне дапамагаць дзецям не мела падставы ў такой сітуацыі. У дадатак шкада было пакідаць нажытыя доўгімі гадамі працы, дагледжаны дом, сад, пчол, прывычнае і знаёмае прыроднае і чалавечае асяроддзе. То адзін з нас, то другі па чарзе сумняваліся, прымаючы канчатковае рашэнне. Немалаважным момантам, які схіляў нас абаіх да выезду, было наша жаданне быць бліжэй да дзяцей, якія маглі б дапамагчы нам у глыбокай старасці і з якімі было б жыць весялей. Такім чынам, было некалькі важных прычын, якія падказвалі нам. Паедзем. Тым больш, што і малодшы сын падаў дакументы на атрыманне канадыйскай візы. Рушылі і мы, каб не заставацца ў вёсцы адным, далёка-далёка ад дзяцей, якія цяпер нячаста змогуць наведаць нас. Было многа клопатаў з паперамі, зборамі, маёмасцю. І ўсё хваляванні. То чакалі даведкі з Віцебскай абласной міліцыі на тое, што не маем крымінальнага мінулага, то вынікаў медыцынскага агляду, што не маем сур'ёзных хвароб, да прыкладу туберкулёзу. Усе гэтыя даведкі былі патрэбны для атрымання візы.
Гэты этап быў пройдзены. Аднак найбольш клопатаў было са збыццём маёмасці і з выбарам таго, што маем з сабой браць на жыццё ў далёкай Канадзе. Перш за ўсё хацелася перадаць дом у добрыя рукі. Прапанавалі сваім родным, аднак ім не выпадала, бо мелі свае планы. Шукаць пакупніка трэба было хутка, бо падпірала дата выезду ў Канаду. На пачатку быў добры пакупнік, які меўся прыдбаць хату за $2000, але ён знік. Другі пакупнік, маладая пара, ужо давалі толькі $1500, але іх бацькі супыніліся на $1000 і не болей. Быў яшчэ трэці кандыдат, аднак высветлілася, што тая сям'я пачала разводзіцца. Усё ж маладая пара з нашай вёскі, яны прыйшлі са сваёй дачкой, і малая нават пачала плакаць, бо так ёй спадабаўся наш дом. Сказалі, што дададуць яшчэ $200. На тым і спыніліся. Было шкада і маленькую дзяўчынку, і сябе. Тым больш, што часу на продаж амаль не заставалася. Карову прадалі ў красавіку, а выезд быў запланаваны на чэрвень. Тое ж адбывалася з дробнай маёмасцю. Усё прадавалі, каб толькі хутчэй. Усе гэтыя продажы разам з тымі зберажэннямі склалі каля $3500. Для нас гэта былі даволі вялікія грошы, але, як высветлілася пазней, не настолькі, каб іх надоўга хапіла ў чужой заможнай краіне. Толькі на перасылку рэчаў, якія мы не маглі ўзяць з сабой у рукі пры пераездзе, прыйшлося патраціць амаль $500. Мне было вельмі шкада нашых заробленых працай грошай, тым больш, што многія з тых перасланых рэчаў нам зусім не спатрэбіліся. Паліто, цёплыя курткі і гэтак далей. А з іншага боку, у такой спешцы некаторыя важныя рэчы засталіся дома. І зноў часам плакала з усіх перажыванняў, звязаных з пераездам. Сам пераезд прайшоў даволі гладка, хоць і з прыгодамі. Падарожжа было спланавана так, што пры прыездзе ў Варшаву нас сустрэла пляменніца, якая дапамагла пайсці ў канадыйскае пасольства і праставіць там у пашпартах візы. Пасля чаго яна адвезла нас на захад Польшчы, дзе жылі і жывуць большасць маёй польскай радні, гасцілі ў іх 10 дзён. Пасля гасцей наш пляменнік адвёз нас у аэрапорт Варшавы. З Варшавы мы ляцелі ў Манрэаль з перасадкай у Вене. І вось у гэтым аэрапорце, дзе мы мусілі чакаць 4 гадзіны самалёт у Канаду, мой Петя спачатку зайшоў не ў тую зону і патрабаваўся час, каб усё высветліць. А па-другое, раптам знік некуды наш другі пасадачны білет. Ужо нават спрабавалі яго шукаць паўсюль па сваіх слядах у аэрапорце, пакуль так жа нечакана не знайшлі яго ў сваёй сумцы, дзе ён хітра схаваўся. Гэта было слабае месца падарожжа, якое выпусцілі з-пад увагі нашы дзеці. Вядома ж, было шмат перажыванняў. Відавочна, што абое мелі стрэс, які, можа, толькі на 5% быў зняты невялікай дозай моцнага напітку ўжо ў самалёце. Аднак падарожжа скончылася ўсё шчасліва. Самалёт прыляцеў у адпаведнасці з раскладам. Нас сустрэў старэйшы сын з нявесткай, і праз пару гадзін мы ўжо спрабавалі расслабіцца ў іхным доме ў Атаве. Па прыездзе ў Канаду адчулі, што нам не хапае нашых прывычных заняткаў. Няма ні гаспадаркі, ні нейкіх штодзённых абавязкаў. Было адчуванне сваёй непатрэбнасці, хаця дзеці заахвочвалі нас прыехаць і стварылі для нас неабходныя ўмовы для жыцця. Канешне, на пачатку мы абое даволі часта бачылі вельмі падобныя сны, якімі дзяліліся раніцай. У снах бачылі сваіх родных, суседзяў, пакінуты дом. Гэта не дадавала радасці ў жыцці, але, відаць, не адны мы такія, хто, пакінуўшы радзіму, не сумуе аб ёй. 3 гады мы жылі ў доме старэйшага сына. Першы год цяжка прывыкалі да летняй спёкі, бо жылі на другім паверсе, і пакой значна награваўся. Вентылятар, які быў, нас не вельмі ратаваў. Усё, здаецца, было і асобны пакой, і ежа, а вось каб чым заняцца апроч прагляду тэлевізара і прагулак па суседніх вуліцах, то тут нам фантазіі не хапала. Хаця, вядома,
Было цікава паназіраць падчас прагулак, як тут жывуць канадыйцы. На пачатку абмяркоўвалі магчымасць пайсці вучыць англійскую мову. Малодшы сын нават запісаў нас на курсы. Я хацела туды патрапіць, а Петя сказаў: «Ой, хопіць мне ўжо вучыцца, адных іспытаў колькі было ў жыцці». Тым і скончылася. Трэба ўсё ж заўважыць, што мы вучылі чужую мову перад ад'ездам і мелі нейкі мінімальны запас англійскіх слоў. Усё ж мы настойліва шукалі магчымасці дзесьці папрацаваць, быць карыснымі і больш самастойнымі. На прапанову разносіць рэкламную інфармацыю мой Петя не пагадзіўся, але выйсце было знойдзена. У асяроддзі беларусаў Атавы яшчэ да нашага прыезду вяліся размовы пра адкрыццё беларускага суботняга класа. Асноўнай праблемай было знайсці настаўнікаў, а тут і мы пераехалі. Дзякуючы майму сыну, такі клас пачаў працаваць з 2004 года. Памяшканне для заняткаў нам прадастаўляла канадыйская дзяржава. Мы карысталіся мэбляй, школьнымі прыладамі і гэтак далей. Аб дзейнасці класа больш падрабязна пісаў мой муж. Удалося сабраць дзве групы дзяцей, малодшых і старэйшых. Са старэйшымі дзецьмі, гэта 6-7 класы, займаўся мой Петя, матэматыка, гісторыя, а я працавала з малодшымі дзеткамі ад 3 до 6 гадоў. З дзецьмі займаліся па-беларуску, хаця ў мяне, напрыклад, была дзяўчынка, якая размаўляла па-англійску і па-ўкраінску. Як звычайна ў пачатковай школе я вучыла іх пісаць і чытаць і дэкламаваць беларускія вершы. Дзецям гэта падабалася, і мне было зусім не цяжка з імі працаваць. Дзеці любілі і кароткія фізкульт-мінуткі, чаго не было тады ў канадыйскай школе, падчас якіх рабілі лёгкія практыкаванні, дэкламуючы і пляскаючы ў далоні. Мы писали, наши пальчики пристали. 1, 2, 3, 4, 5. Будем чистенько писать. Асобным сваім дасягненнем лічу, што я вучыла дзетак беларускім танцам, а мне ўжо было пад 80 год. У лістападзе 2005 года мае дзеткі з суботняга класу ў Атаве выступалі з канцэртам у музеі цывілізацыі ў Атаве, Канада, на фестывалі славянскіх культур разам з польскімі, славацкімі, балгарскімі і рускімі дзецьмі. Пасля іх выступлення было шмат апладысментаў, асабліва для самай юнай танцоркі пасля выканання танца «Бульба». Апроч гэтага дзеці выступалі на розных беларускіх імпрэзах, на каляды, на Дзень волі 25 сакавіка. Неаднаразова ўдзельнічалі ў канцэртах, куды прыязджаў фальклорны ансамбль «Яваровы людзі» з Таронта, якія праходзілі ў памяшканні Атаўскага гарадскога савета. Наш беларускі клас працаваў на працягу 5 гадоў, а ў 2009 годзе мой муж нечакана і цяжка захварэў. Трэба сказаць, што адразу па прыездзе мы былі зарэгістраваны да сямейнага доктара. Мне абследавалі мой страўнік. У 2005 годзе выдалілі жоўцевы пузыр. Паколькі мы сталі рэзідэнтамі правінцыі Антарыя, то мы атрымоўвалі медыцынскую дапамогу, уключаючы лекі, бясплатна. Па магчымасці нашыя дзеці арганізоўвалі нам паходы ў кіно, на канцэрты, у тэатр, экскурсіі і музеі. Музей цывілізацыі, музей прыроды, музей навукі і тэхнікі, наведванне фестываляў тюльпанаў у Атаве, якія ладзяцца кожны год. Асобнай цікавай на пачатку нашага жыцця ў Канадзе была паездка на Ніягарскі вадаспад. Вельмі спадабаўся нам, асабліва майму Пецю, і восеньскі кірмаш у Карпе, дзе бачылі заезды прыгожых і моцных коней, запрэжаных па 2, 4 і 6. У 2006 годзе мы перасяліліся ў асобную кватэру у Эйлмеры, якую набылі для нас дзеці. Мы пачалі жыць там самастойна, знаёміліся з жыццём канадыйцаў на новым месцы. Гэты гарадок размешчаны на другім баку ракі ў Квэбеку, насупраць Атавы. У Канадзе шмат вады. Летняй парой некалькі разоў ездзілі на беларускія сустрэчы каля возера Філіп.
проста да ракі Атавы альбо на рыбалку на раку Рыдо ці на возера Лапеш, куды нас вазіў заўзяты рыбак з беларускай атаўскай грамады. Нават я падключылася і ўдала лавіла рыбку за рыбкай, і мой Петя ледзь паспяваў мне насаджваць нажыўку. Для мяне заўжды было вялікай прыемнасцю наведваць сем'і сыноў, а нагодамі для гэтага былі ў першую чаргу дні нараджэння ў нашай вялікай сям'і ў Атаве, святкаванне Новага года, калядаў, Дня Канады і гэтак далей. Тое ж трэба сказаць і аб сустрэчах з землякамі падчас розных імпрэзаў, якія ладзіць тут беларуская суполка. Частка другая. Асэнсаванне. З думкамі пра дзяцей. Адным з самых яркіх момантаў у маім жыцці было нараджэнне майго першага дзіцяці. Я прыехала нараджаць у Дунілавічы, у бацькоўскі дом, дзе разлічвала на дапамогу братавай сям'і. Нарадзіўся сын, беленькі, кругленькі, здаровы. Якая была радасць! Я цешылася з яго кожны дзень, кожную хвіліну, кожны момант. Мая братавая раіла мне: «Спі ты ноччу», а я, як сынок прачнецца, гляджу на яго, гляджу і любуюся. Як выбіралі сыну імя? Гэта было даволі весела. Мае пляменнікі Юра і Ліна звалі маленькага Славік або Лёнюсь. Аднак спрэчкі былі скончаны пасля таго, як да братавай Ані прыехалі знаёмыя дактары з Варапаева. Іх вердыкт быў такім: паколькі бацька ў арміі, то для Данусі будзе весялей, калі яна будзе клікаць сына Пётрам. Так і вырашылі. З імем было ўладжана. А вось адносна полу здарыўся незвычайны эпізод. Па нейкіх чутках, спрацаваў народны тэлефон, майму мужу паведаміла яго сястра Надзя, што нарадзілася дзяўчынка. Якая ж была для яго неспадзяванка, калі ён прыехаў і даведаўся, што ўсё ж нарадзіўся сын. Ён прыехаў па тэрміновай экстраннай тэлеграме, што я хворая, хаця я была не цяжка хворая. У мяне быў мастыт. Так павялося ў нашых краях, што мужчыны жадаюць бачыць першым дзіцём у сям'і хлопчыка, хаця ж у народзе таксама лічаць, што хлопчыкі нараджаюцца на вайну, а дзяўчаткі для мірнага неба. Але не толькі па гэтай прычыне для мяне таксама важна было, што мой першынец быў хлопчыкам. Калі я жыла адна ў Якавішках, хоць і побач з будучым мужам, але далёка ад родных, то адчувала там сябе адзінокай. І вось гэты хлопчык здаваўся мне маім абаронцам, бо мужа і зараз побач не было, ён служыў у арміі. Я вельмі ганарылася, што маю вялікага хлопчыка, абаронцу. Да таго, як ён з'явіўся, у мяне не было чаму шмат радавацца ў жыцці. Яшчэ я была рада таму, што мы абое былі жывыя. Падчас родаў узніклі праблемы для першынца, а пасля родаў была непасрэдная пагроза майму жыццю. Я не баялася ніякіх цяжкасцяў, хаця добра асэнсоўвала сваё становішча. Мне было смутна вучыцца і жыць без падтрымкі бацькоў, але і мужу было нялёгка ў гэтай арміі, дзе жаўнерам, са слоў мужа, цяжка працавалася і заўжды хацелася есці. Нават кусок хлеба ніколі не быў лішнім. Мой першынец быў такі маленькі і прыгоженькі, я ім цешылася, як, думаю, цешыліся і мною, калі я была ў такім узросце. Але, як я цяпер разумею, мне зусім не хапала мамінай ласкі і пяшчоты. Я была самай малодшай у сям'і, 6-е дзіцё, і паколькі мама была вельмі занятая, то мной апекавалася ў асноўным мая старэйшая сястра Тэвця. Мама пакорміць, а сястра дакормлівала, спавівала мяне і гэтак далей. А для свайго першынца я не магла чакаць нейкай дапамогі ад сваіх блізкіх. У сям'і брата былі свае маленькія дзеці. Свайго сыночка я карміла грудным малаком 1 год і 1 месяц. Адзенне для яго шыла мая сястра Ядзя. Я таксама прыклалася да стварэння яго гардыробу. Яшчэ да родаў я сама пашыла кашульку для сына. У мяне быў кусок матэрыялу і быў узор, кашулька майго пляменніка Юры.
Магчыма, Юра быў меншы пры нараджэнні, а можа, я была не вельмі добрая швачка. Аднак пашытая кашулька аказалася малой для сына. Добра ў братавай Ані былі Юравы кашулькі са старэйшага ўзросту, і праблема такім чынам была вырашана. Майму першынцу таксама дасталася пярынка, на якой гадаваліся мае пляменнікі Юра і Ліна. Гэтая ж пярынка паслужыла і для майго другога сына Гены, які нарадзіўся ў 54 годзе. Натуральна, ён быў для мяне такі ж прыгожанькі, як і першынец, і мае адчуванні былі не менш яркімі, як і пры нараджэнні першынца. Усё ж другія роды былі для мяне больш спакойнымі. Я была знаёма з працэсам, роды прайшлі даволі хутка і без вялікіх праблем. Я мела сілы, сядзела на ложку, паціснуўшы калені, пры болях гладзіла жывот. У адрозненне ад першых родаў, калі не было не толькі доктара, але і нават добрай акушэркі, на гэты раз доктар быў на месцы. Схваткі доўжыліся толькі 20 мінут і скончыліся паспяховымі родамі. Аднак страх усё ж прысутнічаў. Разам са мной была другая парадзіха, К, у якой узніклі сур'ёзныя праблемы і якой непасрэдна побач са мной аказвалі хуткую медыцынскую дапамогу. У тую падзею быў выпадкова ўключаны мой муж Петя. Ён толькі прыехаў на кані з Васілін праведаць мяне і сына, і тут да яго падбягаюць і просяць спешна ехаць у аптэку па кісларод, як аказалася пазней, менавіта для гэтай жанчыны. Конь быў стомлены, бо прайшоў перад тым 25 кіламетраў. Пакуль прыехалі з аптэкі, жанчына памерла. Невядома, ці то ад недахопу кіслароду, ці то ад іншых прычын. Аднак можна толькі канстатаваць невысокі ўзровень медыцынскай дапамогі парадзіхам у той час. Мне падумалася тады, а раптам мне таксама спатрэбіўся б кісларод. Я нарадзіла свайго першынца ў мірны час і думалася, што гадаваць яго будзе лягчэй. Таксама думала пра тое, кім мой сын стане. Калі была цяжарнай, увесь час марыла, каб сын мой нарадзіўся і вырас разумным. Апроч гэтага, я чытала падчас цяжарнасці вершы майго брата Дорыка. І неяк падспудна мне хацелася, каб мой сын быў паэтам. Яшчэ былі думкі пра артыста ці вучонага. Але тады мне, маладой жанчыне, падавалася чамусьці, што паэты – гэта найбольш важныя людзі. На выпадак, калі будзе дзяўчынка, то для яе я прымярала прызванне артысткі. Я не выключала, што будзе і дзяўчынка, і была б рада ёй, аднак перавагу для першага дзіцяці меў хлопчык. Ці гадала я пра тое, хто можа нарадзіцца, дзяўчынка ці хлопчык? Так, для мяне прыходзіла цыганка з вялікай чорнай кнігай. Яна сказала, будзе хлопчык, і ён стане вялікім чалавекам. Сёння магу сказаць, што яе гаданні ўсе спраўдзіліся. Мой старэйшы сын стаў і паэтам, і вучоным. Не адставаў і мой малодшы сын. Працаваў у Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, скончыў аспірантуру ў сучаснай галіне перадачы інфармацыі па аптычных валокнах. З дзяцінства ён любіў спяваць. Аднойчы ў першым класе малодшы сын хварэў, але ў школе мусіў быць канцэрт з яго ўдзелам. Вельмі туды рваўся і нават плакаў, дык я вымушана была завязаць яму шыю, даць нейкага просценькага лякарства, магчыма, аспірын, і выправіць на канцэрт. Пазней ён самастойна вывучыўся іграць на акардэоне і на гітары. У юнацтве ён разам са сваім сябрам Володзем Мядзведскім іграў у клубе на вясковых танцах. Нашы дзеці ніколі не былі гультаямі і дасягнулі ўсяго сваімі сіламі і здольнасцямі. І я вельмі спадзяюся, што яны бралі прыклад з нас. Абодва ажаніліся, знайшлі сабе цудоўных жонак, Наталію і Людмілу, і наязджалі да нас у госці са сваімі дзецьмі, нашымі ўнукамі, на святы ці на дапамогу падчас сенакосу, на 2-3 тыдні ці падчас будаўніцтва, перакрывалі страху ў доме ў хляве. Ды дапамагалі ў шмат якіх іншых справах. Адбывалі радоўку, займаліся праполкай,
копкай бульбы і гэтак далей. У іх пачалося сваё сямейнае жыццё, а мы працягвалі сваё жыццё вясковых настаўнікаў. Так сталася, што мы з мужам былі шчаслівыя, калі апынуліся побач з дзецьмі ўжо ў Канадзе, дзе я, застаўшыся цяпер адна, заўжды адчуваю іх увагу і падтрымку. Па жыцці разам. Мы падняліся на ногі самастойна. Я вельмі шчаслівая і гордая па жыцці тым, што мы з мужам змаглі падняцца на ногі самастойна, без істотнай дапамогі з боку родных і блізкіх. Гэта было абумоўлена не толькі тым, што наша дзяцінства было ўкрадзена вайной, а пасляваенныя цяжкасці ў значнай ступені прытушылі радасць юнацтва і сталення. Другой прычынай было тое, што нашы родныя не былі дастаткова багатымі, а хутчэй сказаць, былі адносна беднымі, каб нас падтрымліваць матэрыяльна ці фінансава. Мае дзявочыя гады і гады вучобы прыпалі на час, калі мае самыя любімыя людзі пакінулі гэты свет пасля хвароб. Мой Петя таксама жыў сціпла. Яго бацькі вымушаны былі выехаць са свайго дома падчас вайны, бо там праходзілі баі немцаў супраць партызан, і яны, жывучы ў горадзе Паставы, вымушаны былі нават жабраваць па вёсках, просячы хлеба. Вярнуўшыся ж дадому ў сваю хату, знайшлі там прыбыльцаў, якія туліліся там разам з імі яшчэ некалькі месяцаў. Многае трэба было пачынаць нанова ў вясковай гаспадарцы. У нас абаіх ніколі не было ні шмат ежы, ні шмат грошай. Яшчэ калі была не замужам, прыехаўшы першы дзень у Якавішкі на працу, сядзела і чакала, калі гаспадыня дома падасць мне на стол. Так хацелася паесці. Нешта падобнае адчувала пазней у Васілінах, калі мы былі ўжо з мужам разам і жылі ў нашай гаспадыні Стэпкі. Яна частавала нас бацвіннем, запраўленым смятанай. Да таго яно было смачнае з кусочкам хлеба. Якая гэта асалода! Смачна паесці, ды яшчэ калі ежа падаецца на стол з добрай душой. Часам у чужых бывае нават лепш, чым у сваіх. Вядома, наша сям'я мацнела паступова. Будавалі свой дом, з радасцю выхоўвалі дзяцей. Перш за ўсё мы паважалі адно аднаго. Па-другое, мы змаглі зрабіць так, што і людзі ставіліся да нас прыхільна. Напэўна, гэта адбылося і таму, што мы былі вельмі працавітыя, ну і вядома ж, дадавалася тое, што мы былі настаўнікамі па прафесіі. На той час у вёсцы гэта была вельмі паважаная катэгорыя людзей. Наша працавітасць часткова была вымушанай, бо вясковы настаўнік мусіў весці натуральную гаспадарку, каб жыць больш-менш прыстойна. Так, зарплату мы атрымлівалі, аднак усё ж яе было недастаткова для нармальнага развіцця сям'і. А мы ўвесь час планавалі, хацелі купіць тое ці другое, перабудаваць нашу старэнькую, але ўласную хату. Радня, канешне, падтрымлівала нас чым магла. Мая сястра Ядзя дапамагала нам з пашывам, перашывам і рамонтам адзення для ўсёй сям'і. Шыла дзецям кашулі, паліто, мне сукенкі, звязала мне на падушкі пакрывалы з карункамі, узяла грошы толькі за патрачанае на вязанне ніткі. Мы маглі аддзячыць ёй толькі прадуктамі, маслам, малаком, салам. У яе самой ніякай гаспадаркі не было. Пасля вайны жыла адна, бо муж загінуў на фронце. Свёкр Сальвук прывёз дранкі на першую страху, якая да таго была саламяная. Тады ж яны з Насцей прывезлі нам гасцінец, кілбасы, кусочак сала і нават грошы. Калісьці мы ім дапамаглі з рамонтам хаты. Як кажуць людзі, закінь наперад, атрымаеш пасля. Брат Генік і Аня не маглі шмат дапамагчы, бо самі цяжка працавалі, каб жыць самім і вывучыць сваіх дзяцей. Старэйшы сын вучыўся у медінстытуце, а дачка у інстытуце замежных моў. У 63-м годзе, калі былі ў Польшчы, брат Дорык выдзеліў нам на пакупкі 1000 злотых. Прыводжу гэтыя прыклады, каб выказаць удзячнасць сваім блізкім людзям за дапамогу. У той жа час важна падкрэсліць, што ўсё астатняе па жыцці мы дабіваліся сваімі сіламі. Парой не хапала грошай нават на абыдзённыя расходы.
Добра, што мела Валю Лоўчык, шчырую суседку насупраць. Калі трэба, пайду пазычу грошы і тут жа хуценька пасля і аддам. Нашы адносіны былі настолькі даверлівымі, што я аднойчы адношу ёй свой доўг, а яна ўжо і не памятае пра яго. Як дзеці паехалі вучыцца, нам было ўжо крыху свабадней з грашыма. Старэйшы сын вучыўся ў мінскім медінстытуце, малодшы ў ленінградскім электратэхнічным інстытуце сувязі. Аднак відавочна, што ім трэба было дапамагаць. І ў гэты час не ўдавалася адкласці хоць якія грошы на ашчадную кніжку. Канешне, шмат чаго мы мелі для сям'і з нашай натуральнай гаспадаркі. Але ж для гэтага трэба было працаваць. Шмат. Гадавалі кароў, свіней, курэй. Была нават ферма трусоў, якой у асноўным займаўся мой муж. Ну і вядома, было шмат гародніны. Бульба, морква, буракі, капуста і іншае. Хапала не толькі сабе, але і нашым дзецям, якія, ажаніўшыся, жылі са сваімі сем'ямі ў Мінску. Больш таго, лішку вырашчанага ўраджаю прадавалі. Напрыклад, аднойчы ў спрыяльны сезон прадалі бульбы на 1000 рублёў. Але на пачатку, калі працавалі ў школе, спецыяльным продажам прадуктаў не займаліся, бо не было на тое часу. Гэта сталася пазней, калі пайшлі на пенсію. Грошы дарма не трацілі, эканомілі, але куплялі для сябе ўсё неабходнае. Вяртаючыся ў той час, магу сказаць пра сябе, звычайна думала вельмі мала. Было адчуванне, што ўсё, што намі робіцца, гэта на карысць усёй сям'і, і найперш імкнуліся ва ўсім дапамагаць дзецям. Натуральна, што разам з узаемнай павагай нам спрыяла па жыцці і тое, што мы рабілі ўсё разам. Падчас сенакосу летняй парой Петя ўставаў ужо ў палове 4, ціхенька збіраецца, каб мяне не будзіць. Але ж я ўсё чую, сядзе на матацыкл і паехаў касіць на сенажаць. Я ўстаю, падаю карову і выганю яе ў поле. Зраблю сняданне, напрыклад, звару свежую бульбачку, запраўлю яе скварачкамі, дадам яшчэ чаго і нясу сняданне мужу ў поле. Ён снедае, а я варочаю сена. І так у розных хатніх справах. Мы з ім добра дружылі, кахалі адно аднаго, і нашы добрыя стасункі захаваліся да канца жыцця. Часам маглі і пасварыцца, але Петя вельмі хутка астываў. Туды-сюды павернецца і ідзе да мяне. Пацалуе, і зноў у нас усё ў парадку. Ён быў маёй падтрымкай і шмат дапамагаў па працы, па гаспадарцы, у выхаванні дзяцей. Ён вельмі любіў сваіх сыноў. Канешне, калі яны былі маленькія, то яму не ставала часу з імі многа займацца, бо вучыўся завочна ў інстытуце і мусіў вечарамі, апроч школьных спраў, пісаць кантрольныя, каб своечасова атрымаць адпаведныя залікі. Тым не менш, ён вельмі часта паказваў дзецям дыяфільмы, браў на дапамогу пры вырабе фотаздымкаў. У нас быў невялічкі фотоапарат «Смена» за 50 рублёў. Хадзілі на прагулкі. Пазней, як дзеці падраслі, то вучыў іх мужчынскім заняткам. Касіць, пілаваць і секчы дровы, майстраваць. Калі мы былі маладзейшымі і прымалі гасцей ці самі хадзілі ў госці, то даволі часта спявалі дуэтам даўнішнюю студэнцкую песню пра Веверлея і нават тут, у Канадзе, на просьбу нашых дзяцей. «Пошел купаться Веверлей, Веверлей, оставив дома Доротею и Тею. Купил он пару пузырей, нырять и плавать не умея. И он нырнул, как только мог, только мог. Нырнул, конечно, с головою и вою, но голова тяжели ног, и он остался под водою. Жена, узнав про ту беду, удостовериться хотела. Но ноги милого в пруду, она, узрев, окаменела. Прошли века, и пруд заглох, и поросли травой аллеи.
Но все торчит там пара ног, и все торчит там пара ног, и остров бедной Доротеи. Калі гаварыць пра хобі майго мужа, то магу сказаць, што ён з задавальненнем займаўся на працягу 7 гадоў пчалярствам. Гэта было ўжо на пенсіі. Мелі некалькі пчаліных сем'яў, хапала сабе мёду і гасцінцаў людзям. Яшчэ ён любіў вудзіць рыбу, рабіў гэта з азартам. Памятаю, ўжо тут, у Канадзе, мы куплялі ліцэнзію на рыбалку, без якой лавіць забаронена пад пагрозай штрафу. Я побач з ім уцягнулася ў працэс. Я ледзь паспявала здымаць рыбу з кручка, а вось нажыўку на кручок ужо садзіў мой Пеця. Шмат у нас з ім было хорошага. Усё б было добра, аднак у жніўні-верасні 2009 года у майго мужа выявілі рак ныркі. Пасля доўгіх роздумаў і кансультацый з хірургамі вырашылі пагадзіцца на аперацыю. Надзей на яе не было практычна ніякіх, бо хвароба ускладнілася на той час наяўнасцю тромбаў у венах, які ў любы момант маглі стаць прычынай фатальнага зыходу. Сапраўды, з расказаў пра аперацыю даведалася, што яна была вельмі складанай. Працавалі 2 брыгады хірургаў, аперацыя доўжылася амаль 8 гадзін. Апроч выдалення пухліны, хірургі прыбралі і тромбы з нырачнай вены. Падчас аперацыі было адно сур'ёзнае ускладненне і яшчэ адно пасля яе. Думаю, што толькі ў Канадзе маглі зрабіць такую аперацыю, і я ўдзячна дактарам, што яны падоўжылі жыццё майму мужу на 6 месяцаў. Усё ж хвароба вярнулася і не адпусціла яго. Мы пражылі разам 60 год, і нашы дзеці арганізавалі святкаванне нашага дыямантавага юбілею. Звычайна, у азначэнні гэтай юбілейнай даты каралева Елізавета II прысылае свае віншаванні. Дзеці падалі такую просьбу, і мы атрымалі спецыяльны дыплом з гэтай нагоды ад яе вялікасці каралевы Елізаветы II. Я і школа. Я ўсё жыццё працавала настаўніцай у малодшых класах. Вядома ж, умовы для працы на працягу маёй прафесійнай кар'еры былі зусім рознымі. Напрыклад, калі я пачынала працу ў 50-м годзе ў маленькай школе ў Якавішках, на хутары, то навокал блізка не было ніякай бібліятэкі. Мела толькі кнігі, якія прывезла з сабой. Што тычыцца саміх школ, то яны ў тыя пасляваенныя гады размяшчаліся ў прыватных дамах. Так было ў тых жа Якавішках і яшчэ ў Васілінах. Увогуле я працавала ў 4 школах Пастаўскага раёна. У Якавішках, у Васілінах, у Шкіралях і большасць 26 гадоў у Дварчанах. Пасля выхаду на пенсію ў 83 годзе мяне папрасілі яшчэ папрацаваць у Дварчанах на працягу 2 навучальных сезонаў. Калі дадаць яшчэ 5 гадоў працы ў суботнім класе ў сталіцы Канады і 3 гады вучобы ў підвучэльні, то мой працоўны стаж будзе складаць 44 гады. За час маёй працы я некалькі разоў была на курсах павышэння кваліфікацыі. У Віцебску, Полацку, Паставах. Кожны настаўнік наведаў такія курсы 1 раз у 5 гадоў. Памятаю адны вельмі халодныя курсы ў Віцебску, калі курсанты сядзелі ў залах у паліто. Ці то там штосьці здарылася з ацяпленнем, ці то такая была сцюдзёная зіма, мінус 25-30 градусаў. Але мне прыйшлося пайсці ў магазин і купіць сабе свэтр пад паліто, бо вучыцца ў такіх умовах было складана. Праўда, курсы гэтыя ў выніку скарацілі з 4 до 3 тыдняў. На курсах давалі ў асноўным метадалогію выкладання розных прадметаў. На курсах у Полацку ў 70-м годзе мне было даручана падрыхтаваць даклад па выхаванні дзяцей для настаўнікаў пачатковых школ і зрабіць яго на раённай канферэнцыі. Прыйшлося папрацаваць у бібліятэцы. Даклад я, канешне, падрыхтавала, аж на 25 старонак, і прадстаўляла яго не менш як 20 мінут. А вось сам даклад быў крышку змазаны з-за адной маленькай дэталі.
Да гэтай падзеі я пашыла новую сукенку з прыгожымі каўнерыкамі, карункамі. Непасрэдна ў дзень выступу пайшла ў цырульню зрабіць сабе прычоску. І, каб каўнерык раптам не замазаўся, я яго падлажыла ўнутр сукенкі. Ды вось бяда, перад самім дакладам я забылася яго паправіць на месца. Хвалявалася, канешне, а пасля яшчэ з-за гэтага перажывала. У малакамплектных сельскіх школах у Беларусі настаўніца пачатковых класаў звычайна вучыць 2 класы адначасова. Напрыклад, 1 і 3 і працягвае з тымі ж вучнямі ў 2 і 4 класах. Затым зноў прыходзяць новыя першакласнікі і цыкл паўтараецца. Былі гады, калі працавала на 1,5 стаўкі, калі прыходзілася весці 3 класы, у 1,5 змены. А да прыкладу, у Васілінах 2 месяцы навучала 60 вучняў ва ўсіх 4 пачатковых класах. У 2 змены, бо не было другой настаўніцы. Аднак заплацілі мне тады толькі за 1 стаўку. Мне часам даводзілася замяняць і настаўнікаў старэйшых класаў. Часам спевы, часам матэматыку. Дарэчы, калі я раней мела намер вучыцца і працаваць у старэйшых класах, то я планавала пайсці на факультэт замежных моў, у прыватнасці на спецыяльнасць нямецкая мова. Але апошняе не рэалізавалася па жыцці з розных прычын. Дзеці, занятасць па хатняй працы, прыярытэт у вучобе для майго мужа. Мне вельмі падабалася працаваць з маленькімі дзецьмі, бо яны больш паслухмяныя і любяць слухаць. Звычайна іх важна навучыць чытаць і грамотна пісаць. Асабліва я любіла вучыць іх прыгожа пісаць. Мяне заўжды хвалілі бацькі настаўнікі старэйшых класаў, што мае дзеці прыгожа пішуць. Гэта была мая марка. Напісанне літарка ў літарку. У 1 і нават у 2 класе амаль на кожным уроку я прасіла дзетак пісаць 3-4 радочкі літарак. Відавочна, што цяпер у школах каліграфічнае напісанне не практыкуецца. У нас жа урок гэта называўся «Чыста пісанне». Сучасныя дзеці карыстаюцца камп'ютарамі і так чула напісаць пісьмо ад рукі зусім няздольныя. Думаю, што такое няўменне ім не дадае ніякай перавагі. Маглі б напісаць хоць кароткую рамантычную запісачку ці пісьмо, калі спатрэбіцца. Апроч непасрэдных урокаў чытання і пісьма, шмат часу займала выхаваўчая праца як з самімі дзеткамі, так і з бацькамі. Такая праца праводзілася ў розных формах. Непасрэдна на уроках па любым прадмеце, падчас выхаваўчай гадзіны, якая праводзілася па суботах, і на абавязковых палітінфармацыях па панядзелках, уведзеных нават для дзяцей малодшых класаў, пачынаючы з 70-х гадоў. Калі я пісала рабочыя планы, а гэта трэба было рабіць на кожны урок і на кожны дзень, то там я мусіла абавязкова ўказваць тэму урока, яго мэту і, нарэшце, выхаваўчы момант, на які адводзілася 3-5 мінут урока. Што тычыцца, напрыклад, чытання, то там было лёгка знайсці такія моманты. Дапусцім, у апавяданні ідзе размова пра тое, што мама штосьці робіць, то можна запытацца ў дзетак, ці дапамагаюць яны сваім мамам і ў чым. Трэба было навучаць дзетак добрым намерам і паводзінам, сумленнасці, накіроўваць іх на дапамогу людзям сталага веку. Напрыклад, прасіла іх падыходзіць да сваіх пажылых суседзяў, штосьці ім расказаць, пачытаць вершы, дапамагчы прынесці вады, паднесці бабульцы, якая ідзе з магазіна сумку, і гэтак далей. А праз які тыдзень пыталася ў іх, што карыснае яны змаглі зрабіць для старэйшых. Выхаваўчаму моманту удзялялася значная ўвага. Аднойчы на урок матэматыкі да мяне ў клас прыйшоў другі сакратар райкама. Аднак у мяне быў ужо гатовы прыклад для выхавання. Напярэдадні дня перамогі мы з дзецьмі хадзілі да помніка вяскоўцам, якія загінулі ў апошняй вайне, каб аддаць ім дань павагі. Вось я і пачынаю. Скажыце, калі ласка, дзеці,
Што мы вырашылі ў канцы нашага візіта да помніка? Вучні мне адказваюць. Вырашылі прынесці па 2 дрэўцы і пасадзіць іх у скверы вакол помніка. А колькі нас было? І колькі ўсяго дрэўцаў мы пасадзім? Працягваю я. Тут яны пачынаюць вылічэнні, і адразу 3 вучняў падымаюць руку для адказу. Было 12 вучняў па 2 дрэўцы, то ўсяго, значыць, пасадзім 24 дрэўцы. А далей ужо мы пераходзім на іншыя вусныя вылічэнні множанні, што запісана па асноўнай тэме. Праўда, у канцы прысутны госць усё ж запытаў у адной вучаніцы. Што больш, 1000 ці 999? Я захвалявалася, бо ў класе мы не падыходзілі яшчэ да такіх вялікіх лікаў. Ды і дзяўчынка была не самай моцнай. Але тая упэўнена і гучна выклікнула: 1000! Здаецца, яна задаволіла госця. На выхаваўчых гадзінах трэба было весці размову пра светлую камуністычную будучыню. Ад каждого па спасобнасцям, каждаму па патрэбнасцям. На палітінфармацыях пра бягучыя падзеі ў краіне. Звычайна браліся выразкі з дзіцячых газет. «Зорачка», «Піянер Беларусі», дзе былі матэрыялы, напрыклад, пра святкаванне Дня сельскай гаспадаркі або Дня чыгуначніка. Тады вялася размова пра гэтыя прафесіі. Размоў пра вайну, як гэта робіцца сёння, у той час не патрабавалі. Газеты для дзяцей выпісвалі бацькі, але гэта рабілася добраахвотна, а не прымусова. Апошняе можна было назіраць у многіх установах, і ў нашай школе таксама, калі даводзілася абавязковая колькасць тых ці іншых выданняў, якія гэта установа мусіла падпісаць. Што тычыцца працы з бацькамі, то я мусіла кожную чвэрць праводзіць бацькоўскія сходы. Падчас сходаў я давала характарыстыку кожнаму вучню, у чым яны здольныя, як вучацца і што трэба паправіць, каб яны вучыліся лепш. Звычайна бацькі былі вельмі ўдзячныя за гэта. У дадатак раз на чвэрць трэба было наведваць індывідуальна сем'і маіх вучняў, праводзіць размовы з бацькамі пра выхаванне дзяцей у сям'і і пра недапушчальнасць спрэчак дарослых у прысутнасці дзяцей, і наадварот, пра дэманстрацыю добрых адносін паміж імі і гэтак далей. Апроч выхаваўчай працы я вяла яшчэ танцавальны кружок, дзе вучыла малодшых і старэйшых дзяцей танцам. Крыжачок, бульба, лялька, юрачка. Свае ўменне яны дэманстравалі падчас святаў у дварчанскай 8гадовай школе. Я вучыла дзяцей танцам нават у Канадзе, калі мне было ўжо пад 80 гадоў. У школе былі такія заняткі, якія мне не вельмі падабаліся. Да прыкладу, я не любіла розныя праверкі. Прыходжу з перапынку на урок, а ў класе ўжо сядзіць дырэктар школы. Не вельмі любіла я і правяраць сшыткі. Звычайна гэта рабілася дома, работа гэта патрэбная, аднак даволі аднастайная і нудная. Але больш за ўсё мне не падабаліся выхаваўчыя гадзіны. Абавязковая адна выхаваўчая гадзіна была ўведзена ва ўсіх класах і праводзілася па суботах. Гэтая гадзіна была ўведзена ў дадатак да планамернай і пастаяннай выхаваўчай працы, з той розніцай, што яна мела палітычную накіраванасць. Трэба было нешта выдумляць і тлумачыць дзеткам, напрыклад, давесці, што няма Бога. Я, веруючы чалавек, вымушана была ісці насуперак сабе і даказваць дзецям на прасцейшым узроўні, што нічога боскага ў нябёсах пакуль не знайшлі. Трэба, аднак, адзначыць, што савецкая ўлада не пакідала па-за ўвагай не толькі дзяцей, але і нас, настаўнікаў. У апошнія гады маёй школьнай дзейнасці, асабліва ў брэжнеўскія часы, для настаўнікаў былі ўведзеныя абавязковыя палітінфармацыі, якія праводзіліся па панядзелках. І я таксама іх праводзіла. Начытаўшись і часам сама не разумеючы мудрагелістых прапагандысцкіх слоў. Аднойчы нейкі інструктар нават пахваліў за раскрытую тэму.
У дадатак настаўнікі былі абавязаны ісці ў народ, у брыгады, на фермы, у поле і праводзіць там рознага роду агітацыю сярод вяскоўцаў. На ўсё трэба быў час, як для саміх такіх мерапрыемстваў, так і на падрыхтоўку да іх. Усё ж, калі падсумаваць, колькі дзяцей я вывучыла, то мяркую дзесьці каля 600 чалавек. Колькасць беларускіх вёсак і дзяцей у іх паступова скарачалася. Былі часам класы маленькія, часам большыя, ад некалькіх дзетак да 15-20 чалавек у класе. Многія мае вучні пазней сталі дактарамі, настаўнікамі, аграномамі і проста звычайнымі, добрымі людзьмі. Вясковыя дзяўчынкі і хлопчыкі вельмі здольныя, таленавітыя. Так, у адным з 4 класаў з 8 чалавек палавіна былі выдатнікамі, а мая вучаніца Люда Міснік пасля майго выхаду на пенсію прыняла ад мяне эстафету ў навучанні малодшых дзяцей у нашай школе. Ужо толькі адну такую пераемнасць лічу вельмі важнай і сімвалічнай у сваім жыцці. З думкамі пра Бога. Калі прымярацца да сённяшняга часу, то наша сям'я католікаў за польскім часам была актыўна веруючай. Да прыкладу, звычайна, калі сям'я разам сядала абедаць ці вячэраць, то маліліся. Зачынаў мой бацька па-польску. Калі казаць пра наведванне службы ў касцёле, то тут найбольш актыўнымі былі дзеці. Зося, Тэвця, Гэнік. Яны спявалі ў хоры, а Дорык, мой малодшы брат, прыслужваў ксяндзу з 7 гадоў, падносіў неабходныя царкоўныя кнігі і гэтак далей. Дорык ведаў усе малітвы, якія казаў ксёндз, і нават дома часам падрабляў галасы ксяндзоў, якія служылі ў касцёле, за што меў вымову ад мамы, што так нельга рабіць. Мой папа хадзіў на нядзельныя службы часцей, чым мая мама, якая бывала ў касцёле збольшага па вялікіх святах. Мама была вельмі замучаная і стомленая. 6 дзяцей, памыць бялізну, пашыць, падшыць, купіць неабходную ў магазине, усё дагледзець, накарміць і ўсё адной жанчыне. Паколькі мама была вельмі занятая, то малітвам мяне навучала старэйшая сястра Зося, звычайна як клаліся спаць. З 4 гадоў я ўдзельнічала ў розных царкоўных працэсіях, асабліва па вялікіх святах, на Вялікдзень, Тройцу. На пачатку падчас працэсій рассыпала з кошыка пялёсткі кветак. Часам для цікавосці бегала наверх на хоры да брата і сясцёр, дзе быў размешчаны і арган. Калі падрасла, то мне ўжо даверылі несці спецыяльныя падушачкі, на якіх ляжалі касцельныя каштоўнасці. Гэтыя падушачкі былі розных колераў: жоўтыя, блакітныя, чырвоныя, зялёныя. Я вельмі ганарылася, калі, ідучы ў цэнтры групы дзяўчатак, несла на блакітнай падушачцы выяву маленькага Хрыста. Наколькі памятаю, я насіла такія рознакаляровыя падушачкі аж да часу, калі мне споўнілася 10-12 год. У касцёл на нядзельныя службы звычайна ішла з братам Дорыкам, часам з бацькам. Але ў дадатак былі вячэрнія кароткія службы. Вясной у маі-чэрвені ці восенню ў кастрычніку. Службы ў Данілавіцкім касцёле адбываліся пры тых саветах і пры немцах. Па крайняй меры, у нашай мясцовасці ні прышлыя з усходу, ні прышлыя з захаду службам не перашкаджалі. Аднак пасля Другой сусветнай вайны касцёл у Дунілавічах быў зачынены. У любым выпадку, у 51 годзе майго старэйшага сына вазілі хрысціць у Глыбокае. Другія пасляваенныя саветы размяшчалі ў Дунілавіцкім касцёле аж да распаду Саюзу склад хімікаліяў ці сушылі там збожжа новага ўраджаю. Некаторыя касцёлы працягвалі сваю дзейнасць і пасля вайны. Так, у нашым наваколлі касцёлы былі ў Гадуцішках, Камаях і Лынтупах. Бліжэйшы касцёл у Варапаеве таксама быў зачынены. Больш таго, паколькі ён быў драўляным, то яго разабралі, матэрыял перавезлі ў Дунілавічы і зрабілі з касцёла клуб. Аднак клуб гэты аднойчы ноччу згарэў, і веруючыя былі ўпэўнены, што гэта была кара боская за ўчыненыя грахі. Магу пералічыць па пальцах рукі, колькі разоў я была ў касцёле, калі стала дарослай.
Фактычна за 40 пасляваенных гадоў я была ў касцёле двойчы. Гэта адбылося з-за таго, што, па-першае, усім настаўнікам забаранялася наведваць храмы, па-другое, мой муж у 65-м годзе быў прызначаны сакратаром партыйнай арганізацыі калгаса за радзіму, то мне ніяк не выпадала падводзіць яго. Усе чальцы камуністычнай партыі мусілі быць атэістамі. Усё ж прыпамінаю, наведала касцёл у Варапаеве адразу пасля сканчэння педвучэльні. Пасля гэтага была ў кабыльніку на вянчанні нашага суседа Зэнуся Красоўскага. Цікава, што пасля вянчання вяселле паехала да бацькоў нявесты і па дарозе госці, выйшаўшы з машын, танцавалі прама на шашы. Нарэшце, толькі пачынаючы з 90-х, калі разваліўся саюз, стала вальней, і я стала наведваць касцёл у паставах. Усё, што магла рабіць у сваіх адносінах з Богам, гэта маліцца перад сном, мовіла ружанцы ці ойча наш. Амаль кожны год на каляды родныя з Польшчы прысылалі нам абладкі як напамін, што яны нас не забываюць, дзеляцца з намі і што Бог нас злучае. Кусочкі гэтых аблатак давала сваім дзеткам, прытым просячы іх, каб нікому пра тое не расказвалі. Усё рабілі таемна. Тое ж тычылася і іншых настаўнікаў. Наколькі ведаю, некаторыя з іх употай вянчаліся, употай хрысцілі дзяцей. Паўсюдна існаваў гэты нечалавечы страх. У таталітарнай дзяржаве чалавек мог быць пакараны за што заўгодна, не толькі за веру ў Бога. З часу аднаўлення незалежнасці Беларусі шмат чаго змянілася. Многія каталіцкія і праваслаўныя храмы адчыніліся нанова, былі адрамантаваны і працягваюць сваю дзейнасць. Больш таго, у нашым раёне ў некалькіх касцёлах адноўлены і працуюць арганы, і нават сталі праводзіцца фестывалі арганнай музыкі. Усё ж хачу адзначыць, што, выхоўваючы дзяцей у школе, я ў пэўнай ступені грашыла перад Богам. Справа ў тым, што адной з абавязковых выхаваўчых тэм, якія настаўнікі мусілі даносіць да дзяцей, было паказаць, што Бога няма. А я ж сама верыла ў Бога, малілася Богу дома вечарам перад сном, ведаю на памяць больш за 30 розных малітваў. Ойча наш, анёл панскі, за памерлых і іншыя. Бо раніцай не паспявала за ўсім, трэба было бегчы ў школу. Прыходзілася на розных прасцейшых прыкладах, спасылаючыся на дасягненні навукі, выклікаць у дзяцей антырэлігійныя настроі і часам, магчыма, насуперак таму, што ім пра Бога гаварылі іх бацькі. Фактычна, я падманвала дзяцей. Усё ж сама, размаўляючы з Богам, прасіла яго дараваць мае памылкі. Толькі пазней, выйшаўшы на пенсію, калі касцёлы зноў адчыніліся, я пашла на споведь да ксяндза, дзе пакаялася, і ён мне дараваў мае грахі на той падставе, што я вымушана была гэта рабіць паводле існаваўшых правіл. У адваротным выпадку магла б страціць працу. З 2003 года я жыву ў Атаве, сталіцы Канады. Наведвала спачатку з мужам касцёл у Элмеры, пасля ў Атаве зрэдчасу хадзіла ў польскі касцёл. Хадзіла на службы і разам з усімі спявала па-англійску. Даволі проста, бо тэксты размяшчаліся на экране. Зараз з прычыны сталага веку і слабага здароўя малюся раніцай і вечарам дома. Як важна для людзей верыць у Бога? Што да мяне, то я веру ў тое, што ён ёсць. Што калі я звяртаюся да яго, то ён дапамагае жыць. Верыць, што я не памру. Што, калі буду хворай, каб не прапасці адзінокай. Што Бог дапаможа, каб дзеці помнілі і наведвалі сваю маці. Бадай, гэта самае галоўнае. Я не ведаю, як будзе пасля смерці. Кажуць, душа памерлага чалавека яшчэ кружыцца вакол яго 40 дзён. Мы не ведаем, дзе размяшчаюцца багі. Наш пажылы сусед Раман казаў, што на Марсе. Можа, ёсць дзесьці асобная планета, дзе людзі яшчэ не пабывалі. Мільёны год зямля існуе. І чалавек, з'явіўшыся,
не загаварыў адразу. Людзі яшчэ шмат чаго не ведаюць. Што цікавага ёсць у самім касцёле падчас службы? У дзяцінстве было цікава ўдзельнічаць у працэсіях. Тады ж я ўяўляла, што калі памру, то буду гуляць з маленькім Хрыстом. Цяпер сам касцёл прываблівае тым духам і той атмасферай, якая там ствараецца. Казаннямі і малітвамі святара, гучаннем аргана і спевамі. Гэта вельмі кранальна, прыгожа. Пачынаеш адчуваць сябе ўзнёслай да той ступені, што як бы яднаешся з Богам і з душамі родных. Пацісканне рук суседзямі падчас малітвы дае пачуццё дабра і веры ў любоў аднаго чалавека да другога. Часам людзі задаюцца пытаннем, чаму Бог дапускае войны, такую, напрыклад, якая цяпер ідзе паміж Расіяй і Украінай. Я веру, што Бог заўжды на баку міра і дабра, але ці можа нават яго магутная сіла перамагчы ўсе чалавечыя недахопы і заганы? Самі людзі недасканалыя, неадукаваныя і нават неразумныя. Калі б усе людзі зараз ставіліся адзін да аднаго па-добраму, па-сяброўску, тады, відаць, і мог бы быць мір. Калі ж такіх адносін паміж імі не будзе, то яны ніколі не дамовяцца. У дадатак, я так думаю, што людзі павінны былі баяцца Бога, што за нядобрыя справы яны могуць быць пакараныя. Магчыма таксама, што міру б спрыяла адна нейкая рэлігія, адзіны Бог, у якога б верылі ўсе насельнікі планеты. Даю сабе раду. 13-ы год пайшоў, як я жыву адна. Невылечная хвароба, рак ныркі, забрала майго Пецю ў 2010 годзе. На другі дзень пасля яго смерці мне прысніўся яго бацька, мой свёкар Сальвук. Я стаяла на вуліцы, у адной сукенцы без рукавоў і назірала за тым, што там робіцца. Я ўбачыла Сальвука здалёк, аж на другім канцы вёскі, калі ён вяртаўся на сваім кані цёмна-чырвонай масці дадому. Ён сядзеў на дошцы, пакладзенай папярок воза, і паціхеньку прыбліжаўся да мяне. Прыпыніўся побач і, заўважыўшы, што мне холадна, кажа: «Хадзі, Дануська, да мяне». Ён мяне любіў і заўжды называў мяне ласкава Дануськай. «Сядзь, пасядзім, пагаварым». А я яму кажу: «Пётрачка памёр, што цяпер рабіць?» А ён мне адказвае: «Як зрабілася, то не вернеш. Будзеш да нас прыходзіць, будзе весялей, не будзеш у нас пакрыўджаная». Ён быў у жакеце, які звычайна надзяваў на святы. Кажа: «Дай я цябе пагрэю». Спачатку ён меўся зняць жакет, але затым расшпіліў гузік, зняў адно рукаво і накінуў мне жакет на плечы. Мы апынуліся пад адным жакетам, а я так да яго цесна прытулілася. Калі Пеці не стала, я спачатку жыла ў сацыяльнай кватэры, але пасля таго, як атрымала пенсію ў 2013 годзе, вырашыла наняць памяшканне самастойна, без фінансавай дапамогі ад канадыйскай дзяржавы. Трэба заўважыць, што пенсію, якую выдзяляе мне канадыйскі ўрад, хапае на ўсё, што патрэбна для дастойнага жыцця ў маім узросце. У мяне вельмі добрая кватэра. Ёсць жылы пакой гасцёўня, спальня, кухня і ванны пакой. Я жыву на 9-м паверсе з відам на шырокую раку Атаву. Вокны глядзяць на ўсход, таму з раніцы мне свеціць сонейка. Звычайна сонечны дзень дадае вясёлага настрою, а пахмурны спрыяе слязам. Апроч тэлевізара маю на сценах карціны і сямейныя здымкі маіх унукаў і дзяцей, а таксама здымкі з майго маладога і сталага жыцця. Заўжды люблю кветкі, як тыя, што прыносяць дзеці, так і вазоны, якія даглядаю. Даволі часта прыходзяць думкі сумныя, і хоць яны і трывожаць, але яны не такія цяжкія ў параўнанні з тымі момантамі, што сустракаліся па жыцці. Калісьці раней я перажывала, калі нешта здаралася з роднымі.
Зараз магу перажываць, хвалявацца, калі яшчэ нічога кепскага нават не адбылося, але можа здарыцца. Такія ўяўныя страхі. Часам гэтыя страхі, трывогі ці проста карціны з мінулага ўсплываюць у снах. Калі ўспамінаю мужа і дом, пакінуты ў дварчанах, сваіх бацькоў, то магу і паплакаць. Пэўна ж, адной было б значна складаней перажываць гэтыя моманты, але дзеці, уся наша вялікая сям'я не даюць смуткаваць. Мае сыны, нявесткі Наталія і Людміла, 4 ўнукі і 5 праўнукаў. Абодва сыны тэлефануюць кожны дзень. Прыязджаюць некалькі разоў на тыдзень, забяспечваючы мяне ўсім неабходным, прадуктамі, лекамі, спачуваннем і суперажываннем, дэманструюць мне відэа пра жыццё самых маленькіх людзей у нашай сям'і, маіх праўнукаў. Раней, калі муж быў са мной, то пісалі пісьмы на радзіму, родным і знаёмым. Зараз жа я толькі зрэдку тэлефаную да сваіх пляменніц у Беларусі і Польшчы. Старасць падабралася незаўважна. Здаецца, і не жыла яшчэ па-сапраўднаму. А мне ўжо 93 гады. У час адноснага адчаю дзеці зычаць мне жыць, кажуць: «Толькі Бог ведае, колькі табе прызначана». Я хоць і ведаю, што яны не глыбока веруючыя, але такія словы супакойваюць. Было шмат чаго добрага. Яно пакрывае тое, што было няўдалым, кепскім, благім. А зараз тым больш хачу пажыць, бо з'явіліся праўнукі, маю іх 5, 3 праўнукаў і 2 маленькіх праўнучак, якія асабліва мяне цешаць. Ведаю пра іх шмат, маю здымкі, але вось хачу патрымаць у руках самых меншых, якія жывуць далёка на поўдні Амерыкі, якіх я яшчэ не бачыла наяве. Жыццё ў наш час вельмі змянілася. Нягледзячы на тое, што шмат людзей з нашай вялікай радні рассыпаліся па ўсім свеце, аднак, дзякуючы новым адкрыццям, могуць бачыць адзін аднаго па скайпе хоць кожны дзень. Мы ж падобнай магчымасці не мелі. Упершыню я змагла патэлефанаваць сваім дзецям ад суседкі, бо яе муж быў брыгадзірам у калгасе, толькі ў 80-х гадах. Вядома, у маім узросце абысціся без хвароб немагчыма. З сабой прывезла і гіпертанію, і артрыт. Па прыездзе мяне і майго Пецю узяў пад апеку сямейны доктар старэйшага сына. Павышаны ціск зараз бывае вельмі рэдка, бо яго лёгка нармалізаваць лекамі. Таксама маю сродкі для падтрымкі свайго настрою. Што тычыцца артрыту, то сітуацыя з ім больш складаная, ён паступова прагрэсуе. Калі дадаць сюды ўзрастаючую слабасць мышцаў, хаця я стараюся рэгулярна рабіць практыкаванні, то тады вам стане зразумелым прычына маіх няўдалых падзенняў і пераломаў. За апошнія гады мела двойчы пералом рэбраў, пералом плечавой косці правой рукі і пералом шыйкі левага сцягна. У апошнім выпадку, які здарыўся ў 21 годзе, давялося рабіць спешную аперацыю. Ужо на наступны дзень мне яе зрабілі. І я магла рухацца паціху, з пашкоджанай нагой. Аднак зараз без памочніка не абыходжуся, вымушана падстрахоўвацца, калі хаджу па кватэры. Нягледзячы на паніжаную мабільнасць, у мінулым годзе адважылася паехаць на адзін дзень да ўнука ў Манрэаль, паглядзець яго новы дом і адведаць маленькую праўнучку. Што тычыцца хатніх спраў, то, што магу, раблю сама. Збольшага прыбраць, падагрэць сабе есці і нават ужо магу самастойна памыцца ў душы, чаго не магла рабіць адразу пасля апошняй аперацыі. Натуральна, што раблю я гэта ўсё памалу. Кожнае дзеянне займае шмат часу. Узяць тое ці другое, аднесці, паставіць, памыць, вярнуцца і зрабіць тое, што мусіла б зрабіць, і гэтак далей. На шчасце, большасць хатніх спраў узялі на сябе дзеці. Пранне бялізны, прыгатаванне ежы, генеральную уборку і іншае. Што тычыцца сну, то тут не магу пакуль скардзіцца. Але калі раптам не спіцца, то маю адпаведныя лекі. Перад сном чытаю малітвы. Анёл панскі,
за памерлых бацькоў і блізкіх. Зараз мне не трэба ўставаць рана, займацца гаспадаркай, бегчы ў школы і гэтак далей. Сплю, як мне выпадае, але часцей кладуся і ўстаю позна, бо дапазна гляджу вячэрнія тэлевізійныя перадачы. Збольшага разумею па-ангельску. Звычайна на экране ёсць кароткія тлумачальныя сказы. Ды і перад ад'ездам мы з мужам пару гадоў займаліся самастойна вывучэннем новай мовы па падручніку Бонг. Ужо з дзясятак год гляджу такія серыялы, як Restless and Beautiful, нястомныя і прыгожыя, Who Wants to be a Millionaire, хто хоча стаць мільянерам, The Talk, размова. Увогуле вольнага часу не маю. Бывае, чытаю кнігі. На стале ў мяне вершы Геніюш і дзікае паляванне караля Стаха Караткевіча. Паляванне, кніжка, якую маю, даволі важкая, бо выдадзена на 3 мовах – беларускай, англійскай і рускай. Таму чытаю яе пакладзенай на стол. Сёлета спаўняецца 20 год, як мы з мужам прыехалі ў Канаду. Паводле канадыйскіх законаў, першыя 10 год нас падтрымлівалі, спансіравалі дзеці. Пачынаючы з 2013 года я атрымоўваю пенсію, якой дастаткова, каб аплаціць выбраную мной для жыцця кватэру, а таксама ежу, адзенне, падарункі. Я вельмі ўдзячна канадыйскаму ўраду за такую падтрымку. Самай трывожнай праблемай, якая мяне пераследуе, з'яўляюцца дрэнныя падзенні. За апошнія гады іх быў ужо добры дзясятак. 3 былі на папярэдняй кватэры і астатнія тут, на новай. Некаторыя з гэтых падзенняў былі вельмі траўматычныя і скончыліся пераломамі, а іншыя – моцнымі і балючымі ударамі. Я паспрабавала ўспомніць пра мае падзенні па жыцці. У дзяцінстве падчас гульняў хованкі, 2 агні, гульня з мячом, а то і проста бегаючы па вуліцы падала. То праўда, часта каленкі былі ў сіняках і ранках. У такіх выпадках, бывала, падбягу да свайго дома, нарву крываўніку, які рос пад вокнамі, разатру яго, патру такой кашкай рану, каб не цякла кроў, і пабегла далей гуляць. З апошняга перыяду жыцця ў Дварчанах падала па дарозе ў школу зімой, слізгатой. Такіх падзенняў было 3-4 за сезон, звычайна моцна білі патыліцу. Ды гэтыя выпадкі ўспрымаліся як самі сабой зразумелыя. Але, каб знайсці адгадку прычын апошніх здарэнняў, заглянула глыбей. Здаралася, што маёй маме, калі была цяжарная мной, даводзілася падаць. І вось я думаю, што гэта падучая памяць нейкім генетычным чынам перадалася мне. У пацверджанне маёй гіпотэзы хачу давесці факты, звязаныя з маімі дзецьмі. Так атрымалася, што калі я была цяжарнай старэйшым сынам, характар харчавання быў пераважна мясным. Мой брат дапамог мне тады з кілбасамі, вяндлінай, а калі малодшым сынам, то малочным. Купляла малако, сыр, тварог. І што цікава, гэтыя схільнасці ў маіх дзяцей можна назіраць і сёння. Але калі сур'ёзна, то мае падзенні, магчыма, ужо звязаны са слабасцю маіх ног. Магчыма, з няўважлівасцю, але не думаю, што з маім узростам. Агульнай прыкметай усіх гэтых падзенняў з'яўляецца тое, што яны адбываюцца імгненна, у паўсекунды, а верагоднасць любога падзення знаходзіцца толькі ў паўкроку. Раскажу ў якасці прыкладу пра апошняе падзенне, якое здарылася ў канцы лютага 23 года. Усё было даволі проста, калі казаць пра тэхніку падзення. Як вы, відаць, разумееце, па сваёй кватэры я перамяшчаюся толькі з памочнікам, walker. Дык вось, я па дарозе на кухню, мелася пасля вячэры аднесці посуд, прадукты. Падышла з памочнікам да камоды, адной рукой спрабавала адкрыць шуфляду, а другой руцэ трымала чахол ад акуляраў. Звычайна я адной рукой трымаюся за памочніка, але не ў гэты раз. Шуфляда не вельмі хацела адкрывацца. Мая рука саскочыла з ручкі камоды, я толькі крыху адхілілася, але гэтага было дастаткова, каб паляцець спінай на падлогу, а галава мая трапіла на раму невялічкага століка, які стаіць каля майго крэсла.
каля якога я ем, там маё асноўнае месца, бо з яго гляджу тэлевізар. Я моцна ударылася галавой, загрымелі нейкія рэчы, якія былі на гэтым століку. Упала і ляжу, вельмі балюча. Памацавала галаву, а там выскачыла мяккая шышка, памерам з жолуд. Адразу прыціснула гэту шышку рукой, падсунулася паціху па падлозе да памочніка. Там, седзячы на падлозе, дастала ручнік, склала яго ў 2 столкі, прамачыла недапітым халодным чаем, што знаходзіўся ў каробачцы пры памочніку, і прыклала кампрэс да пабітага месца. Так я прасядзела каля паўгадзіны. Устаць сілы не было, таму я, прыхапіўшы памочніка, паступова папаўзла з ім да канапы, каб там нейкім чынам падняцца на ногі. Ад моманту падзення і да моманту, калі дабралася да канапы, прайшло 1,5 гадзіны. У мяне ўжо быў досвед з папярэдніх падзенняў, што трэба рабіць для таго, каб устаць на ногі. Звычайна я накладаю на падлогу нейкія рэчы, падушкі з канапы, кілімкі, адзенне, каб зрабіць прыступку і стаць на калені. Затым я заклала правую нагу на канапу, пастаралася легчы на бок і затым падцягнула левую нагу. Ляжала на канапе даволі доўга. Думала аб нечым, ды баялася заснуць і ахладзіцца, бо адзета была не вельмі цёпла. Хаця ў мяне у хаце звычайна 23 градусы Цельсія. Таму з памочнікам рушыла ў ванную, дзе памылася, а затым у спальню. Да свайго ложка дабралася ў 3 гадзіны ночы. Бывалі выпадкі, калі шлях мой да канапы ці ложка быў значна даўжэйшым. Усё залежала ад месца, дзе я павалілася. Аднойчы перамяшчалася, седзячы на падлозе, праз усю гасцёўню, калідор і спальню, праз парожкі. Іншым разам патрапіла па падлозе разам з памочнікам у ванную і трапіла як у пастку. Месца там для мяне і памочніка было зусім недастаткова. І я ледзь выбралася адтуль, была ў адчаі, плакала. Іншым разам дабралася да ваннай, каб падняцца на ногі, бо там былі ручкі, за якія можна было зачапіцца. Чаму я не патэлефанавала дзецям? Чаму нікога не паклікала? У гэтым выпадку я ацаніла сітуацыю, палічыла, што не варта трывожыць дзяцей. Не плакала, не была ў адчаі і адчувала, што дам сабе раду. Аднак так было не заўсёды. Усё ж некалькі разоў я выклікала на дапамогу сваіх сыноў, дабраўшыся да тэлефона. Праўда, аднойчы патэлефанавала, толькі прачакаўшы 6 гадзін да раніцы, бо не хацела будзіць дзяцей. У той раз упала і паламала 3 рабры. Боль быў ледзь-ледзь цярпімы. Іншым разам гэта было незадоўга пасля аперацыі, пералом шыйкі сцягна. Я нейкім чынам ссунулася з майго крэсла, дзе ў асноўным знаходжуся днём. А падняцца з падлогі не змагла. Усё ж балела нага. Сядзела на падлозе 3 гадзіны. Хутчэй, дзеці проста фізічна не маглі дабрацца. І, канешне, калі паламала нагу, палівала кветкі, пасля падышла да акна завесці фіранкі, і тут зачапілася за ножку століка і упала. Добра, што побач амаль пад рукой быў тэлефон. Выпадак з пераломам рукі адбыўся прама на вачах у дзяцей. Няўдала павярнулася, зрабіўшы паўкроку, і страціла раўнавагу. Сярод усіх падзенняў найдольш давялося быць у бальніцы пасля пералому шыйкі сцягна. Каля 3 тыдняў. Другі раз пралежала таксама пару тыдняў дома пасля таго, як няўдала пераступіла парог з балкона ў гасцёўню. Прыйшлося малодшаму сыну аднаму бываць кожны дзень і даглядаць мяне. Старэйшы быў у ад'ездзе за акіянам. Жыццё, як яно ёсць. Жыццё чалавека у значнай ступені залежыць ад змен, якія адбываюцца ў грамадстве ці ў адносінах паміж людзьмі. Але і змены самі па сабе не галоўнае. Галоўнае, што гэтыя змены ў значнай большасці адбываюцца ў незалежнасці ад нас. І ў гэтым сэнсе яны нясуць адценне фатальнасці. Першая сусветная вайна, у віхуру якой трапілі мае бацькі,
вымусіла іх перамясціцца з родных краёў аж на берагі Волгі, у Ніжні Новгарад. І там яны не толькі працавалі, у іх там нараджаліся дзеці, яны там жылі, у зусім новых абставінах. Вайна скончылася, але яны чамусьці на берагах Волгі не засталіся. Я ўсё ж задаюся пытаннем, чаму яны рушылі на радзіму? Відаць, так складваліся знешнія абставіны, якія не пакідаюць чалавеку іншага выбару, як імкнуцца ў родныя краі. Сям'я Генрыха Мажэйкі рознымі шляхамі трапіла ў Дунілавічы, дзе ў іх не было нават сваёй хаты, але побач з Дунілавічамі жыла родная сястра маёй мамы. Гэта была адзіная сувязь, якая спрацавала. Хаця, калі цяпер паглядзець на карту, то карані Мажэйкаў Навашынскіх былі раскінуты на кароткай адлегласці з радыусам максімум 20 кіламетраў. Куркулі, Свянцяны, Дунілавічы. Нават калі чалавек не мае свайго дома ці страціў яго, гэта значыць, як бы няма куды ехаць, то трэба ехаць да сваёй радні. Што ж у свеце бадзяцца аднаму, ні пры кім. Майму дзеду Навашынскаму, магчыма, больш пашанцавала, бо ён таксама вярнуўся з Рыгі ў сваю вёску, а вось мае бацькі прызямліліся цалкам на новым месцы, але ўсё ж у родных краях. Ці адчуваю я, што нейкія знешнія глабальныя сілы ўплывалі на мой лёс? Зараз аб гэтым складана гаварыць, бо ўсё ўжо ў мінулым. Відавочна, што калі б не было гэтых знішчальных войн, якія я перажыла, то і жыццё маё складвалася б іначай. Аднак я не магу адмаўляць уплыў розных абставінаў на маё жыццё. Прычым былі такія абставіны, аб якіх я часам шкадую. У асноўным, яны былі звязаны з няздзейсненымі марамі, планамі. Але меліся і такія, змяніць якія было немагчыма. Яны былі прынятыя як належныя ці прынёсшыя шчаслівыя пачуцці надоўга. Калі я зразумела, што зацяжарыла, а гэта было за 2 месяцы перад тым, як майго мужа забралі ў армію, то мяне ахапіў не адчай, а страх. Мы ўжо разам спалі 3 месяцы перад тым, я бераглася народнымі сродкамі. І тут такая нечаканасць. Мне стала страшна, што я застануся адна, з маленькім дзіцём, у краі далёкім ад майго бацькоўскага дома. Мой Петя, відаць, хацеў, каб у нас нарадзілася дзіцё, нават пры ўмове, што ён можа і не будзе прысутнічаць побач пры родах. Раней такой моды і не было. І тым больш прымаць непасрэдны ўдзел у выхаванні ў самыя першыя і важныя гады жыцця маленькага чалавека. Я нават зараз часам шкадую аб тым, што такое здарылася не ў час. Ламаліся і мае планы працягваць вучобу. Да таго ж тады яшчэ ішла размова, што Петя ў арміі будзе служыць толькі 2 гады. Ну што там 2 гады? Яны ж прыляцяць хутка. Але тады і цяпер нараджэнне першынца было адной з самых вялікіх радасцяў у маім жыцці, якая закрывае тыя страхі і гэтыя шкадаванні. Жыццё расставіла свае акцэнты. Думаецца, што не толькі лёс распараджаецца намі. Відавочна, што людзі, якія жывуць у пары, мусяць адно да аднаго прыслухоўвацца. Ужо нарадзіўшы сына, я пачала думаць, якім чынам перабрацца бліжэй да Дунілавіч ці да Пастаў. І гэта магло б стацца, думаю, што мне б дапамаглі мае родныя, паспрыялі б знайсці для мяне месца ў Дунілавічах ці Врапаеве. І Васіліны, і Акавішкі, дзе я працавала першы год, былі далёка ад раённага цэнтра. У гэтай сувязі я напісала адно пісьмо, затым другое, у армію да Пеці з пытаннем, што ён аб гэтым думае. Петя напісаў: «Мы прыехалі ў Васіліны, і там дапаможа табе мая радня». Я так зразумела, што ён не хацеў аддаляцца ад родных месц. У тых жа Васілінах жыла яго родная сястра, у суседняй вёсцы бацькі, у бліжэйшых вёсках поўна яго радні, а ў мяне кругом нікога. Мой Петя не захацеў змен, і я адклала ўсе мае спробы на пераезд, уключаючы паходы да кіраўніцтва РАНА. Аднойчы мне ўжо прапаноўвалі там іншае месца, але такое ж глухое, якое я мела. Ці прыслухоўваўся мой муж да мяне? Так, канешне, збольшага. Аднак адна мара, якую прасіла яго ажыццявіць, не здзейснілася. Я вельмі хацела і нават прасіла яго, каб ён стаў афіцэрам.
Ён пасля арміі атрымоўваў ваеннае званне. Да таго ж мог пайсці вучыцца далей у ваенную вучэльню. Яшчэ ў нашай перапісцы і пасля ён прыводзіў свае довады, што афіцэрская служба не такая ўжо лёгкая і простая, асабліва калі мець на ўвазе, што афіцэрам і адпаведна іх жонкам даводзіцца часта па загаду мяняць месца, да таго ж пасылаюць у аддаленныя месцы СССР і гэтак далей. Увогуле, не і ўсё. Я ўспамінаю з гэтай нагодай Мамедава з Баку, які служыў з Пецем разам і якога таксама забралі ў армію з настаўніцтва. Дык вось, мой Пеця праз 30 гадоў пасля службы знайшоў свайго сябра, і той прыязджаў у нашу вёску разам з сям'ёй у госці. Дарэчы, мы не змаглі паехаць з падобным візітам у Азербайджан, але там па запрашэнні была сям'я старэйшага сына. Дык вось, Мамедаў пасля вяртання з арміі скончыў школу міліцыі і прыязджаў да нас у званні палкоўніка. Пеця ж, вярнуўшыся з арміі, пачаў выкладаць матэматыку, бо, па-першае, меў да гэтага схільнасці здольнасці, а па-другое, меў намер ехаць вучыцца далей на фізіка-матэматычны факультэт. Я пасля педвучэльні заўсёды хацела вучыцца далей і працаваць у старэйшых класах. Да прыкладу, выкладаць нямецкую мову. Так тады мне думалася. Аднак маленькія дзеці і сям'я канчаткова пахавалі мае планы. Перавага была дадзена і на гэты раз мужчыну. Як часта кажуць у нас, галаве сям'і. З іншага боку, дзеянні чалавека вельмі часта адбываюцца спантанна. Ці кіруе тут хтосьці лёсам? Прыпамінаю, што месца для жылля ў якавішках і шкіралях я знайшла ў першай жа хаце. Відаць, у людзей, калі яны сустракаюцца з такой сітуацыяй, да іх прыйшла настаўніца з просьбай аб найме жылля, якая, магчыма, будзе вучыць іх дзяцей. Праяўляюцца добрыя пачуцці. З той лепшай палавіны з іх падзеленага на двое я. Магчыма, тое ж было б і ў іншым доме. Дакладна не ведаю, але пры любым раскладзе рашэнне было б выпадковым. Важную ролю ў нашым лёсе адыгрывалі нашы суседзі. Суседзямі справа былі пажылыя Валерка і Раман. Яны жылі адзінока. Падчас вайны захварэў на туберкулёз, хаваючыся ад прызыву ў армію, і памёр іх адзіны сын. Яны цёпла да нас ставіліся. Не адзін раз пакідала малодшага сына на дагляд суседцы, калі выпадала ўсім з нашай сям'і быць у школе. Мы нават пакідалі на іх усю сваю гаспадарку на цэлы тыдзень, калі ездзілі ў Маскву на экскурсію. У падзяку я купіла ёй тады кусок тканіны на сукенку, і яна пашыла яе для сябе на смерць. Аднойчы, калі мы капалі бульбу, прыйшлі нам на дапамогу, хоць і заставалася пару толькі баразён. Збольшага для таго, каб мы збор ураджаю скончылі хутчэй, бо суседка ўжо згатавала вячэру і запрасіла нас на яе. Хатка ў іх была невялікая, так што часам старшыня калгаса Усовіч, які карыстаў іх хату як своечасовы прыпынак, пры прыездзе важных гасцей прасіў мяне накрыць стол у нашым доме. Усё, што было ў нас, ставілася на стол. Старшыня зрэдку даваў каманду даставіць якой цыбулі ці салаты з калгаснай цяпліцы. Часам добрыя адносіны складваюцца суседзямі на вельмі простай аснове. На працягу нейкага часу я адпісвала пісьмы па-польску, якія атрымоўвала адна з суседак з Польшы. Вынікам ставалі прыязныя суадносіны з гэтай сям'ёй. То абмен яблыкамі, то малаком, у час, калі малака ў адным з дамоў часова не было, бо чакаўся прыплод. З маёй суседкай Валяй, якая жыла праз вуліцу ад нашага дома, у нас былі вельмі добрыя адносіны аж да самага з'езду ў Канаду. Безадказная, гаспадарчая, заўчасна пахаваўшая свайго старэйшага сына, яна была чалавекам, да якога я магла звярнуцца ў любы час. Здаецца, і я адказвала ёй узаемнасцю. Муж яе не сказаць, што быў шляхетны. Аднойчы, не заўважыўшы мяне ў пакоі, падганяў яе, калі накрываўся стол для гасцей. Звычайна ён патрабаваў, каб усё загадзя было падрыхтавана. Гэтым разам ён пры мне казаў: «Ты можаш хутчэй павярнуцца!»
А то прыедзе дадому ноччу на кані, часам п'яны, ён быў брагадзірам у калгасе. Будзеце яе сярод ночы, і тая мусіць ісці выпрагаць каня, заводзіць у хлеў, дае каню корм. На мае пытанні яна адказвала: «А што рабіць? А калі ён заваліцца, ці паб'ецца? Адзяваюся цяплей, іду, раблю, што трэба, а пасля спакойна сплю». П'янкі ў вёсцы – гэта тэма вялікай размовы. Адно толькі магу сцвердзіць, што ў кожнай сям'і было па-рознаму. Адны мужыкі ганялі сваіх жонак як маглі, другім бурклівым, упартым, жанчыны давалі здачы, маглі на адно слова адказаць двума. Часы памяняліся значна, і цяпер жанчыны не баяцца дэспатаў мужчын, але часам і жанчыны падпадаюць пад міласць Бахуса, выпіўшы, садзяцца за руль, учыняюць аварыі. Колькі чалавецтва не змагаецца з гэтым злом, а перамагчы не можа. Пры Польшчы пілі мала, гнаць сваю гарэлку было забаронена, і за парушэнне давалі вялізныя штрафы. Тое ж было пры немцах. Забараняць забаранялі, але ўся вёска майго свёкра Сальвука гнала падчас вайны самагонку. І пасля вайны мужыкі пілі моцна, асабліва ў калгасах, калі плату за працу атрымоўвалі не грашыма, а трудаднямі, на якія выпадалі крохі нейкай прадукцыі. Змагаліся з гэтым злом і пазней, у часы Гарбачова. Калі падвысілі кантроль за ўжываннем, арганізавалі таварыствы цвярозасці і нават высякалі вінаграднікі. Я была асобай даволі апалітычнай, хоць мой Петя быў сакратаром партыйнай арганізацыі калгаса за радзіму, а мне даводзілася быць агітатарам у пачатку 60-х пры Хрушчове, ды пазней. На адной зборцы, на якую сабраліся з дзясятак сяльчан, прысутнічаў інструктар райкама партыі. І трэба ж, нават пахваліў мяне за змест і падачу матэрыялу, хоць той мяне і не вельмі цікавіў. Калі да ўлады прыйшоў Гарбачоў, то мая сястра Ядзя паставілася да гэтага станоўча. І малады, і талковы, і не роўня папярэднікам, а мне было абыякава. Усё, на што я была здольная, гэта ўзяць газету і пачытаць які-небудзь артыкул падчас абеду. Гэта зараз у Канадзе мяне многае цікавіць адносна сітуацыю ў свеце. Гляджу шмат тэлеперадач, а таксама прашу сваіх сыноў даць каментары аб тым, што робіцца ў Беларусі на палях Украіны, дзе ідзе няправедная вайна, развязаная Расіяй. Так мне падаецца сёння, што па жыцці мала была на людзях. Нядаўна пералічвала, на колькіх вяселлях я была. Атрымалася каля 12 вяселляў. Бывала, каго паслухаеш, дык яны толькі за 1 год адгулялі на 5-6 вяселлях. На вяселле ж заўжды цікава паразмаўляць з людзьмі, паспяваць песні, смачна паесці, бо звычайна стол вельмі разнастайны, патанцаваць крыху пасля застолля. Асноўнай перашкодай для нашых паездак і святаў была хатняя гаспадарка. Яе нельга было пакідаць надоўга, гэта па-першае, а па-другое, заўжды трэба было кагосьці прасіць, каб даілі і выганялі карову ў поле, кармілі парасят, курэй, сачылі за парадкам у доме. На адно з вяселляў я паехала адна, бо была вясна, і Петя займаўся адпампоўваннем вады са склепа, які быў на ўзроўні ніжэй зямлі. Грунтовая вада трапляла ў яго і магла пашкодзіць захоўваемую там гародніну і нарыхтоўкі. Усё ж хтосьці выручаў, радня ці суседзі. У сваю чаргу і я некалькі разоў адпускала на тыдзень-другі сваю суседку ў Польшчу. Я не магу сказаць цяпер, што я моцна шкадую аб тым, што былі прывязаны дадому, апраўдваючы гэта неабходнасцю так жыць і немагчымасцю жыць інакш на той час. Усё ж нам удавалася вырвацца з абдымкаў гаспадаркі, паехаць паглядзець на свет сваім і паказаць яго сваім дзецям. Пра нашы паездкі даволі падрабязна напісаў мой муж у мемуарах. Я толькі коратка скажу пра найбольш уражальныя моманты нашых падарожжаў. У 61 годзе самастойная экскурсія ў Маскву, дзе мы знаёміліся з горадам і глядзелі балет «Лебядзінае возера». У
У 63 годзе мы ўсёй сям'ёй былі ў Польшчы, дзе ўпершыню пасля вайны сустрэлася са сваімі роднымі, братам Дорыкам, сястрой Тэвцей і іх сем'ямі. У 64 годзе у Ленінградзе знаёміліся з музеямі, Эрмітаж, Пецяргоф, былі ў тэатры Аркадзя Райкіна, Ісакіўскім саборы, наведалі Аўрору. Зараз думаю, што нашы паездкі былі больш інтэнсіўнымі, калі нашы дзеці былі з намі, і мы хацелі ім паказаць свет. Мяркую, што наўрад ці зараз бы мы адмовіліся ад заведзенага ў той час укладу жыцця. Ён уключаў і наша ўнутранае жаданне дапамагчы дзецям, грашыма на пакупку неабходных рэчаў і арганік прадуктамі са свайго саду і агарода. Мне здаецца, мы ніколі не думалі пра сябе. Калі казаць папросту, нам хапіла б зварыць бульбы і паесці яе з малаком. Але, з другога боку, перада мной ніколі не паўставала пытанне, чым я буду частаваць сваіх дзяцей, калі яны прыедуць у госці. Дзякуючы нашым намаганням мы амаль усё мелі сваё. Ці ж гэта не ёсць задавальненне? Азіраючыся назад, праз 20 год жыцця ў Канадзе, ці змагла б я жыць адна, застаўшыся ў вёсцы? Ніхто не ведае. Магчыма. Зараз на вёсцы ёсць сацыяльныя работнікі, якія наведваюць і дапамагаюць пажылым людзям. Але з цяперашнім маім фізічным станам і неабходнасцю медыцынскай дапамогі, відавочна, гэтага было б недастаткова. Дадайце сюды вельмі важны момант для мяне сёння. Гэта блізкасць маіх дзяцей, нявестак, унукаў і праўнукаў, іх увага і дапамога. Атрымоўваю сёння дастаткова добрую пенсію. Мне на ўсё хапае. Але ці эканомлю я, ці збіраю грошы? Так, маю такія намеры. На пытанне, навошта я гэта раблю, сама сабе адказваю, што, відаць, ад страху стаць недзеяздольнай. Ад страху, што застануся адна. І што калі мне спатрэбіцца хоць якая фізічная дапамога, то грошы змогуць мне ў чымсьці дапамагчы. І гэта пры тым, што ведаю, побач дзеці, я магу разлічваць на іх. Відаць, гэта звычайны інстынкт выжывання. Тым больш, маючы мінулы досвед і маю асноўную балячку цяпер – частыя падзенні. Мы выехалі з Беларусі, калі нам было па 73 гады. Узрост, як кажуць, не для вялікіх пераездаў. Калі б мы там заставаліся, то наўрад ці трымалі б усю гаспадарку. Магчыма, мелі б парася, частку свайго агарода здалі б у арэнду, бо ў садзе, дзе цяпер вялікі цень, амаль нічога не расце. Ды і на дапамогу дзяцей ужо б не разлічвалі. Зараз шмат людзей у свеце перамяшчаюцца ў пошуках лепшага жыцця. Канешне, лепш было б знаходзіцца ў прывычных умовах, вядомых з дзяцінства. Але лёс распарадзіўся па-іншаму. І хоць цяпер я засталася адна, аднак не шкадую, што мы з мужам прынялі такое рашэнне і выехалі за акіян.